50-й дзень у Беларусі трываюць пратэсты. Зазвычай па нядзелях адбываюцца галоўныя і найбольш масавыя акцыі пратэстаў. І вось сённяшнія маршы ў сталіцы і рэгіёнах прысвечаныя сімвалічнай народнай інаўгурацыі Святланы Ціхановскай. За развіццём падзеяў будзем сачыць мы, Віталь Бабін. І Юлія Лабанова, гэта студыя Белсат, 14 гадзіна ў Менску. Усе самыя свежыя навіны і падрабязнасці сённяшняга народнай інаўгурацыі Ціхановскай са сталіцы і іншых гарадоў вашай увазе. А пакуль прапаную разам паглядзець, як выглядалі апошнія падзеі ў нашай краіне. Спадарства, вось гэтак учора адбываліся жаночыя маршы пратэсту, якія меліся стаць рэпетыцыяй інаўгурацыі Святланы Ціхановскай. І шмат было затрыманняў. Паводле Міністэрства ўнутраных спраў афіцыйнай інфармацыі затрымалі 150 чалавек, і дагэтуль 116 з іх па-ранейшаму знаходзяцца пад вартай. А вось праваабарончы цэнтр «Вясна» паведаміў пра 124 затрыманыя чалавекі, імёны якіх дакладна вядомыя. Тым часам сілавікі палююць на нашых калегаў. Учора спадарства былі затрыманыя таксама журналісты, і сярод іх Марыя Вайтовіч з Еўрарадыё, Марыя Грыц, журналістка Белсату Кацярына Карпіцкая, гэта журналістка нашай Нівы Юлія Матузова, Еўрарадыё, яе вызвалілі, як і Марыю Вайтовіч. Александру Альбаум, журналістку Тутбай, таксама вызвалілі. Фрылансерка Алена Донар, Анастасія Альшэўскага, МБХ Медыа. І на дадзены момант спадарства за кратамі ў Беларусі застаюцца 12 нашых калегаў. Я пералічу: гэта Сергей Шчурко, Яўгін Меркіс, Максім Несцяркоў, Мікалай Мамінаў, Андрэй Якімуш, Зміцер Салаўёў, Алесь Любянчук, Дзяніс Ганчарэнка, Павел Патапаў, Марыя Грыц, Алена Донар, Анастасія Альшанская. Хіба варта адзначыць Ягора Марціновіча, галоўнага рэдактара нашай Нівы, які ўчора акурат выйшаў пасля 3 сотняў арышту паводле абвінавачання паводле крымінальнага артыкула за паклёп на намесніка міністра ўнутраных справаў Александра Барсукова. Ну, а Ягор Марціновіч выйшаў пасля 72 гадзінаў утрымання на Акрэсціна у рамках той крымінальнай справы, якая зараз расследуецца. Ну, а сёння таксама нашым калегам ужо пачалі перашкаджаць, перапісваюць іхныя дадзеныя, паведамляюць пра гэта тэлеграм-каналы для таго, каб усталяваць, хто ж будзе працаваць. І таксама ёсць папярэджанне пра тое, што калі журналісты будуць перашкаджаць сілавікам выконваць сваю, такую звыклую ўжо працу па затрыманню і збіццю людзей, то журналістаў могуць прыцягнуць да адказнасці як удзельнікаў масавага мерапрыемства. Так, абсалютна, бо, да прыкладу, шмат якім журналістам замежным іх пазбавілі акрэдытацыі, Белсату ўвогуле не давалі акрэдытацыю. Это азначае, што па сутнасці, як вырашаць ужо сілавікі, калі іх затрымаюць і накіруюць, да прыкладу, ў суд, то рашэнне можа быць вынесена, што яны удзельнічалі менавіта ў гэтых акцыях пратэсту. Ім пагражае тады ад штрафа да 15 сотняў адміністратыўнага арышту. Учора, да прыкладу, была затрыманая наша калега Марыя Грыц, нягледзячы на тое, што у яе на ўтрыманні знаходзіцца 1,5-гадовае
дзіця, яе кінулі на Крэсціна да суда, імаверна, заўтра ўжо суд адбудзецца, і ўвогуле гэтыя ўсе апошнія затрыманні, ну, просто падаецца ўжо, колькі можна прабіваць і дасягаць чарговага дна сілавікам і прыслужкам Лукашэнкі, аднак не з кожным днём усё больш здзіўляешся, што гэтае дно яшчэ не прабіта, як кажуць у інтэрнэце. Так, асаблівая ўвага да медыа з боку уладаў сілавікоў. Вось парталу Тутбай таксама пагражаюць пазбаўленнем рэгістрацыі. Гэта азначае, што фактычна яны таксама пазбавяцца права працаваць у якасці медыа і будуць у такім стане, што іх журналістаў таксама змогуць затрымліваць і Ужо судзіць. у кастрычніку адбудзецца судовае паседжанне па гэтай справе. Міністэрства інфармацыі звярнулася ў суд аб тым, каб Тутбай усё ж такі забралі статус медыа. Гэта дзіўна, таму што Міністэрства інфармацыі фактычна мусіць абараняць медыа так ад усіх іншых як бы структур, іншых ведомстваў, якія могуць пасягаць на права свабоду слова. Аднак Міністэрства інфармацыі у нас больш звязана з такім рэпрэсіўным фактычна ведомствам, якое толькі робіць усё для таго, каб незалежныя медыа перасталі існаваць. Хаця ніводнай нармальнай, цывілізаванай, дэмакратычнай краіне свету такога ведомства, як Міністэрства інфармацыі, проста не існуе. Яно не патрэбнае, таму што медыі самыя ствараюць павестку, яны з'яўляюцца уладай, чацвёртай уладай, так прызнана ў многіх краінах, і ніякае Міністэрства інфармацыі не мусіць ні кантраляваць, ні уж тым больш рабіць такія рэчы, як забіраць статус медыяў у вядомых незалежных порталах, як Тутбай. Гэта фактычна яшчэ раз ілюструе, што рука руку мое, так, дзяржаўныя інстытуцыі, дзяржаўныя органы, яны ўсе працуюць адзін на аднаго і падтрымліваюць вось той рэжым, які, на жаль, сёння існуе ў краіне. Ну, а звяртаючыся да сённяшняй народнай інаўгурацыі Святланы Ціхановскай, напярэдадні сёння таксама нагадваюць тэлеграм-каналы пра план гэтай акцыі. Калі праспект Незалежнасці, як заўсёды, перакрыты, і там ёсць засады, значыць, трэба збірацца па лініі Няміга, Стэла, горад-герой Менск. І сапраўды сёння праспект Пушкіна і праспект Пераможцаў часткова ўжо перакрылі, праспект Незалежнасці, як заўсёды, ачапілі, з'ехаліся машыны вайсковыя з калючым дротам. Ну, і каля стэлы таксама калючы дрот ужо ад раніцы быў. Вось мы зараз можам назіраць кадры, як машыны вайсковыя машыны рушацца ў цэнтр горада. У цэнтр горада Зуручча. Таксама сёння прапанавана не ісці там паасобку з гэтых раёнаў. Калі мала людзей, то абавязкова пад'язджаць на грамадскім транспарце. Дарэчы, на акцыі, якая адбылася ў мінулую нядзелю, 20 верасня, акурат такі можна было бачыць. Вось зараз каля БДУ, каля галоўнага корпусу на праспекце Пераможцаў мы маглі заўважыць гэтыя вайсковыя машыны. Таксама аўтазакаў вельмі шмат. Дык вось на праспекту Пераможцаў таксама тут бачна, што таксама рушыць калона спецтэхнікі. Ну і, канешне, пастарацца быць з 14 до 15:00 ўжо ў цэнтры, быць мабільнымі і абхадзіць кардоны, бо менавіта вядома, што сілавікі пачынаюць затрымліваць малыя групы людзей. Бачым таксама яшчэ адна вайсковая машына рухаецца. Тут ужо за горадам таксама, я так разумею, гэтыя машыны едуць у цэнтр. Гэта відэо, якое прадставіла еўрапейскае радыё. Ну і паводле інфармацыі, станцыі метро асноўныя таксама перакрытыя. Яны закрытыя для ўжывання, не дзейнічаюць там станцыя метро Кастрычніцкая, Няміга звыкла. Ну, это такі стандартны план, які ўжо ўлады ўжываюць падчас усіх акцый, перакрываць галоўныя пад'езды да плошчаў і самыя плошчы, так, спецтэхнікай, вайскоўцамі. Разам з тым, вось напярэдадні гэтага сённяшняга мітынгу, народнай інаўгурацыі, Святлана Ціхановская звярнулася да народу Беларусі. Юля мае гэты тэкст і зачытае. Уласна магу агучыць яе пасланне да народу сённяшняе. Яна кажа: «Дарагія беларусы, гісторыя нашых апошніх месяцаў паказвае, што мы можам усё. З моманту, як пастанавіла падаць дакументы на рэгістрацыю ЦВК, здаецца, прайшло цэлае жыццё. Цэлае жыццё самых розных падзеяў і складаных рашэнняў, але галоўнае — гонар за свой народ, гонар быць адной з вас.
Сёння 50-й дзень нашага пратэсту. Беларускі народ сёння зноў выходзіць на вуліцы. Мы выйшлі спыніць гэты рэжым, і мы робім гэта мірна. Дэмакратыя – гэта ўлада народу, і цэлы народ мацнейшы за аднаго чалавека, бо народ змагаецца за свае правы, сваю будучыню і будучыню сваіх дзяцей. Нас мільёны, і мы гатовыя несці адказнасць за свае рашэнні. Вось чаму мы пераможам. Ну і гаспадарства, мы заклікаем вас таксама пісаць на наш рэдакцыйны нумар смс-паведамлення. Таксама смс-паведамленне можна адпраўляць на нумар Viber. Калі ласка, попросім вас не званіць нам. У нас няма магчымасці адказваць на ваши званкі у жывым эфіры, аднак мы будзем зачытваць абавязкова ўсё, што вы дасылаеце нам. І адно з такіх смс-ак ёсць у нас. Раней Лукашенко спрабаваў увесці закон аб дармаедах, а цяпер сажае людзей не за што, якія проста працуюць і выконваюць сваю працу, то бок журналістаў. Так можуць усім не працаваць, а то пасадзяць кіроўцаў, гандляроў і гэтак далей. Ну, гэта сапраўды тэма ўжо, якая стала распаўсюджанай, таму што мы бачым, што пад рэпрэсіі трапілі абсалютна ўсе слоі грамадства. Апошнімі днямі мы назіралі, калі затрымлівалі і настаўнікаў, затрымлівалі журналістаў, затрымлівалі дактароў, якія траплялі на Акрэсціна, затрымлівалі мастакоў. Таксама былі паведамленні і пра тое, што затрымлівалі ратаўнікоў, у прыватнасці асводу, якія ратавалі людзей ад Амапу, людзі, якія скокнулі. Скочылі ў свіслач, каб проста выратавацца ад Амапу. І гэтых працаўнікоў асводу таксама пасля затрымалі. Здаецца, нават... Так, і іх трымалі нават на Акрэсціна. Так, і гэта ўсё гаспадарства, такога кшталту. Цяжка уявіць, што такое магло б калісьці здарыцца, аднак усё тым не менш так і ёсць. Тым часам улады працягваюць наступ, і Міністэрства замежных справаў з ягоным нязменным апошнімі гадамі кіраўніком Владзімірам Макеем ва ўсім абвінавачвае Захад, і можам акурат паслухаць, што кажа гаспадар Макей. Напомню, в августе этого года на выборах президента Республики Беларусь народ сделал свой выбор. Выбор в пользу стабильного и процветающего государства. Выбор в пользу мира и добрососедства. Выбор в пользу устойчивого развития. Однако вместо того, чтобы уважать этот выбор, мы видим устремление раскачать ситуацию в стране. После неудавшейся попытки навязать нам цветную революцию, мы испытываем внешнее вмешательство, направленное на подрыв государственного строя. Отдельное, граничащее с цинизмом заявление со стороны ряда наших западных соседей о якобы заботе о суверенитете Беларуси и ее благосостоянии на самом деле являются ничем иным, как попытками ввергнуть страну в хаос и анархию, которые отбросят Беларусь в ее развитии на многие годы назад. Пакрысе людзі пачалі збірацца на маршы і ў рэгіёнах, прынамсі ў горадні, жыхары мікрараёну Альшанка выйшлі на свой марш свабоды. Ёсць паведамленне пра тое, што ў Гомлі таксама ачаплення праспект Леніна перакрыты аўтобусам з Амапам. І таксама ў Магілёве плошча перад гандлёвым цэнтрам Атрум, дзе зазвычай збіраюцца людзі. Таксама там не спыняецца грамадскі транспарт і патрулююць сілавікі, патрулююць міліцыя і Амап. Ну, а мы ўжо зараз звяртаемся да нашай журналісткі Любоў Лунёвай, якая са сталіцы з апошнімі падрабязнасцямі. Люба, калі ласка, табе слова, як выглядае зараз сталіца, ці шмат назіраецца сілавікоў, тэхнікі, ну і, уласна, саміх пратэстоўцаў? У нас тут узмацнение, мы бачым, што ачэплена вся плошча незалежнасці, зноў тыя ж БТР, зноў гэтыя вадамёты. То бок гэта такі звычайны цяпер сталічны нядзельны пейзаж. Што можна сказаць, што на адметнай кожная акцыя некія там новыя такія нюансы ўзнікаюць. Вось я могу сказаць, што цяпер гэтым разам самая такая папулярная рэч у дэманстрантаў гэта выклік таксоўцы. Людзі зразумелі, што на таксоўцы яшчэ ёсць шансы проехать, а пешу есть пэўныя праблемы.
Зноў на вуліцы Заслаўскай і плошча Юбілейная стаяць бусы. Я бачыла, як людзі, якія спрабавалі групай прайсці, ім было гэта не так проста паверх аружай. Люди добираются теперь некими такими партизанскими, як кажуть, тропами, как бы прийти на место сбора. На Нямізе шмат аўтазакаў, а што тычыцца стэлы, то гэта ўжо як звычайна. Тут, акрамя там у запасніках за курганам гэтага калючага дроту стаяць зноў аўтазакі, зноў вадамёты, солдаты у машинах под гэтым брезентом. Ну, просто як звычайна такая вось рокіроўка, такая локация перед проведением некой акции. Люба, а портал Тутбай поведомляе про то, что на Нямізе пачаліся затрыманні. Ці ты бачыш штосьці падобнае, ці адбываюцца нейкія затрыманні людзей? На Нямізе, не толькі на Нямізе, а яшчэ затрыманні зноў адбыліся на юбілейнай плошчы. На юбілейнай плошчы, прынамсі, 4 мінібусы. І вось гэтыя, то есть, туды потрапілі 2 жанчыны, мужчына пры мне. Але людзі кажуць, што было больш, тыя, якія ішлі па вуліцы Кальварыйскай, яны адразу патраплялі у зону увагі сілавікоў, хаця людзі ніяк сябе не абазначаюць, не маюць іх сцягоў, людзі ўжо не апранаюць. А вось цяпер, акурат у гэты момант, АМАП бяжыць, высадзілі з аўтазака і бягуць па праспекце Машэрава на гэтую горку, якая на вуліцы Заслаўскай. І хапаюць людзей брутальна, дубінкамі. Гэта вось я назіраю цяпер у гэтую хвіліну. Сюды пад'ехалі, ну, каб вы разумелі, 14 бусаў, яшчэ тут сталі людзі глядзяць на ўсё гэта широко расплющенными вачыма, бо стали яшчэ і аўтобусы грамадскага транспорту. Ну, разумееце, як это все выглядае тут. Гэта, канешне, абсолютно такая ситуация. І вось гэтая зачистка ідзе цяпер тут, на праспекце Машэрава, менавіта ў гэтым месцы. А так разумею, што зачыстка тотальная, не выбіраюць асобна мужчынаў, так, і жанчыну прыцягваюць у аўтазакі? Беруць усіх запар, руць хапаць, але зноў жа дубінкі, і я бачыла, як хлопца, ну, зусім такога маладога хлопца, відаць, студэнта, ну, тут так ужо моцна дубасіць. І гэта вот такая картина напередодні. Люба, таксама сёння паведамлялася пра тое, што журналістаў перапісваюць дадзеныя, якое зараз вось у гэтым кірунку, якія падрабязнасці, ці сапраўды не чапаюць пакуль нашых калегаў? Менавіта з гэтай прычыны мне давялося сесці ў машыну, то я бачыла, як падышлі там, да, я не ведаю, хто гэта там, нехта з камерай, но некі фотокор, хутчэй за ўсё, можа, нехта прыезджы, можа, які блогер. Я калі побачыла, што яны пачалі правяраць дакументы, так вось цяпер села ў машыну, сяджу і проста, ну, чакаю, пакуль яны пройдуць. А гэтым і назіраю вот зараз з машыны, як тут збіваюць людзей, просто сяджу, вот літаральна ў метр ад мяне нясуцца, туды-сюды хапаюць, цягнуць. І, дарэчы, стаяць яшчэ, уключылі левы паваротнік, стаяць яшчэ, мало таго, што тут столькі бусаў, дык стаяць яшчэ 8 яшчэ ім на дапамогу, каб вот хапаць людзей, якія бегали з вуліцы Тимиразева, гэта тыя людзі, якія спрабавалі з вакзала дабрацца, бо транспорт же не хадзіў, іх вот пакуюць зараз, калі можна такі выраз ужываць, у гэтыя бусы, і менавіта загналі іх на горку, і там ганяюцца за ними. Горка гэта каля гатэля «Планета». Люба, таксама сёння вось шэраг кавярняў, Макдональдс, значыцца, Бургер Кінг, некаторыя гандлёвыя цэнтры тыпу Замак аб'явілі, што сёння па тэхнічным прычынам не працуюць. Што пра гэта вядома, ці таксама штосьці працуе з такіх гандлёвых кропак у цэнтры Менску на дадзены момант? Дарэчы, і крама суседзі, усе крамы, якія прылеглі да стэлы, таксама не працуюць.
Крама суседзі даволі вялікая, і людзі, гэта адзіная крама, куды яны маглі схадзіць за прадуктамі, таксама не працуе. Дякую Дякую вялікі. вялікі. З нами на сувязі була Любов Луньова, наша журналістка ў Менску, якая сачыла за падзеямі ў раёне Нямігі. Будем працягваць звязвацца з нашымі журналістамі. Тым часам у нас ёсць першае смс-паведамленне з сённяшняга нашага адмысловага эфіру. Я пенсионерка и смогу много идти, но я со всеми, кто сейчас в рядах настоящих белорусов. Живе Беларусь, пенсионеры, мамочки с детками, те, кто не может покинуть дом, все равно с вами. Галина Петровна пишет до нас. Дякую вам вялікі. Выходят пенсионеры, выходят студенты, выходят люди сталага веку, выходят бацькі, выходят бацькі бацькоў. Гэта заўсёды натхняе, бо падаецца, што вся нацыя зараз абудзілася для таго, каб скончыць з гэтай беспрасветнай лукашэнкаўскай дыктатурай. Ну і як нам ужо распавяла наша журналістка, на месцы падзеяў у Менску татальная зачыстка, людзей забіраюць, затрымліваюць, і вось з'явілася такая прапанова да кіроўцаў ад тэлеграм-парталу «Нехта» блакаваць папросту дарогі, бо блакаваць аўтамабілістамі дарогі. Не ведаю, ці гэта нейкі новы такі план, які не быў. Ну, ўжо, калі ты назірала за апошнімі днямі пасля гэтак званай інаўгурацыі Лукашэнкі, часамі былі заторы раніцай на вуліцах, напрыклад, на праспекце Дзяржынскага. Гэта таксама, напэўна, рабілася ў нейкай ступені адмыслова для таго, каб паказаць, каб такое вось грамадскае, агульнае непадпарадкаванне самаабвешчанаму прэзідэнту. Пишут нам: всем привет, смотрю вас в прямом эфире. Макею не стыдно говорить, что у нас стабильное государство, у нас же законы не работают, у нас анархія, пишут нам. Ну і сапраўды па тых 50 днях народнага супрацьстаяння ўсё больш можна казаць пра тое, што гэта больш падаецца на анархію толькі што з боку уладаў у першую чаргу, бо мірныя дэманстранты паводзяць сябе выключна мірна, не да чаго такога супрацьзаконнага не заклікаюць, яны не страляюць, яны не б'юцца, а вось паводзіны сілавікоў абсолютно супрацьлеглая. Так дзе ж тады анархія, можна запытацца, і дзе тут законны рэжым, які баіцца паказаць усім гэтыя 80%, якія намаляваў сабе Александр Лукашенко ўжо пасля выбараў 10 жніўня, аб'явіўшы гэтую інфармацыю. Ну што ж, працягваюцца па ўсім Менску затрыманні. Распачаліся на гэты момант на вуліцы Ціміразева, таксама праспект Пушкінскі і вуліца Арлоўская перакрыты на дадзены момант. Там таксама пільнуе наша журналістка сітуацыю. Думаю, што крыху пазней мы з ёй звяжемся і даведаемся, як выглядае там сітуацыя. Ну, а мы кажам пра тое, канешне, што сёння народная інаўгурацыя Святланы Ціхановскай. Разам з тым, на мінулым тыдні, у сераду, Александр Лукашенко сам сябе інаўгураваў і зрабіў гэта патаемна. Без трансляцыяў па тэлебачанні. Ён шмат у той дзень размаўляў з сілавікамі. Давайте нагадаем гледачам, вам, шаноўнае гаспадарства, што казаў Лукашенко, як гэта выглядала, якія рэакцыі гэта вызывала тады ў вас, і сёння ўжо мінула фактычна тыдзень. Сегодня кому-то очень не нравится, что здесь, в центре Европы, все еще есть безопасный островок, где стабильность и социальная справедливость не пустые слова, а стержневая идея государства и опора народа в власти, ее несущая опора, высшая форма демократии. Оглядываясь назад, уже можно сказать, что мы вместе с вами предотвратили катастрофу, сорвали очередной гибридный революционный сценарий по расшатыванию основ белорусской государственности. Может быть, кто-то из нас, людей в погонах, сегодня не понимает, что произошло, но я уверен, буквально через малый промежуток времени все вы, стоящие передо мной, поймете, что вы спасли мир на этом клочке земли.
Ну, зноў клачок зямлі, як заўсёды па-лукашэнкаўску нейкія ворагі вакол. Разам з тым у нас спадарства ёсць паведамленне з Канады. Мы вас смотрим и поддерживаем. Узурпацию власти за деньги налогоплательщиков недопустимо. Русскоговорящие диаспоры Канады с вами, друзья. Браво и привет. Дякую вам вялікі, што глядзіце нас у самых аддаленых кутках ад Беларусі. А з намі на сувязі Магілёў, журналістка Аліна Скрабунова. Аліна, вітаю, калі ласка, распавядзі, як сёння народная інаўгурацыя адбываецца ў тваім горадзе. Прывітанне. Сённяшняя акцыя ў Магілёве мусіла распачацца о 2 гадзіне на тым же месцы, што і звычайна, на плошчы ля гандлёвага цэнтру Атрыум. І вось на дадзены момант магу сказаць, што ў ёй удзельнічае вельмі шмат сілавікоў. Ось ДАІ, міліцыя, супрацоўнікі АМАПу у вялікай колькасці прысутнічаюць на гэтай плошчы. Яны, можна сказаць, абставілі яе з усіх бакоў пастамі, сваімі транспартам. Значыць, вельмі актыўна зараз міліцыя падыходзіць да людзей, якія знаходзяцца на плошчы. Но сказаць, што гэта удзельнікі акцыі пакуль што немагчыма, таму што я не бачу ні сімволікі, не чую ні лозунгаў. У прынцыпе, групы людзей такой аб'яднанай таксама няма, проста людзі, якія ходзяць па цэнтру гораду. І да гэтых людзей, да ўсіх прыходзяць супрацоўнікі АМАПу, і чалавек з такой ручной камерай панасонік, іх папярэджваюць, напэўна, пра тое, што ўдзельнічаць у несанкцыянаваных масавых мерапрыемствах нельга, і за гэта можа наступіць адміністрацыйная адказнасць. Вось прыпынак ля гэтай плошчы перакрылі, ужо па традыцыі, яны гэта робяць 3-ю акцыю запар. Тут нельга спыняцца грамадскаму транспарту і нікому выходзіць, ну і адпаведна заходзіць у аўтобус. На прыпынку дзяжурыць міліцэйскія эвакуатары, таксама аўтазак. Вось супрацоўнікі АМАПу вакол плошчы сядзяць, дзяжурыць у мікрааўтобусах, у проста розных сродках транспорту. Значит, у нас уже были поведомления про затрыманне на этой площади. Яшчэ до 2 гадзін тут проезжал жыхар Магілёва на таксоўцы. Як толькі таксоўка яго спынілася ля плошчы, яго просто вступі АМАПаўцы выцягнули з гэтай таксоўцы і забрали. Что самое прыкрае, что гэты чалавек ужо адседзеў 8, здаецца, сутак за удзел у несанкцыянаваных масавых мерапрыемствах, і ён выйшаў з гэтых сутак толькі учора. І вось сёння ён праязджаў міма гэтай плошчы, і яго зноўку затрымалі. Хаця, па сутнасці, ніякай акцыі на той момант не было, як няма яе і зараз. Але міліцыя, вот яны ідуць групамі па 5-7 чалавек, падыходзяць да всіх, хто сядзіць на лаўках, хто стаіць проста, і просяць іх, ну, напэўна, развесціся, напэўна, не знаходзяцца тут. Але бачу, што людзі працягваюць знаходзяцца. Аліна, чым кіруюцца сілавікі вось пры затрыманні ці пры тым, да каго падыходзяць? Бо вось, напрыклад, у Менску з'явілася інфармацыя, што правяраюць уласныя рэчы, заплечнікі, ці ёсць там нейкая сімволіка? І ў Магілёве по такой же самой схеме. Вось зараз тут знаходзіўся на плошчы, таксама праходзіў магілёўскі палітык, прадстаўнік АГП Владимир Шанцаў. Ён ішоў за плечнікам, і яго спынілі просто, хаця ён ішоў 2 разам з сябрам, яго спынілі і сказалі, каб ён паказаў, што знаходзіцца ў яго заплечніку. Карацей, ён адмовіўся, але яму прыгразілі, што зараз забяруць, зараз пачнуць правяраць там нешта ўжо ў машыне з міліцыяй ці за АМАПам. Ну, карацей, ён быў вымушаны пагадзіцца і паказаў проста, што ў яго ў заплечніку, яго пасля гэтага адпусцілі. Чым кіруецца міліцыя? Ну, напэўна, загадам, які яны дакладна маюць на сённяшні дзень. Аліна, ці перашкаджаюць працаваць нашым калегам-журналістам, таму што учора, да прыкладу, шмат затрымлівалі нашых калегаў з розных выданняў, сёння таксама вось перапісваюць дадзеныя журналістаў. Як у вас з гэтым сёння? У нас дадзеныя журналістаў пакуль што не перапісваюць, таму што журналісты навучаны гэтым горкім досведам. І мы таксама у мінулую нядзелю нас затрымалі перад пачаткам самой акцыі, амаль што самых першых, і мы з-за гэтага не змаглі патрапіць, прысутнічаць на маршы. Таму журналісты пакуль не сабраліся, людзі таксама не падыходзяць да плошчы, а назіраюць здалёк, таму што першыя, каго затрымаюць, гэта будуць журналісты, калі яны зараз стануць у цэнтр гэтай плошчы. Міліцыя лічыць, што толькі ім аднім можна працаваць на акцыях, а журналістам нельга, на жаль.
Дзякуй вялікі за гэтыя падрабязнасці. Канешне, калі ласка, беражыце сябе. Аліна Скрабунова з Магілёва была з намі на тэлефоннай сувязі. Відаць, па ўсім тым, што на акцыю у большасці прыходзяць не нават мірныя дэманстранты, а сілавікі. Самыя ўтвараюць, так сказаць, падзею, падыходзяць, затрымліваюць альбо папярэджваюць аб недапушчэнні парушэння гэтых. Так, і вось у гэтыя хвіліны, да прыкладу, ў Менску таксама Кастрычніцкая плошча фактычна запоўненая сілавікамі. Так званыя чалавечкі ў зялёным сядзяць там на скамейках і хіба чакаюць на пратэстоўцаў. З'явіліся таксама паведамленні, што ў дварах пільнуюць сілавікі, так што, уласна, будьце асцярожныя, калі будзеце збірацца выходзіць з дому. Ну і фактычна такое замкнутае кола адбываецца ўсе гэтыя дні, таму што і сілавікі, і так званыя ўлады Беларусі, Лукашенко адмаўляюцца размаўляць самім народам, а народ ужо не лічыць Лукашенко легітымным кіраўніком Беларусі. Што ў такой тупіковай сітуацыі можна рабіць? Мы запыталіся пра гэта жыхароў сталіцы. Давайте паслухаем разам. Все должны продолжать мирные акции протеста. Это самое главное. Диалог. Диалог, только диалог. Больше ничего не может быть. В стране нужны политические перемены. Что я имею в виду? Это нам нужен новый президент, если коротко. Мы за Лукашенко, пенсионеры все до один. Мы не хотим войны, хотим мирно дожить. Я отвечу так. Я думаю, вы поняли. Если менять, то менять надо четкий план действий, а его нету. И ни у кого нет. Оппозиция даже представить это не может. Я это не вижу сильной власти. Ну, то, что стоит Александр Егорович, ну пускай стоит. По мне, в принципе, нормально. Действующая власть должна какие-то все-таки шаг сделать нам навстречу. И, наш главный, наверное, должен покинуть пост и уступить его тому, кто по праву должен занимать это место. Мы все боимся, но я думаю, праз некоторый час все будет добро. Мы все это переживем. Тут все от Путина зависит. Если он его не будет держать, то он убежит сам. Мое мнение. Я много задумывалась над этим. Но вот думаю, что прежде всего, если мы сами, люди, не сделаем последнюю черту, нам никто не поможет. Только мы. Только наше дружное такое вот вместе взяться, выйти, а не то, что думать, я сегодня посижу, посмотрю. Только вместе, народ. За ходам пратэсту сочаць нашы журналісты. Акурат цяпер у гэтыя хвіліны на сувязі Алесь Сіліч, які працуе ў Менску. Алесь, прывітанне, табе слова. Распавядзі, калі ласка, у якой кропкі сталіцы ты знаходзішся і што там адбываецца? Добрый день, менавіта зараз я знаходжуся на скрыжаванні Леніна і Маркса. Спачатку я спрабаваў прайсці на плошчу Незалежнасці, але яна зноў блакаваная амапаўцамі, не амапаўцамі, некімі людзьмі, падобныя на касманаўтаў. І зараз увесь народ па абодвух баках тратуара па вуліцы Маркса рухаецца ў бок Купалаўскага тэатру і спрабуе неяк прабіцца на другую частку праспекта Незалежнасці, бо ён таксама блакаваны полностью. То есть машины дают проезжать, але пешеходам пройти нельга. Ну, все люди кіруються таким внутренним компасом, бо треба рухатися кудись у бок стели, где звичайне основное место сбору, потому что никто не ведает, где можно будет пройти, где не можно будет пройти. И повсюду ще я зауважу, вот вулиця Маркса, она звичайно заповнює машину, але все машины прибрали, и парковка зараз у центрі проспекта Незалежності просто заборонена. І машин нема. Алесь, а што гэтыя людзі, якія выглядаюць падобнымі на амапаўцаў, сілавікоў, кажуць, чым яны абгрунтоўваюць немагчымасць прайсці па праспекту? Они ничего не обрунтовывают. Они кажется, просто нельга и все. Люди подходят, не все пытаются, потому что все ведают, что все равно не пустят. Я спытался, они кажется, просто пройти нельга и все. Я думаю, что вони, може, самі не ведають. Ці назірати нейкую, може бути, нейкую групу людей, які скеровуються у бок стели, коли приходять на проспект Незалежності і бачать, що ён перекритий і спробують вийти у бок Нямігі?
Но я скажу, что я поделил группу все на свядомые и несвядомые, потому что те, кто не ведает, что их не пустят, они спробуют пройти, там нечто высветлять. Але люди просто звычайно спокойно идут, рухаются параллельно проспекту, ведаючи, что подыходить до проспекту немає ніякого сенсу, бо людей просто не пустят. И зараз все просто чекають дірочку, где можно будет просочиться на інший бок проспекту, как прорываться к стеле. Может быть, метро попробуем, может быть, еще не зачинена станция метро Купаловская, але прийдеться йти до площади Перемоги метро. Ну, ось люди, от я бачу зараз. Так, акурат у нешта гэтай спрабуюць. хвіліны мы таксама можам назіраць на наших экранах, як адбываецца затрыманне па ўсім Менску. Вось акурат На гэта вулиці Няміга. каля Макдональдсу людзі ў чорных балаклавах, а таксама ў цывільным ганяюцца за простымі людзьмі, вось забіраюць іх, адвозяць у бусы, чорныя тоніраваныя бусы, звыклая такая ўжо карціна апошніх усіх пратэстаў. Але Блізка Льварыйскай таксама бачым людзей у чорным, якія вядуць у мікрааўтобусы Але ці людзей. назіраў ты ўжо на падходзе да праспекту нейкія затрыманні? Калі так, як Ну, выглядала? ось я якраз атрымаў папярэджанне ад вас, бо я літаральна ў 100 метрах ад Макдональдса подойду, погляжу, что за обстановка, коли как бы небяспека затрымання, то спробую пройти далей до метро. Альбо просто поназирать и сфотографовать на телефон, снять на камеру. Алесь, і такое табе яшчэ пытанне, бо з'явілася інфармацыя пра тое, што зноў з мабільным інтэрнэтам праблемы, і мабільны аператор А1 уже пацвердзіў, што адключэнне звязанае з патрабаваннем уладаў. Ці працуе мабільны інтэрнэт у гэтай хвіліны, ці ты спраўджваў? Мобильный интернет отрубился прикладно 30 хвилин тому, якраз я подъезжал до площади Незалежности, и зараз його абсолютно нема, бо повний нуль. Дзякуй вялікі за гэтыя падрабязнасці. Калі ласка, Алесь, беражы сябе і абавязкова будзем з табой звязвацца, каб дазнацца яшчэ нейкія падрабязнасці. Алесь Сіліч быў з намі на сувязі, які знаходзіцца ў сталіцы на перакрыжаванні Леніна-Маркса, таксама недалёк ад Макдональдса на вуліцы Нямігі. Алесь, там, дзе зараз у гэтай хвіліны адбываюцца вось такія затрыманні, кропкавыя, якія мы маглі назіраць вось на гэтых кадрах. Таксама бачым зноўку вуліцу Нямігу. Так разумею, Макдональдс не працуе, так, зачынены гандлёвы цэнтр, таму што у час і так званай інаўгурацыі Лукашэнкі людзі, дарэчы, спрабавалі ратавацца на праспекце на праспекце пераможцаў. Яны спрабавалі забегчы ў гандлёвы цэнтр, тое сама адбывалася ўжо на Нямізе, і сілавікі нават туды маглі патрапіць і затрымлівалі там людзей. Выпадак, калі у кавярні на праспекце пераможцаў сілавікі папросту разбілі шкло, бо у кавярню забеглі пратэстоўцы, каб схавацца. Ну, як бачым, сёння папросту ёсць нейкі загад зачыняць, не працаваць, каб не даваць людзям уратавацца. Таксама каля Тэхнабанку на Машэрава затрыманне, там некалькі сініх бусаў за мапам, такая інфармацыя. У рэгіёнах таксама затрыманне ў Новаполацку, прынамсі, тое, што паведамлялі нашы корэспондэнты. Нам працягваюць писать наши глядачи. Добрый день. В Израиле тоже смотрят вас и переживают за белорусский народ. Надеюсь, поскорее Беларусь станет демократической и свободной. Живе Беларусь. Виталь, бывший коренной минчанин. Вот так подписался Виталь. Дякую вялікі, что глядите разом с іншими трансляцию тым ліку ў Израиле. Лукашенко, злазь з даху, не псуй гонты, пишут нам таксама. Ну, ёсць таксама паведамленні у нас з Аўстрыі. Вельмі перажываем за наших суайчыннікаў у Беларусі, але верым, што абавязкова пераможам. Жыве Беларусь. Вось такія апошнія паведамленні, якія вы дасылаеце нам на наш рэдакцыйны вайбер і таксама нумар. Так, дзякуй вам вялікі, што пішаце нам, вельмі прыемна. І хацелася б адзначыць, што нягледзячы на такія засады, у якіх сядзяць сілавікі, нягледзячы на чапленне вуліцаў і галоўных кропак збору, ўсё ж такі на праспекце пераможцаў ўжо бачна па фотаздымках, што сабралася невялікая група людзей. Ну, глядзі, то і ўдасца ўсё ж такі правесці гэты матч, гэтую народную інаўгурацыю Святланы Ціхановскай.
Ціхановскай, якую сённяшні пратэсты абазначылі менавіта так. Ну і сёння таксама вось напярэдадні гэтай акцыі ў тэлеграм-каналах з'явіўся заклік браць самыя розныя плакаты з партрэтамі Святланы Ціхановскай. Мы таксама, спадарства, маем пачатак пратэсту ў Гомлі. Папросім нашу каманду паказаць фотаздымкі, як выглядае сёння у Гомлі народная інаўгурацыя Святланы Ціхановскай. Ну вось, зноўку жанчыны і праваахоўнікі з гукаўзмацняльнай апаратурай. Напэўна, зноўку папярэджанне пра тое, што акцыя незаконная, што грамадзяне парушаюць усталяваны законам парадак і што яны могуць быць прыцягнутыя да адміністратыўнай адказнасці. Ну, адказнасць такая, спадарства, што могуць даць і папярэджанне, а звыкла ў нас суды абыходзяцца больш жорстка. Гэта, канешне ж, рублёвыя пакаранні і сотні. Дарэчы, вось казаць, калі пра арышты адміністрацыйныя, то ўжо, напэўна, перапоўненая Крэсціна, перапоўненая турма Ужодзіна, СІЗА, і справа ў тым ужо, дзе размяшчаць людзей, калі яшчэ папярэднія не адбылі свой адміністрацыйны арышт і знаходзяцца яшчэ за кратамі. Так, ну і вяртаючыся ў Менск, усё ж такі тая група людзей, пра якую я казала, канкрэтная кропка, гэта гатэль «Юбілейны» і дом прафсаюзаў на Мельнікайта. Вось там людзям удалося сабрацца, абысці гэтыя кардоны сілавікоў. Яны стаяць, апладуюць адзін аднаму, і пакрысе там збіраюцца людзі, хаця міма праязджаюць мікрааўтобусы з станаваным шклом, людзі ў масках на пярэдніх крэслах, там бачна, што сядзяць. Пакуль вось так выглядае абстаноўка ў Менску. Ну, а ў іншых кропках, як бачым, затрыманне. Папросту людзей з вуліц, праспектаў вядуць у мікрааўтобусы. Затрыманні распачаліся ў тым ліку на вуліцы Цеміразева ў Менску. Сёння акцыя салідарнасці, аток звана народная інаўгурацыя Святланы Ціхановскай, адбываюцца ў шэрагі раённых гарадоў, і затрыманні, да прыкладу, распачаліся ў Новаполацку. Марш таксама сёння стартануў у Жодзіна. Будзем звязвацца па магчымасці з нашымі рэгіянальнымі карэспандэнтамі. Ўжо зараз з намі на сувязі Марыя Арцыбашева з Менску. Маша, калі ласка, табе слова, дзе знаходзішся, што назіраеш, якая атмасфера? Добрый дзень, уважаная студыя. Сёння неяк на дзіва тыя месцы, якія былі перакрытыя яшчэ ў мінулую нядзелю, цяпер не перакрытыя чамусьці, невядома, куды гэтая тэхніка з'ехала. Гэта я маю на ўвазе гарадскі вал і ўсё вакол плошчы Кастрычніцкая. На плошчы Мяснікова, Незалежнасці, як заўсёды тэхніка. Вельмі шмат і як звычайнай міліцыі, так і АМАПу, і гэтак і ваенных таксама. Это я кажу пра плошчу Незалежнасці, пра Кастрычніцкую плошчу. І, натуральна, падыходы, выхады на гэтыя плошчы, яны таксама перакрытыя. Нават самыя падземныя пераходы нават да іх ужо таксама немагчыма перайсці нікуды. Метро, натуральна, не працуе. Ну, вось зараз мы прыйшлі. Ці бачыш ты людзей, якія падыходзяць да гэтых кропак, і, уласна, што з імі адбываецца? Ці папярэджваюць іх, ці спраўджваюць рэчы, ці спрабуюць затрымаць? Ну, што казаць пра праспект Незалежнасці канкрэтна, нідзе не было нават спынення людзей, ператрусаў нейкіх, не правяралі асабістыя рэчы, але і людзей, я б сказала, што зараз у параўнанні з мінулай нядзеляю нашмат меней. Людзі ўжо без сцягоў, але людзі рушаць у бок стэлы цяпер зараз.
Дарэчы, вось наконт стэлы масавае затрыманне на перакрыжаванні Мельнікайта і праспекту Пераможцаў. Прыехалі некалькі дзясяткаў бусаў, паведамляе выданне «Наша Ніва». Напэўна, там таксама будзем у гэтым раёне шукаць нашых калегаў, якія там знаходзяцца побач, каб дазнацца нейкія падрабязнасці. Маша, ці бачыш таксама, можа быць, у раёне праспекта Кастрычніцкай плошчы адчыненыя нейкія кавярні, бо сёння паведамлялася пра масавае закрыццё ўсіх рэстарацыяў, гандлёвых кропак. Як сітуацыя выглядае каля Кастрычніцкай плошчы? Я б не сказала, што больш чым заўсёды зачыненыя кавярні і месцы для адпачынку. На дзіва нават скажу, што кожную нядзелю не працаваў ГУМ, але сёння ГУМ працуе. Вось на гэта мы звярнулі таксама ўвагу. Кавярняў, можа быць, сюды бліжэй да Нямігі больш зачынена кавярняў, чым звычайна. Але цішыня, палохае гэтая цішыня, таму што машын вельмі мала, якія сігналяць, мала людзей, ніхто нідзе не крычыць, ніякіх лозунгаў не чутно і няма падтрымліваючых гудкоў машын. Вось гэта таксама дзіўна у параўнанні з мінулымі маршамі. То бок уже можна сказаць пра тое, што мы так прызвычаліся да такіх гучных акцыяў за ўсе апошнія нядзелі, што вось гэтая цішыня, яна насторожвае, нават пужае крыху. Так, гэта адчуванне, быццам бы гэта зацішша перад чымсьці вельмі сур'ёзным і страшным. Дзякуй вялікі, Маша, табе за гэтыя падрабязнасці. Калі ласка, таксама беражы сябе, будзь вельмі уважлівай. Марыя Арцыбашева была з намі на тэлефоннай сувязі з Менску, з раёну Кастрычніцкай плошчы. Так, абсалютна. І вось каля гатэлю юбілейнага, дзе ўсё ж такі сабралася невялічкая група людзей, туды таксама прыехаў АМАП, аўтазакі і пачаліся затрыманні. Пачаліся брутальныя затрыманні, разгоны і спробы выцесніць адтуль людзей. Зараз мы таксама, спадарства, бачым фотаздымак Магілёў, адкуль з намі звязвалася журналістка Аліна Скрабунова. Там пачаўся хапун, пад'ехаў аўтазак на плошчу каля гандлёвага цэнтру Атрыум. Таксама будзем назіраць за колькасць затрыманых. Пакуль што паведамляецца пра тое, што АМАП забраў больш за 10 чалавек. Людзі згрунтаваліся і пайшлі па горадзе маршам без сімволікі. Тое, што сёння казала Маша Арцыбашева пра тое, што не бачна ўжо нацыянальных сцягоў у вялікай колькасці, не бачна лозунгаў. Людзі пераходзяць да такіх партызанскіх хіба што метадаў, і гэта таксама нейкі выхад з патапавай такой сітуацыі, бо супраць гэтых сілавых затрыманняў мірныя грамадзяне нічога пакуль што не могуць зрабіць. Адзінкава гэта калі людзі адбіваюць сваіх жа людзей ад гэтых людзей у чорным, якія не прадстаўляюцца, не называюць сябе, зацягваюць у бусы і звозяць часцей за ўсё ў невядомым кірунку людзей. Пасля яшчэ ў судах сведчаць супраць іх у балаклавах і са змененымі імёнамі і прозвішчамі. Так. Была такая інфармацыя сёння ў тэлеграм-каналах, прапанова, дакладней, пра тое, каб блакаваць вуліцы ў аўтамабілях. То бок, паглядзім, можа быць, пратэст крыху зменіць свой звыклы выгляд і пяройдзе да такога пратэста аўтамабілістаў. У усялякім разе будзем назіраць за тым, як будзе змяняцца тактыка гэтых пратэстаў. Калі яна, канешне, будзе змяняцца, гэта ўсё вельмі цікава. Тым часам мы ўжо паведамлялі вам, спадарства, што сённяшняя народная інаўгурацыя Святланы Ціханаўскай адбываецца ў шмат такіх гарадоў. Марш таксама праходзіць у Жодзіна. Ужо зараз в вашай увазе кадры з гэтага горада.
Ну а ў Жодзіна, як бачым, нацыянальная сімволіка луна, чырвона-белыя сцягі, і там жа ж кіроўцы сігналяць гэтым пратэстоўцам. Група хоць і не досыць вялікая, аднак для Жодзіна, напэўна, ну, в прынцыпе, нармальная колькасць людзей, якая звыкла выходзіць на такія маршы. І спадарства ёсць падтрыманне, ёсць салідарнасць, як і салідарнасць па ўсім свеце. Пра гэта таксама яшчэ сёння, напэўна, будзем казаць у нашым эфіры. Тым часам нам пишуць смс-паведамленні, і часамі ёсць такія закіды, што мы нібыта не зачытваем крытыку ў свой бок. І вось у нас ёсць Александр Варанцоў, такі карыстальнік Вайберу, які дасылае нам абразлівыя словы, матныя словы, так, нецэнзурныя. Кажуць, што пратэстоўцы схаваліся да мапу, то якія ж яны пратэстоўцы, яны, маўляў, пацукі, а пацуковае вось грамадства, інфармацыя, гэта вельмі такое непрыемнае слово, і таксама абраза наш адрес, на адрес Белсату. Ну, вось калі казаць пра пратэстоўцаў, так, якія нібыта схаваліся да мапу, то акурат у гэтыя хвіліны перадае карэспандэнт Еўрарады, што вялікая калона ўсё ж такі ідзе рушыць з боку Пушкінскай да Нямігі, там ад 500 до 1000 чалавек. Это ўсё не гледзячы на тое, што ад самай раніцы ўвесь горад сёння перакрыты спецтэхнікай, перакрыты сілавікамі, амапам і вось тымі самымі касманаўтамі і людзямі ў балаклавах і зялёнай форме. Ну, а я яшчэ спадару Александру Варанцову хацеў бы все ж таки попросіць стрымлівацца ў выказваннях на адрес белсатаўцаў. Мы выконваем сваю працу сумленна, за гэта наши журналісты терпяць. Мы уже на пачатку выдання казалі пра тое, што ажно 12 наших калегаў з самых розных выданняў, у тым ліку з Белсату, знаходзяцца на дадзены момант за кратамі, а ўвогуле Беларуская асацыяцыя журналістаў прыводзіць вельмі такую, ну, скажем, цікавую лічбу адносна таго, колькі ж мы налічваем затрыманняў на пачатку за гэтыя 50 дзён, пачынаючы ад 9 жніўня. Дык вось ужо нашыя калегі з Беларускай асацыяцыі журналістаў падлічылі, што 200 затрыманняў нашых калегаў адбылося з пачатку выбараў. Актуальную інфармацыю па колькасці затрыманых таксама можна знаходзіць на сайце праваабарончага цэнтру «Вясна», а таксама Беларускай асацыяцыі журналістаў. Таксама спадарства хацеў бы нагадаць, што ў Менску былі затрыманыя Юлія Миронова, это шеф-редакторка 34 Travel Me, і Марыя Пархімчык, шеф-редакторка 34 Магнет. Іх таксама да суда адвезлі ў ізалятар на Крэсціна. Ну, дык вось... Бачыце, не толькі нас, так, але вось і журналістаў такіх... Усіх незалежных выданняў, так ці інакш. І такіх выданняў, якія зазвычай асабліва і не пісалі пра палітыку. Ну, бо зараз немагчыма не пісаць пра палітыку, нельга быць у баку, бо калі вы не цікавіцеся палітыкай, то палітыка, канешне ж, зацікавіцца вамі, і ўжо зацікавіцца шмат кім. Спадарства, гэта ўжо не палітыка, гэта ўжо падзеі, якія, напэўна, закранулі кожную сям'ю, кожнага беларуса, а нават тых, каго не закранулі, гэтыя падзеі не могуць оставіць раўнадушнымі ў баку, таму, канешне, мы будзем працягваць сваю працу. Мы таксама кажам пра вялікую салідарнасць, якая адбывалася гэтымі днямі не толькі ўнутры краіны, але за ейнымі межамі. Учора ў Варшаве на нарадовым стадыёне адбыўся вялікі канцэрт, і у прыватнасці польскія і беларускія музыкі выступілі з канцэртам «Салідарнасць з Беларусю», а мы маем, спадарства, кадры салідарнасці ў замежжы. Ужо зараз глядзім вашай увазе, калі ласка. Нас большинство, не забудем, не простим. Нет Лукашенко, нет насилию, нет фальсификациям. Да Тихановской, да свободе, да новым выборам. Живе Беларусь! Живе! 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 Беларусь!
Наступаючи на посаду президента Республіки Білорусь, урочисто клянуся вірно служити АМАПу Республіки Білорусь, поважати і аховувати прави і свободи чиновників і міліціянтів, заховувати і обороняти Лідію Ярмошину і себе любимого. Ну, господарства, вось такі акції падтрымання праходзяць у розных гарадах за межамі Беларусі. Вельмі прыемна таксама бачыць такую падтрымку. І, уласна, Польшча, Віталь, ты ўжо казаў пра вялікі канцэрт, які ўчора адбыўся. Польшча не ўпершыню ладзіць такія жэсты падтрымкі. Мы ўсе памятаем, як падсвечваўся цэлы шэраг такіх культурных будынкаў у Польшчы у бел-чырвона-белыя колеры. Ну і у нас таксама гаспадарства вялікая радасць ад таго, што мы маем падтрыманне, таму што пастаянна прыходзяць смс-паведамленні з падзякамі за нашу працу нашмат большай колькасці, чымся тыя абразлівыя словы, якія перыядычна хтосьці дасылае на нашы нумары. Ну а мы гаспадарства хацелі б зараз крышачку распавесці вам пра тое, што ж адбываецца ў Гомлі, пра які мы ўжо казалі. З намі на сувязі Ларыса Шчыракова. Ларыса, вітаю, калі ласка, табе слова. Ці адбываецца сёння акцыя, і калі адбываецца ў Гомлі, то як? Слушайте, вітаю. Мелася адбыцца акцыя, але, на жаль, я бачила, я думаю, люди часто одни и те ж ходят. Я бачила шмат людей, они такие расчарушенные, ходят по улице Советской, у один бок и другие, але вот так как собраться гуртом, они сегодня не здолели. Уже минулая акция была там 100-200 человек, а теперь, в ogóle это они не здолели, потому что просто вельми шмат космонавтов, вельми шмат милиции, а вот на площади Ленина демонстративно несколько годин стоял автозак и две газельки милицейские. Потом, вот это я ехала по площади Ленина. Потом я припарковалась там на Советской и ходила по Советской. И литерально на каждом скрижевании стоять 20, да, 20, не амаповцы, это спецназовцы, так? Ларыса, калі ласка, ці маглі б папрасіць сябе крышачку грамчэй казаць? Вось, кажуць... Кепская сувязь, так, не заўжды чутно, што ты кажаш. А вось калі так казаць? Нашмат лепей, дзякуй. Ці назірала ты нейкія, можа быць, ужо кропкавыя затрыманні ў Гомлі? Не, кропкавых затрыманняў немає, нават калі міліцыянты... Я вот толькі што бачила ситуацию, я просто еду гэтага активиста, и он ехал на своей машине, у него был магнитик погоня, так, это Игорь Тагарцев, колись меня разом з изолятора, разом с ним везли на суд, мы познакомились. Так вот, его зараз спынили на площади Ленина, и он зусім не збирався сьогодні удзельнічаць, и его даишник будуть повели. Видать, складати адміністративний протокол. Вот это на моих очах это відбувається. І зараз, якщо він не вернувся в свою машину, я літерально з його машиною стою. Покуль затримання не було, і коли міліціянти підходили до людей, вот літерально чоловік там 3-4 збереться на сфері Громыки, і вже до їх підходять 3-4 супрацовника міліції, і вже кажуть, що про недопущальность там нібито уділу у несанкціонованих масових мероприємствах. Але так без агресії. То, що я назирала, то есть вони як-то так доволі вежливо это роблять. Вот. Тому я лечу, що більше вот то, що я сьогодні побачила, вот где-то спецназовцы, так, не менше 100 чоловік я бачила на вулицях города. Гэта тихари на кожному кроку, гэта міліція, повсюду ДАИ. То бок пакуль я бачу, калі мало людей, и они не отбирают. То вот акция застрашения такая, это психологичный такой тип. Автозак, космонавты, милициянты, тихари. Вот. Видать, просто люди сполохались, потому что реально у Гомлі были неделю затримані, 30 человек было затримано, амаль все мужчины отримали сутки. Тому, конечно, люди сполохались, люди готовы выходить, але готовы выходить беспечно. А коли им погрожают сутки, таких,
Ведаем таксама, што і сама ты, Ларыса, ўжо неаднаразова вымушаная была трапляцца вось у рукі гэтых людзей, і таксама цябе, хаця у цябе і непаўнагадовы дзіцёнак, кідалі за краты, суджалі на сотні. Дзякуй вялікі за гэты каментар. Канешне, калі ласка, беражы сябе, будзь вельмі пільная, бо падобна, што па ўсіх гарадах Беларусі адбываецца такая масавая зачыстка людзей. Тым не менш, людзі ўсё больш збіраюцца ў раёне праспекце. Так, ёсць паведамленне, што і ў Віцебскай, у Кобрыні, у Ледзіно, у Полацку, у Бабруйску, жодзін мы ўжо паказвалі, у Горадні, у Барановічах. Вось выйшлі людзі і шмат дзе затрымання. На праспекце Пераможцаў у Менску заўважылі сілавікоў са зброяй у руках. Дарэчы, Маем адтуль кадры, папросім. Можем паказаць, так як выглядае сітуацыя. Ну, бачым, дастаткова шмат і сімволікі, і саміх людзей, якія рухаюцца по праспекту Пераможцаў, тым самым праспекту, па якім ганялі ўжо пратэстоўцаў у сераду падчас гэтак званай інаўгурацыі Лукашэнкі. Як бачым, з вокнаў таксама лунаюць бел-чырвона-белыя сцягі. Он патрапіў нават у аб'ектыў нашай тэлекамеры. Ну і, канешне, вельмі бачна такая ўзрушаная, высокая атмасфера ў людзей. Будзем, спадарства, паведамляць вам аператыўна, што ж там адбываецца ўжо. Зараз мне падказваюць, што Зміцер Міцкевіч мае што распавесці. Калі ласка, Зміцер, слова табе. Добрый день, поважанное господарство. С вами Змитер Мицкевич. Вы глядите трансляцию Белсату. 50-й день протестов. Зараз знаходимся мы на стеле, на нашем цудоўным балкончику. Показываем вам, что адбываецца цяпер вось тут, тому что стэла была обозначена як одной з асноўных кропак збору людзей на сёння, на сённяшні пратэст. Абазначаўся гэты пратэст як адказ на гэтак званую інаўгурацыю Лукашэнкі, нібыта вось яна сапраўдная мусіць быць народная інаўгурацыя народнага прэзідэнта, і прасілі браць з сабой партрэты Светланы Ціхановскай для того, каб паказаць, што гэтае мерапрыемства сёння прысвечана вось такой падзеі, гэта будзе своеасаблівае народнае веча, так бы мовіць. Ну, раз ужо інаўгурацыя нейкая, раз нейкі тытул спрабуюць такім чынам выдаць Светлане Ціхановскай. Ну, напэўна, гэта будзе нагадваць вось такую наўпроставую дэмакратыю. Але пакуль што я вам скажу так, была у мяне магчымасць аб'ехаць весь раён, дзе збіраліся людзі, вось в цэнтры, па праспекце Пераможцаў, па Ціміразева, па Немізе. І я вам скажу, што не бачыў я вось гэтых атрыбутаў, не ўбачыў я шматлікіх партрэтаў Светланы Ціхановскай, ды і цяпер вось нават адсюль з верху, так бы мовіць, назіраючы за тым, што адбываецца, таксама не магу сказаць, што гэтыя партрэты тут ёсць. Але ёсць, канешне, ну вось па першым уражанні я скажу так, што людзей не так і шмат. Вось пакуль, напэўна, мы яшчэ бачым толькі яны пачынаюць збірацца, яшчэ недастаткова, канешне, часу прайшло, але на гадзінніку ўжо 15:02, то бок гэта ўжо гадзіна з таго моманту, як мусіў пачацца пратэст. Ну, але вы ж самі ведаеце, што ўсё ж у нас зараз за дзеянняў гэтых званых праваахоўнікаў пачынаецца не ў самы час. Ну, вот таму што таксама, пакуль я праязджаў, я бачыў іх спробы адразаць тыя вуліцы, якія могуць весці на праспект Пераможцаў. То бок спрабавалі яны рассекаць натоўпы людзей, то бок нейкія там, так бы мовіць, такія даганялкі ўжо адбываліся на вуліцах. Адбываліся і затрыманні, гэта мы таксама пабачылі. Вось, напрыклад, тут на стэле затрымалі веласіпедыста, чалавек проста ехаў увогуле ў бок парка. То бок зусім нічога не рабіў, на яго налецелі гэтак званыя праваахоўнікі ў 8 чалавек, выкралі, запіхалі ў бус і звезлі. Вось такая сумная гісторыя. Зноў жа, ну, то бок бачна, што дзеянні ў іх такія часам спантанныя і такія кропкавыя. Таксама яшчэ цікавая рэч. Сёння, вось пакуль
перад пачаткам пратэстаў ужо прыходзіла да нас в рэдакцыю шмат фатаграфій з тым, што ехалі сюды аўтамабілі з Віцебска і з Гародні, як мінімум з вось аўтазакі з віцебскімі гарадзенскімі нумарамі і ваенныя грузавікі таксама на гэтакіх нумарах. Таму мы можам сказаць, што все-таки вось ёсць пэўная увага і пэўная перадыслакацыя гэтак званых сілавікоў менавіта в сталіцу, і мы можам таксама гэта сведчыць аб тым, што рэсурсаў все-таки у гэтых, так бы мовіць, людзей не хапае, таму што таксама давялося мне пачуць вось з тых перамоваў, якія яны ведуць паміж сабой, у мяне была магчымасць пачуць, што самі яны, так бы мовіць, стомленыя ад таго, што адбываецца, і таксама не прыносіць ім гэта вялікай радасці і задавальнення, так сказаць. Тое, што адбываецца, яны злыя, абураныя, стомленыя, ну, але самі такую, так бы мовіць, працу выбіралі, таму, ну, вось, любіце катацца, любіце і саначкі, так бы мовіць, вазіць. Дык вось, зараз мы пакуль назіраем падыход сюды на стэлу такіх часткі калоны людзей, то бок не ўсе яшчэ дайшлі, мы бачым то, што пакрысе людзі дабіраюцца, і вось гэта якраз такі апошнія некалькі вялікіх акцый, вось якраз такі недзельных, менавіта адрозніваюцца тым, што няма вось проста самай вот агромнай асноўнай калоны, якая б, так бы мовіць, злучала адразу ўсіх, а людзі вось паступова даходзяць з розных раёнаў, паступова дабіраюцца. І пакуль па тым, што я бачу вось з гэтай кропкі, напрыклад, на вуліцы Машэрава туды ўжо паехалі бусы з АМАПам, з унутранымі войскамі, яны ўжо паехалі туды дзеля таго, каб мне так бачна трошкі, напэўна, яны там збіраюцца штось перакрываць, таму што, напэўна, хочуць яны адсекчы тую калону людзей, якая рухаецца вось з тых раёнаў і ідзе менавіта па Машэрава, дабіраецца сюды на стэлу. Але пакуль з таго боку нікога не ідзе, частка людзей вось ідзе менавіта звычайна стандартным маршрутам па праспекце Пераможцаў, а іншыя дабіраюцца ўжо з боку вуліцы Ціміразева. Вось. І таму тут пакуль вот все гэта так, ну, мы бачым то, што людзі пакуль не згуртаваліся. То бок, адпаведна, я б так сказаў, то, што яшчэ гадзінку нейкую гэтае все займе, і мы зможам вось гэты рух тут назіраць. Ну і пакуль мы бачым, што гэтак званых праваахоўнікаў тут няма. Вось яны, напэўна, прысутнічаюць толькі ў выглядзе ціхароў, ну і прысутнічаюць, канешне ж, салдаты, якія ачапілі сам музей Другой сусветнай вайны, і стаіць вось гэтая самая БРДМ-ка з музычнай установачкай і грае песенькі, як звычайна вось гэта все тут адбывалася, так гэта і працягваецца. Але грае яна не толькі песенькі, а што цікава, то што пачаўся ўвесь гэты сённяшні недзельны плейліст ад ваенных з зачытвання праз гэты мацюгальнік закона аб масавых мерапрыемствах. Вось гэта вельмі здзівіла і павесяліла. Таму што яшчэ калона людзей да стэлы не дабралася, а вось з БРДМ-кі ўжо пачаў даносіцца менавіта гэты закон аб масавых мерапрыемствах. Вось мне тут становіцца бачна то, што выбіраецца калона людзей з-за палацу спорту, то бок ужо такая даволі салідная, гэта, напэўна, падышлі іншыя раёны гораду. І вось таксама мы, вот зараз мне бачна, вот адсюль ужо шмат раённых сцягоў, дарэчы, я не магу вось здалёк разабраць, якія менавіта гэта раёны, але я бачу то, што гэта вось менавіта тыя раённыя сцягі там з пэўнымі элементамі раёнаў, якія маляваліся вось апошнія тыдні, і я думаю, то, што все мы з вами маглі гэта назіраць, то бок яны з'яўляліся там час ад часу і менскіх раёнаў, і не толькі з іншых гарадоў таксама, то бок вельмі цікавая з'ява, і насамрэч яшчэ адзін прыклад, вот такая унікальнасць беларускай сітуацыі. Насамрэч вельмі цікава, я, шчыра кажучы, не спадзяваўся, што вось гэты раённы рух, ён урэшце так будзе, ну, такім маштабным і будзе граць такую вялікую ролю. Прытым, ведаеце, што цікава? Што людзі гуртуюцца самі па гэтых раёнах вось менавіта натуральна. Я яшчэ, шчыра кажучы, не бачыў ніводнага сцяга, напрыклад, там Фрунзенскі раён, ці
Ленінскі раён, ці там Кастрычніцкі раён, ці цэнтральны. Гэтага не было, таму што вось яно паказвае проста, што гэта падзел ненатуральны, і таму людзі вось адпаведна да яго і ставяцца, то бок яны яго ніякім чынам не прымаюць. Затое шмат раёнаў менавіта вось так, як людзі гэта называюць, і так, як людзі да гэтага звыклі. Там і Шарыкі, і Лошыца, і Сухарова, і все, што заўгодна. І ведаеце, вельмі цікава і насамрэч вельмі крэатыўна гэта все выглядае. Дык вось што яшчэ з цікавага сённяшняга. Тое, што якраз такі адбываецца перадыслакацыя сілавікоў, і тое, што ў іх адбываецца пэўная стомленасць, якраз такі можа сведчыць яшчэ і аб тым, што вось той самай замежнай падтрымкі, пра якую часам кажуць, якую часам згадваюць, што, магчыма, маўляў, там нейкія і расійскія сілавікі могуць прысутнічаць, што яе, в прынцыпе-то і няма, таму што, калі б яна была, то я думаю, што пры такой, скажем так, пры цяперашніх вось гэтых здольнасцях і пры цяперашніх, в цяперашнюю інфармацыйную эпоху, я думаю, гэта ўжо б хуценька адкрылася. Але, што яшчэ цікава, вось калі мы ўжо загаварылі пра адкрылася ці не адкрылася, то я вот не магу не прыгадаць, вельмі вялікая была рэакцыя на тое відэа, якое з'явілася пару дзён таму ад чалавека, ад беларуса, які пры дапамозе штучнага інтэлекта нібыта дэананімізуе, раскрывае дадзеныя так званых сілавікоў, так званых праваахоўнікаў. І ведаеце, гэтае відэо, скажем так, узбудзіла шмат каго нават сярод гэтых саміх структур. Таму што па той інфармацыі, якая ў мяне ёсць, гэтым людзям ад такіх падзей, ад атрымання вось такой інфармацыі зусім весела не робіцца. І той адток людзей з гэтых структураў, які назіраецца цяпер, ён сапраўды даволі вялікі, таму што па розных ацэнках, але вось па той інфармацыі, якая была ў нас, ад пачатку пратэстаў, то бок вось за гэтыя 50 дзён, заявы на звальненне падала каля 6 тысячаў чалавек, што бок 6 тысячаў праваахоўнікаў. Гэта вельмі сур'ёзная лічба, і я думаю, што не можа яна не паўплываць агулам на працу гэтая сістэма. Канешне, тут можна доўга яшчэ абмяркоўваць тое, наколькі гэта лагічны крок, наколькі ён варты ці не варты. Але з другога боку, сам факт, ён паказвае якраз такі тое, што ва ўсіх частках сістэмы, нават тых, якія мусяць быць самымі лаяльнымі, нават у іх пэўнае браджэнне, пэўны разброд адбываецца. Ну і вось тым часам, калі мы пераносімся зноў сюды, зноў пераносімся пад стэлу і глядзім, што адбываецца тут, я вам скажу, што трошку людзей ужо падсабралася больш. Канешне, пакуль гэта і блізка не нагадвае той маштаб акцый, якія былі раней. Пакуль я не магу пра гэта казаць, на жаль, мне здаецца, што не бачым мы гэткага маштабу. Можа быць, рэальна трэба яшчэ пачакаць, можа быць, пэўны час зойме гэты збор, таму што людзі працягваюць падыходзіць, але пакуль я гэтай масавасці не бачу. Калі так на вока прыкінуць, 1040, можа быць, гэта максімум, нават не 40, я бы, можа быць, і не даў, 1020, напэўна, вось ёсць. Да, гэта калі так прыкінуць, гэта вось пакуль што тая колькасць людзей, якія тут сабраліся. Мне здаецца, яшчэ трэба будзе чакаць, яшчэ убачым мы пэўны падыход людзей, убачым мы, што, можа быць, гэтая колькасць павялічыцца. Тут проста ж яшчэ пытанне з надвор'ем, таму што тут яшчэ паўгадзіны таму збіралася на дождж, выглядала на тое, што будзе все-таки нейкая зліва, то бок нешта там будзе адбывацца, але пакуль крыху развіднела і крыху хмары сыходзяць у іншы бок, сыходзяць хмары на ўсход.
Вось. А тым часам вот якраз я назіраю то, што падыходзіць яшчэ вялікая калона людзей з боку Немігі. Яна падыходзіць ад гасцініцы Беларусь праз Свіслач, вось уздоўж Свіслачы. Думаю, што вот зараз гэтыя людзі далучацца, людзей пабольшае, ну, будзем з сітуацыяй сачыць. Так што вы, галоўнае, не пераключайцеся, галоўнае, глядзіце Белсат, глядзіце нашу трансляцыю. Я пакуль выключуся, перадам слова вось сваім калегам па студыі, яны вам таксама раскажуць шмат чаго цікавага. Гэта быў Зміцер Міцкевіч, паспрабую з вами яшчэ бліжэйшы час злучыцца, распавесці, што тут адбываецца, ну і, канешне ж, балконную аналітыку таксама правесці. Дзякуй вялікі, Зміцер, за гэтыя падрабязнасці. Зміцер Міцкевіч быў з месца падзею, як ён сам называе гэта, дыванная аналітыка, і разам з тым ён паведамляў пра вось гэтыя гукаўузмацняльнікі, так, з якіх... Бо ёсць дыванная, так, а ёсць балконная. Я выбачаюся, абсалютна верна, заўважна, слушна. Так вось з гэтых гукаўузмацняльнай апаратуры, там вот з гэтых дынамікаў даносяцца песні «Саня останется с нами», а разам з тым людзі прынеслі свае там барабанную установку, зладзілі такі адкрыты канцэрт. Мы гэта не чуем, аднак, напэўна, уяўляем, што дзесьці там у гушчы гэтых падзеяў гэта ўсё выглядае нашмат эпічней, цікавей. І ўжо зараз бачым, як вось сапраўды праспект Пераможцаў ўсё больш запаўняецца людзьмі, калонамі людзьмі, якія рухаюцца з розных бакоў абсалютна. Так, і гэта не гледзячы на затрыманні. Праваабарончы цэнтр «Вясна» ўжо пачаў падлік паймённа тых людзей, якія патрапілі ў аўтазакі і ў пастарункі міліцыі. Пакуль гэта 16 асобаў, чыі імёны і прозвішчы вядомыя. Сярод іх, вось прынамсі ў горадні, это галоўны рэдактар партала «Нью-Гродна» Бублікаў Ігар і журналіст Ремзікаў Ігар таксама з гэтага ж парталу. Журналісты, дарэчы, знялі жылетку з надпісам «Прэсы» пра тым, як яго затрымаць. Магчыма, гэта таксама пазней будзе падставай для таго, каб асудзіць яго за ўдзел у несанкцыянаваным масавым мерапрыемстве. Ну, а дагэтуль, Віталій, як ты ўжо адзначаў, так, журналістаў спынялі, спраўджвалі у іх пасведчання, пыталіся, колькі канкрэтна з рэдакцыі чалавек будзе працаваць на акцыях, хто, і прасілі трымацца далей ад калоны пратэстоўцаў, але не ведаю, прынамсі, калі ты працуеш журналістам, ты мусіш размаўляць з людзьмі, таму такая заўвага не зусім слушная, і гэта можна расцэньваць таксама як перашкоду ў прафесійнай дзейнасці журналістаў. Абсалютна. Дарэчы, все ж такі не без такіх добрых, адносна добрых навінаў. Хацелася паведаміць пра тое, што, да прыкладу, 4 фігурантаў справы Белтяжмаша выйшлі на волю пад вартай, што, праўда, застаецца кіраўнік кампаніі Ігар Анішченка. 16 верасня яны былі затрыманы па падазрэнні ва ўхіленні ад сплаты падатка. У будынку, які здае ў арэнду кампанія «Белтяжмаш», месціўся перадвыбарны штаб Віктара Бабарыкі і офіс каардынацыйнай рады. Усе бачылі, як гэтыя кадры, як сілавікі ўрываюцца, узламваюць гэты офіс. Дык вось яшчэ арэндадаўцаў таксама затрымалі па падазрэнні ва ўхіленні ад сплаты падаткаў. Што праўда, добрая навіна, што 4 з іх сёння ўжо выйшлі на волю. Ну і працягваюцца затрыманні, бо ў дзясятках беларускіх гарадоў гэтыя хвіліны праходзяць акцыі пратэсту, і якія былі абазначаныя як народная каранацыя Святланы Ціхановскай. Вось у горадні татальная зачыстка адбылася ля аўтавакзалу. Таксама выбачаюся, што сказала інаўгурацыя Святланы Ціхановскай. Канешне ж, каранацыя у нас была ў Аляксандра Лукашэнкі. Была яна такая патаемная, без анонсаў, з парушэннямі Канстытуцыі. Ну і таму вось людзі ўласна абурыліся і вырашылі зрабіць інаўгурацыю Святланы Ціхановскай. Вяртаючыся да горадні, так у розных кропках горада там зачыстка, вось на Альшанцы, медуніверсітэт, філармонія, крама Лімош, вуліца Пестрака, стадыён Нёман і таксама ў шэрагу іншых кропак. Там адбываецца ў гэтыя хвіліны татальная зачыстка. Як паведамляла таксама раней затрыманыя журналісты і галоўны рэдактар парталу «Нью-Гродна». Ну, а зараз, спадарства, прапануем вам паглядзець, як сёння
гэтак званыя праваахоўнікі, людзі у чорным, напэўна, як звыкла мы прывыклі іх назіраць, затрымлівалі людзей у Віцебску. Кароткае відэо вашай увазе. Зачем? На каком основании? Ради Бога, я пришел на это мероприятие. Зачем? У нас война, или что? Это вы не правы. А зачем вы меня хватаете? Я тут спокойно говорить. А почему вы меня хватаете? Почему вы меня хватаете? А что помощь? Я что вам? Не хочу я никуда идти. Я не хочу никуда идти. Не надо меня тащить. Оставайтесь. Не рвите мне одежду, она дорого стоит. Я говорю, не рвите мне одежду. Не рвите мне одежду. И он же не пьяный мультик, не? Не рвите мне одежду. Отказался, честно. Не хочу. На каком основании? Я спрашиваю, на каком основании опять? Для чего? Да не надо меня. Не рвите одежду, сказал. Ну, гаспадарства, вось мы паглядзелі, як адбывалася затрыманне літаральна на роўным месцы ў Віцебску, як гэта зрабілі там сілавікі. І таксама ў Магілёве некалькі дзясяткаў чалавек, калі яны выйшлі на марш, то за імі пагналіся амапаўцы. І у нас ёсць таксама відэа затрыманняў. Давайце зірнем. Схватили. Раз, женщину, два. Раз, два. Раз, два. И там хватает женщин. 3, 4, 5. Пошли, дойдем назад. Гаспадарства, вось гэтак адбываліся затрыманні ў Магілёве. Да таго ж ёсць новая інфармацыя, што на вуліцы Орджанікідзе у Магілёве сілавікі ўжылі святлошумавую гранату і некалькі дзясяткаў чалавек разбегліся. Но пакуль гэта інфармацыя пацвярджаецца, будзем вам аператыўна паказваць тое, што адбываецца ў Магілёве і іншых гарадах. Разам з тым бачым, што сілавікі не спыняюцца, іх немагчыма спыніць перад гэтымі затрыманнямі і хапае ў іх сілаў на гэтыя затрыманні. Так сёння вельмі так жорстка затрымлівалі людзей у горадні, пра што ўжо Юлія распавядала вам, а зараз маем таксама відэашэраг з гэтых затрыманняў. І падчас гэтых затрыманняў таксама мірныя дэманстранты аказвалі супраціў амапу. Глядзім ужо зараз. Посмотри, что делаешь.
Што гаспадарства з асаблівай нейкай жорсткасцю сёння ў горадні разганялі пратэстоўцаў сілавікі. Ну а мы вернемся ў сталіцу, ў Менск, там з намі на сувязі Любоў Лунёва. Любо, прывітанне яшчэ раз, распавядзі, якая сітуацыя вакол цябе, дзе ты адбываешся, дзе ты, у якім месцы знаходзішся? Я дошла крыху, каб было чутно, што я кажу, бо там зноў урубілі гэты гукаў узмацняльнік, зноў стаіць гэтая тэхніка, савецкая попсой, з гэтымі песнямі там «Саша останецца з намі», гэта такая сумна вядома яшчэ з той пазамінулай выбарчай кампаніі. Але людзей зноў, не ведаю, так брутальна затрымлівалі. А вот я гляжу зараз по Машерова, ідуць людзі, кажуць, хто з Пушкінскай, хто з Грушаўкі, хто з Каменнай Горкі. Ідуць, нягледзячы на тое, што і нават от гэтымі мінібусаў, якіх кідалі людзі, яны паціхеньку адтуль з'ехалі, яны, што называецца, вуцюжаць гэтую тэрыторыю, туды-сюды ездзяць, але надта не высоўваецца. Но мы бачылі у натоўпе вельмі шмат супрацоўнікаў міліцыі ў цывільным і бачылі амапаўцаў, якія таксама ідуць, але яны, відаць, думаюць, што іх ніхто не заўважае, але гэта людзі, якія ў бейсболках, аднолькавых гэтых павязках, гэтых масках, абсалютна бачныя, я вже не кажу пра выраз твару, іншае. Таму вельмі такая сітуацыя цяпер ўжо такая святочная, нягледзячы на то, што это такі ветер, такі дождж пачынаецца. Людзі ідуць радасныя, настроі цудоўныя ўсіх. Усе, хто прыйшоў, вельмі задаволеныя, што увогуле здолелі прайсці, бо Хапун, як заўсёды, гэта самая такая лакацыя, это плошча юбілейная, Неміга, гэта Кальварыйская, гэта там, дзе людзей збівалі, кідалі ў бусы, нягледзячы на ўзрост, на жанчына гэта сталага веку, мужчына. І вось цяпер людзі аб'ядноўваюцца, стаяць каля стэлы, вельмі шмат людзей, і стаяць, чакаюць, бо ўліваюцца такімі вось рэчкамі ў гэтае адзінае мора. Шмат вадамётаў, вадамёты проста вось на вуліцы Тіміразева я бачыла на свае ўласныя вочы, адзін, другі, за ім яшчэ, я не ведаю, колькі ў іх увогуле гэтых вадамётаў. Яны тут проста ездзяць пакуль, конечно, іх пакуль яшчэ не задзейнічалі, і мы будзем спадзявацца, што не задзейнічаюць, бо гэтая фарба, як высветлілася, як кажуць эколагі, вельмі і вельмі небяспечная для здароўя людзей, увогуле для навакольнага асяроддзя. Там яна нават радыеактыўная, як высветлілася. Вось гэта фарба, якую яны проста, як бы, як якіх там кур, яны ось так пазначаюць людзей. Гэта, канешне, абсалютна абуральная сітуацыя, но што можна зрабіць? Ніхто пакуль не ведае, як увогуле на гэта рэагаваць. Дарэчы, падыходзілі людзі, якія распавядалі, што былі сведкамі проста забойстваў падчас гэтай інаўгурацыі, якая мела месца, вось гэтай брутальнай разгоны, аказваецца, людзей пільнавалі і проста забівалі, здзекваліся каля універмага Беларусі, у гэтых вось парках, так што гэта, проста я думаю, што будзе працяг таго, што адбылося тады. Пакуль што людзі стаяць, чакаюць тых, якія уліваюцца такімі вось атрадамі. Атрады, каб было зразумела, гэта каля там 300 чалавек, 200 чалавек ідуць са сцягамі, са сваімі плакатамі, іх чакаюць, стаяць каля на перакрыжаванні. Даішнікі так перакрылі рух, таму усе стаяць на гэтым перакрыжаванні, праспект Пераможцаў і праспект Машерова. Любоў, а ты казала, што людзі стаяць з плакатамі, чакаюць астатніх. А што сёння напісана на гэтых плакатах, з якімі пасыламі прыйшлі людзі? У нас же кожная акція, яна кожны раз розныя плакаты. Мы бачылі, па-першае, сёння 50-й дзень пратэстаў. Все ж таки там, некаторыя пішуць, там, яны, конечно, збольшага ўсе плакаты на расійскай мове, там, сёння нам палціннік, там, некія іншыя пішуць пра тое, што
наприклад, люди йдуть з Кам'яної горки. І от є такі плакати веселі. Білоруси котики, а котики вельми люблять ловити пацюков. Ну і це вже такі там на стягу, пацюк, ну, ми на некого він нам нагадує. Так, беларускія пратэсты заўжды вельмі адзначаліся крэатыўнымі плакатамі, а ці ёсць штосьці ў падтрыманні Святланы Ціхановскай? Уласна, сённяшняя нядзельная акцыя, сённяшні нядзельны марш быў прысвечаны ейнай інаўгурацыі. Ну, я думаю, что вот теперь лупил такие дождь моцные с ветром. Я думаю, что пока что мы эти плакаты, ну, пока не бачили, что менавіта про Святлану, хотя тут были ее портреты у некоторых. Я думаю, что это все чакае, коли колонна почне свой рух, бо люди как бы вот хавают от дождю, хавают их это там под некие куртки, бо все ж таки это ватман, и как бы, ну, захавать эти транспаранты, эти плакаты, ну, чакают просто стоять под парасонами, кто под капюшоном. Ну, чакают, как пройшов гэты ливень, чакают людей. Я думаю, что мы распавядзем позднее про змест плакатов, пакуль что все пахавали, пакуль что такі моцны дождь. Ну, вот, например, выданне «Наша Ніва» паведамляе, што адметнасці сённяшняй акцыі ў параўнанні з папярэднімі нядзельнымі ў тым, што шмат людзей з кардоннымі коронамі, як з Бургер Кінга. Это калі ў сераду таксама людзі выходзілі пасля гэтак званай інаўгурацыі Лукашэнкі вось у гэты самы раён. Ці заўважала любоў у тым ліку гэтыя кароны на галавах людзей? Ёсць дзяўчыны, якія ідуць такія чырвоныя кароны, нават є прынцэса, каралёўна напісана. То бок людзі з гумарам да гэтага ставяцца. Шмат, дарэчы, людзей у коронах, у асноўным гэта дзяўчаты маладыя, але бачыла пару мужчын, якія таксама ў такіх коронах. Ну, у них такие велизарные, такие король Лир, можно сказать, такая величезная такая корона, ну, такая сатиричная. Так что я думаю, что шмат яшчэ будзе. Я думаю, что сюрприз будзе пазней. Мы яшчэ убачым, что там хто падрыхтаваў менавіта з нагоды інаўгурацыі. Пакуль што яшчэ толькі чакаюць, калі все збяруцца. Так, акурат у гэтыя хвіліны мы бачылі, як людзі па праспекту Незалежнасці рушылі невялічкай групай, такой, напэўна, таксама да стэлы, і вось таксама з нейкага мікрараёна, які, на жаль, я не магу вось так пазнаць, людзі збіраюцца. Ну, а да рэчы, вот, наколькі я разумею, Любоў, зараз все стаяць каля стэлы, далейшага плану у пратэстоўцаў няма, ці ён агучваўся, можа быць, ці штосьці ўжо пра гэта вядома? Ну, люди стояли на месте, раились, и там же люди приходят из разных микрорайонов и ну, распавядают, что там, где и як. Ну, например, коли ну, магчыма, як вариант, магчыма пойдуць по улице Заславской, покуль еще не вырашана, бо аўтазакі ўжо людзі ведаюць іх лакацыю, частка стаіць у двары гателя «Юбілейны», таксама гатель «Планета», гэта ж зусім блізка дэманстрантаў. Людзі будуць думаць, куды ўвогуле можна прайсці, і самае галоўнае, цяпер уже такая сітуацыя, што людзі думаюць, як потым яшчэ да хаты дабірацца, бо ўсе ведаюць, як яны нападаюць, а дарэчы, ўсе, як адзін, сёння нам казалі, што самое ўвогуле такое непрыемнае, это тое, што сілавікі нападаюць менавіта тады, калі людзей вельмі мала, там 10-20 чалавек ідуць там у свае двары. І таму людзі яшчэ цяпер ужо таксама робяць нейкія урокі з таго, што было. І вырашаюць, як больш так кампактна можна было сыходзіць. Бо рух даішнікі перакрываюць, і гэта, конечно, самае простое выклікаць таксовку, але ніяка таксовка не доедзе на место проведения. Тому вот тут и есть такая проблема. Я думаю, что мы же ведаем, что нема ніяких организаторов, тому люди просто на месте, ну, просто, як кажуть, включають логику і спрабують домовитися там на фонд маршрутов. Ну, поглядим, это буквально, вот, може, литерально некоторые вот этой хвилины и почнется. Ну, може, яких хвилин 10 и уже почнут рухаться, бо просто стоять небезпечно. Час тоді на боку силовиков, яны могут
сабраць як мага больше сіл. Любоў, а вось праз гэтыя дынамікі, праз якія, як ты ўжо казала на пачатку, гралі нейкія савецкія песні, не толькі савецкія, там «Саня застанецца з намі», падаецца, таксама гучала. А ці толькі песні або гучалі нейкія прызывы, лозунгі разысціся да людзей, заклікі? Ну, яны час ад часу, яны мінулы раз таксама так рабілі. Яны час ад часу выключаюцца і кажуць, што граждане, предупреждаем. Ну і адразу пачынаюць усе свісцець, там рогат раздаецца, бо усе ж просто так выглядае, калі столькі людзей сабралася. І самае цікавае, што просто не зразумелі крок уладаў. Яны круцяць Анжеліку Агурбаш, якая, дарэчы, асудзіла Лукашенко, асудзіла деньги силовиков, і нават была ў пікеце, стаяла каля беларускай амбасады ў Москве, што вельмі дзіўна, ці то яны не ведаюць, ці то яны інтэрнэт не глядзяць, ці то прэсу не чытаюць. Але гэта вельмі дзіўна, што яны уключаюць яе песні. Ну, такая вось, это таксама выклікае адразу, людзі пачынаюць пляскаць у далоні, мол, вельмі добра. Некаторыя крычаць, а можна яшчэ крыху гучней крычыць, там не проста так здзекуюцца з гэтай машыны военно-полевой, так бы мовіць. Дзякуй вялікі за гэтыя падрабязнасці. Любоў Лунёва была з намі на сувязі з Менску. Калі ласка, заставайся на сувязі. Будзем сачыць за тым, як праходзіць сёння народная інаўгурацыя Святланы Тихановскай у столице. Тем часом у нас есть поведомление из Исландии. Огромное вам спасибо. Смотрю вас с Исландии. Поддерживаю граждан Беларуси в их борьбе за свободу. Белсату респект. Живе Беларусь. Слава героям. Дякую вам так само. Я так само хотел бы подкрэсліць, что у Исландии был два разы. Вельмі цікава было пачуць, якая реакция з боку Ісландыі на тыя падзеі, якія адбываюцца у Беларусі, бо ісландцы таксама дабіваліся калісьці незалежнасці, што праўда гэта было ў далёкім 44-м годзе, і гэта было іншая гісторыя у кожнай краіне, у кожнай, нават у такой маленькай, як Ісландыя, свой шлях да перамогі, як і у беларусаў, таму часам параўноўваць з падзеямі ва ўкраіне недарэчна, я лічу. Так, ну а мы працягваем сачыць за пратэстамі па ўсёй Беларусі. На месцах працуюць нашы карэспандэнты. Вось толькі што спалучаліся з Любоўю Лунёвай, якая працавала ў самым эпіцэнтры на праспекце Пераможца. Спадзяюся, што ўсё будзе добра, і не затрымаюць, бо ў горадні, паводле паведамленняў, затрыманыя журналісты Вольга Камягіна і фотакарэспандэнт Кацярына Гардзеева. Сёння горадня ўвогуле адзначылася нейкімі такімі брутальнымі затрыманнямі, нават супрацьстаяннем паміж пратэстоўцамі і сілавікамі. Там ужывалі і дубінкі, і нават святло-шумавую гранату. Ну, а тым часам у нас у Віцебску мы бачылі спадарства з вами затрыманні, бачылі, наколькі гэта было жорстка ў Магілёве. Усё ж такі застаемся ў Віцебску. Віталь Скрыль з намі на сувязі. Віталь, калі ласка, табе слова, як адбываецца акцыя, што назіраеш, і ці былі ўжо такія масавыя затрыманні ў вашым горадзе? Вітаю спадарства. Ну, по-ранейшаму праблема тая, што Віцебск не можа сабрацца. Адразу вырашылі збірацца на плошчы Перамогі, але там ачэпленая плошча, дзе праходзяць абласныя дажынкі. І хто там спрабаваў сабрацца, асобных людзей даставалі з натоўпу і забіралі. Цяпер народ спрабуе сабрацца на Марка-Сіці, гэта цэнтр горада, плошча Свабоды, але і тут ужо ёсць асобныя затрыманні, ходзяць ціхары, выдаюць інфармацыю па рацыях, хто дзе стаіць, і пад'язджалась недавно нават один бусик, забирали машину ровненько на переходе. То бок машина милиции с крайне левой полосы, с крайне правой переезжала, худенько брали на дороге делшину и звозили в Урал. Но пока что никто не может собраться, вот в чем проблема. Милиции много, люди хаотично стоять в разных местах группами. Ці ўдалося з людзьмі пагаварыць, ці страх усё ж такі пераадольвае сёння шмат каго, і таму немагчыма гэта сабрацца? Ці гэта вось такая тактыка ў сілавікоў разбіць, як это было падчас іншых акцыяў людзей на групы, каб яны не маглі разам сабрацца ў одну вялікую калону? Я думаю, тут про страх уже не казать, тут расформовалася некая такая группа людей, які не боятся нічого, они регулярно ходят. Просто на фоне дожинок, сапраўды город и так перенасыщен милицией, галоўныя площади отчеплены, и тут збираться складана, и не хапая просто, ну, человеческой такой нормальной тактики, как вот продумать все и правильно загрупповаться. Дзякуй вялікі. Будзем сачыць за падзеямі ў Віцебску. Віталь Скрыль быў з намі на тэлефоннай сувязі. Ну а мы, спадарства, працягваем наш эфір. Нам таксама вось дасылаюць словы падтрымання ў наш вайбер
чат, на наш телефонны нумар таксама паступаюць паведамленні. Я заклікаю дасылаць смс-кі, устрымлівацца ад рознага кшталту закідаў адзін да аднаго. Пажадана, канешне, калі б ваши смс-паведамленні былі інфарматыўнымі, каб мы маглі тое, чаго не бачым у інтэрнэце, чаго нам не падказваюць нашыя калегі на месцах, вы, магчыма, заўважылі і маглі б нам аператыўна перадаць гэту інфармацыю, каб гэтая інфармацыя дайшла да як большага кола нашых гледачоў. Тым часам 15 тысяч наших гледачоў зараз праглядаюць нашу трансляцыю на YouTube-канале, заклікаюць таксама яе распаўсюджваць у сацыяльных сетках, ставіць лайки, пальцы дагары, каб гэтае відэо магло трапіць у тренды Ютуба і як мага большая колькасць людзей магло яго прагледзець. І дзякуй вам, што застаецеся з намі. Абсалютна. Ну, а ў гэтыя хвіліны бесперапыннае затрыманне адбываецца па ўсёй Беларусі. Праваабарончы цэнтр «Вясна» перыядычна аднаўляе інфармацыю, калі атрымлівае паведамленне з ідэнтыфікацыяй людзей, то бок з прозвішчам і імем чалавека, які быў затрыманы. У спісе ўжо 30 чалавек. Ну, я думаю, што гэтая лічба пры канцы дня будзе павелічана ў некалькі разоў, напэўна, бо відавочна, бо толькі ўчора на жаночым марше затрымалі больш за 120 чалавек паводле праваабарончага цэнтра «Вясна» і больш за 145 паводле афіцыйных звестак Міністэрства ўнутраных справаў. Ужо зараз з намі на сувязі Зміцер Міцкевіч, які мае што распавесці спадарству апошнюю інфармацыю з Менску. Калі ласка, Зміцер, табе слова. Паважанае гаспадарство, яшчэ раз добрый день. Меня все так же звать Зміцер Міцкевіч. Вы все так же глядите трансляцию Белсата 50-й день протестов. И мы все так же находимся каля стелы и все так же показываем вам, что тут отбывается. Дык вось отбывается тут теперь, паважанае гаспадарство, наступное. Колонна людей, скажем так, насуперак чаканаму плану, ну і відавочна таму, чаго чакалі б і сілавікі, і агулам улады, людзі просто рушылі не па праспекце Пераможцаў, а менавіта па праспекце Машэрава. І якраз такі гэты праспект выведзе іх, калі яны цалкам яго прайдуць, выведзе на праспект Незалежнасці. Зараз вось калона толькі-толькі зрушыла. Ну, скажу я вам так, зараз вы вось бачыце гэтыя кадры, і на маё меркаванне, ну, 1050 тут ёсць дакладна. То бок, канешне, гэта не вось той 100-тысячны маштаб, які быў раней, але агулам мы бачым, што людзі все-таки падсабраліся, бачна, канцэнтрацыя іх вялікая, то бок, ну, 1050 ёсць дакладна. Можа быць, іх стане яшчэ і больш, таму што зараз мы бачым, людзі падцягваюцца, падыходзяць з боку Ціміразева, і вось тая калона, якая ішла па праспекце Машэрава сюды да стэлы, цяпер папросту стала, і людзі вось будуць далучацца да гэтай агульнай калоны, якая рушыць якраз такі па Машэрава, фактычна насустрач той невялічкай калоне людзей, якая рухалася сюды. Вось вам, напэўна, таксама гэта зараз бачна, вось то, што гэтыя людзі стаяць, там яны проста чакаюць, ну, падыходу цяпер гэтай асноўнай калоны, уз'яднаюцца вось яны, і, напэўна, гэта вот, ну, мы можам ужо ўрэшце сказаць, што вось сапраўды марш стартаваў. То бок стэла цяпер стала такой стартавай кропкай, не кропкай канцавой, а кропкай старта. Гэта, насамрэч, я вам скажу так, з тактычнага пункту гледжання гэта відавочна паламае все планы гэтак званым праваахоўнікам, таму што цяпер ім вельмі тэрмінова, вельмі аператыўна трэба будзе нейкім чынам аб'язджаць цэлы гэты агромны квартал,
а гэта не так і зручна, то бок не так і хутка трэба будзе ім перадыслакавацца, калі яны захочуць перакрыць гэты рух. І ў мяне такое меркаванне не атрымаецца ў іх перакрыць рух. Вось каля банка развіцця людзі там ужо на праспект Машэрава выйдуць. Ну а вось там, канешне, ўжо сітуацыя так сабе бяспечная, таму што там не настолькі шырокая гэтая вуліца, калі зараз там яе перакрыць, то гэта нармальна рух в горадзе паралізуе. Таму што зараз, калі па праспекце Машэрава ўвесь гэты натоўп пойдзе, то я не думаю, канешне, тое, што ўлады дадуць магчымасць людзям выйсці на праспект Незалежнасці, таму што нейкую, я не ведаю, ці то сакральную, нейкае сакральнае значэнне яны надаюць гэтаму праспекту, што не пускаюць туды людзей, зараз стараюцца выціснуць адтуль любы натоўп. Ну, але з другога боку, то бок калі ісці зараз по праспекце Машэрава вось да праспекта Незалежнасці, там, канешне, пэўны час, ну вось там і трамвайныя шляхі, то бок гэта і трамвайны рух пэўным чынам паралізуе. Таму я думаю, што гэта вось цалкам ламае все планы ўладаў на сённяшні дзень. Я б яшчэ, ведаеце, пра што сказаў. Вось бачу таксама тут групу медыкаў, і, ведаеце, вельмі вот хочацца гэтым людзям асобна падзякаваць, таму што в свае выходныя дні гэтыя людзі, скажем так, прысвячаюць іх зноў жа сваёй працы на карысць грамадству. Вось менавіта гэтая катэгорыя насельніцтва, якая цяпер выказвае вялікую салідарнасць з людзьмі, вось гэта вельмі прыемна, і сапраўды, мне здаецца, ну, раз уж у нас балконная аналітыка, да, то не магу не прааналізаваць вось гэты момант, і мне здаецца, вось менавіта COVID-19, гэтая пандэмія, яна вельмі моцна пераламіла якраз такі свядомасць нашых дактароў, і мне здаецца, яна просто лішні раз таксама показала нашим людзям, хто сапраўды змагаецца за іх, і вось показала сілу нашай грамадзянскай супольнасці, і вось самі дактары ўбачылі з сабой вялікую салідарнасць, што якраз такі дзяржавай яны былі кінутыя, але в той же самы момант вось звычайныя людзі, то бок грамадзянская супольнасць, вось самае, што ні на ёсць простыя беларусы, аказвалі ім сапраўдную падтрымку. Дык вось гэта, ведаеце, вельмі важная рэч. І таму, мне здаецца, гэта вот яшчэ раз просто прадэманстравала, наколькі беларусы арганізаваныя, і гэта было, так бы мовіць, такім прадвеснікам вось цяперашняга такога всплеску самаарганізацыі, вось гэтага всего, што мы бачым цяпер. І вось гэтыя формы гэтай самаарганізацыі сапраўды ўражваюць, таму што колькасць валанцёраў, якая працуе падчас кожнай гэтай акцыі, яна, ну, просто прыемна здзіўляе, таму што калі ты праходзіш, ну, вот таксама я сёння, у мяне была магчымасць просто паглядзець, дзе што адбываецца, дык вось людзі і раздаюць ваду, і нехта нават нейкую ежу прыносіць, там і сладасці нейкія, ну, вось гэта просто паражае, таму што кожны думае пра кожнага. Ну і, канешне, за бесплатны інтэрнэт, за Wi-Fi всім таксама вялікі дзякуй, гэта таксама вось прыемна ўражвае тое, што людзі гатовыя дапамагаць нават такім чынам і дапамагаць журналістам таксама рабіць нашу працу, за што ім асобна вялікі дзякуй. Вось хочацца ў прямым эфіры так і падзякаваць. Глядзіце, зараз вось гэтая калона ўжо расцягнулася, фактычна дайшоўшы да банку развіцця, і хвост калоны пакуль яшчэ нават не сфармаваўся, таму што падыходзяць людзі, і вось, ведаеце, апошнія хвілін так 10 яны падыходзяць просто вельмі актыўна, то бок яны вось, я не ведаю, неяк раптоўна з'явіліся, менавіта ідуць па Ціміразеву, то бок, можа быць, людзі нейкім чынам, скажем так, скаардынаваліся, і ўжо каб утварыць адзіную калону, і я вам скажу так, што вот калі цяпер тут палічыць, то можа быць гэтая калона людзей калі не падвоілася, то бок вот можа быць гэтыя 100 000 яны і набяруцца, калі мы ўбачым рэальна вот хвост калоны, я вам змагу тады дакладна сказаць, але пакуль што я нават не бачу, што гэты хвост сфармаваўся, таму што людзі падыходзяць, яны падыходзяць як з боку праспекта Пераможцаў, там вось ідуць яшчэ людзі здоўж Свіслачы, і з боку
юбілейнай. Ну і з другога боку, вось з боку Ціміразева таксама вот людзі спускаюцца сюды. Ведаеце, вельмі уражвае, то бок скажу, што неяк раптоўна гэта все адбылося. Ну і гэтак званых праваахоўнікаў таксама няма. Пакуль што не пад'язджаюць сюды яны, і мне, канешне, будзе складана адсюль убачыць, што там будзе адбывацца в галаве калоны, дакуль яна дабярэцца, але мы будем старацца нейкім чынам аналізаваць сітуацыю, расказваць аб тым, што адбываецца, але пакуль вось, ну, пабачыў я, трамваі там яшчэ праязджаюць, то бок да трамвайных шляхоў галава калоны яшчэ не дайшла. Я думаю, што вот менавіта ў гэтыя самыя хвіліны будзе адбывацца такая гістарычная перадыслакацыя сілавікоў в іншую лакацыю для таго, каб перакрыць ход калоне. Ведаеце, з аднаго боку гэта, канешне, добра паламаць такім чынам першапачатковы план уладаў, але з другога боку я вам скажу, што все-таки там на праспекце Машэрава, вось калі ісці ўздоўж менавіта ўжо вось гэтых там всіх выхадзіць недалёка да Казлова, да скрыжавання з праспектам Незалежнасці, то там все-таки затрымліваць людзей для іх будзе значна больш зручна, таму што там фактычна такая лавушка атрымліваецца і даволі вузкая вуліца. Так што, ведаеце, калі гэтак званыя праваахоўнікі пачнуць затрыманні, то там, канешне, уцякаць будзе вельмі складана людзям, ну, на маё меркаванне. Вось, я б яшчэ хацеў вот што дадаць, што нават вот з такой перадыслакацыі, вось з таго, што мы ўбачылі ў сераду, дзеянні сілавікоў, яны часам такія даволі хаатычныя, даволі спантанныя, таму што відавочна то, што ёсць у іх нейкая задача, але бачна, што не карэктуюць яны яе, скажем так, падчас дзеянняў менавіта падчас вось калі нешта хутка змяняецца, не атрымліваецца ў іх вельмі хутка да гэтага прыстасоўвацца. Вось трошки тут загаворваюся я. Але глядзіце, сам факт таго, што столькі людзей сабралася, ён все-таки паказвае настрой такі, скажем так, настрой добры. Ну і агулам з таго, што мне давялося пачуць ад людзей, вось захоўваецца гэты пазітыўны настрой, і некаторыя людзі, яны самі нават, ведаеце, не ведаюць, якім чынам можна гэтую перамогу здабыць, якім чынам змены ў краіне могуць адбыцца, але яны ўсё ж кажуць, што пераможам, што змены адбудуцца, і ўжо бачна, што ўлады як бы самі таксама баяцца. Ну, вось ёсць у мяне яшчэ час з вамі паразмаўляць, яшчэ правесці невялічкую, зноў жа працягнуць рубрыку балконнай аналітыкі, і я вам скажу такую рэч з таго, што у мяне атрымалася пачуць са сваіх крыніцаў. Дык вось магу я вам сказаць, што вось пакуль такой еўрапейскай падтрымкі, якая ёсць цяпер, яшчэ раней не было. І вось з кулуарных такіх крыніцаў, вось з кулуарных размоваў даведаўся я, што зараз Европа думае над тым, якім чынам Беларусі дапамагчы, якім чынам падтрымаць беларускую грамадскую супольнасць, і актыўна збіраюцца прапановы па тым, як, скажем так, якую дапамогу можна аказаць. Таму, ведаеце, гэта вельмі радуе. Ну і сам факт, што давялося ад некалькіх такіх даволі высокага рангу еўрапейскіх чыноўнікаў пачуць мне, што збіраюцца яны падтрымліваць Беларусь і надалей, не збіраюцца здаваць назад, і ўрэшце ёсць разуменне таго, што размаўляць у Беларусі трэба толькі з грамадзянскай супольнасцю. Таму што мы з вамі колькі разоў бачылі, што спачатку Еўропа выказвае занепакоенасць, маўляў, нешта будзе зроблена, маўляў, будуць прыняты жорсткія захады, а па выніку праходзіць пэўны час, і все роўна перамовы вядуцца з адным усім вядомым чалавекам. Дык вось цяпер кажуць, што такая ўжо рэч не пройдзе, як сказаў бы містер Прокоп'ев, не пролезе, і таму будуць весці дыялог з грамадзянскай супольнасцю. І вось гэтае прызнанне каардынацыйнай рады, дарэчы, суб'ектам палітыкі і суб'ектам, скажем так,
міжнародных адносінаў яно ўжо дае вельмі добры знак, яно в прынцыпе паказвае будучы вектар еўрапейскай палітыкі і в прынцыпе напэўна паказвае тое, як можа гэтая палітыка рухацца і якім чынам яна будзе весціся. Тым больш, што днямі ў Вільні мусіць быць містер Макрон. Дык вось містер Макрон, прэзідэнт Францыі, зноў жа з кулуарных крыніцаў пакуль вядома, што ёсць у яго ў праграме сустрэча са Святланай Ціхановскай. Я зноў жа не магу быць на 100% упэўненым, што гэтая сустрэча адбудзецца. Як той казаў, за што набыў, за тое і прадаю, але скажу вам, што безумоўна гэта было б цікава, ну і в прынцыпе гэта таксама лішні раз падкрэсліла б намеры еўрапейскага звязу, ну тым больш, што все-таки такая краіна як Францыя, калі яна выказвае занепакоенасць, то гэта ўжо добры знак. Ну і вось ведаеце, яшчэ адзін фактар вот вельмі цікавы вось пра стаўленне Европы да таго, што адбываецца, пра стаўленне еўрапейскага звязу, гэта іх рэальная зацікаўленасць Беларусю. Таму што калі раней Беларусь у іх на парадку дня не была і блізка, нават калі тут адбываліся нейкія рэчы, то цяпер мы бачым гэтую прысутнасць. Ну вот я вам шчыра скажу, таму што, напрыклад, толькі са мной звязваюцца практычна штодзённа журналісты шматлікіх еўрапейскіх выданняў, і не толькі еўрапейскіх, нават там канадскіх і амерыканскіх, і іх рэальна цікавіць тое, што в Беларусі адбываецца. Канешне, разуменне працэсу, я вам скажу так, разуменне тых працэсаў, разуменне той сітуацыі, якая в Беларусі складваецца, у іх пакуль на даволі нізкім узроўні, але сам факт, што яны хочуць гэты ўзровень ведаў падвышаць, і тое, што яны хочуць даведвацца і расказваць аб тым, што адбываецца в Беларусі, ужо шмат пра што гавораць. Таму што там все-таки медыа гэта рэальная люстра таго, што адбываецца ў краіне і тых працэсаў, якія адбываюцца ў палітыцы. То бок, калі там гэтыя медыі пра нешта кажуць, значыцца, гэта рэальна важна. І таму, мне здаецца, вось гэты паказнік, ён проста лішні раз дэманструе, што зараз у Беларусі ёсць шанс, рэальны шанс на змены, і тое, што еўрапейская падтрымка, яна все-таки не застанецца толькі на паперы, а будзе вот сапраўднай, і яе можна будзе памацаць ручкамі. Я думаю, то, што вось вчора, ну, можа быць, мае калегі ўжо вам распавялі, напэўна, ў студыі пра той канцэрт, які учора ў Варшаве адбыўся. Вось вам таксама яшчэ адзін вельмі добры прыклад таго, што Беларусь Европу цікавіць, ну і цікавіць не толькі нашых бліжэйшых суседзяў, іх, канешне, ў першую чаргу, але цікавіць і краіны далейшага замежжа, і там таксама наша краіна на парадку дня прысутнічае, і тыя падзеі, якія прысутнічаюць, вельмі важныя. І вось таксама яшчэ вельмі важны фактар, што в першую чаргу звязваюцца і замежныя медыа, і замежныя палітыкі менавіта з грамадзянскай супольнасцю, і з прадстаўнікамі каардынацыйнай рады, і з журналістамі, з грамадскімі актывістамі, з удзельнікамі пратэстаў. Вось што іх цікавіць, вось гэта тыя актары, у якіх яны бачаць рэальную перспектыву і бачаць рэальную магчымасць дыялогу, прытым не проста дыялогу, а дыялогу канструктыўнага. Вось такі невялічкі экскурс в аналітыку я вам правёў, вось такая балконная аналітыка з вами была. Зараз, дарэчы, назіраем мы то, што хвост калонны ўжо нарэшце практычна сфармаваўся, прабачце, загаворваюся трошку. Дык вось, ну, насамрэч, да, можа быць, вось гэтыя 100 000, напэўна, яны тут і ёсць. Таму што бачым, што ўжо прайшла калона, там трамвайныя шляхі, пайшла яна далей. Я думаю, то, што хутка з'явіцца інфармацыя, дзе там ужо і ці збіраюцца гэтак званыя праваахоўнікі перакрываць рух, дзе яны будуць разгорнутыя, куды яны перадыслакуюцца, але зноў жа, калі вярнуцца да пачатку самага нашага ўключэння, я вам скажу то, што перадыслакацыя для іх будзе не надта проста, і зноў жа па той жа самай прычыне, чаму і для людзей там таксама не вельмі зручна хадзіць, бо вуліца не такая шырокая, і в прынцыпе, ну, заблакаваць яе з аднаго боку проста, з другога боку рухацца там і разварочвацца таксама не вельмі зручна для любога фармавання.
Вось, ну і самае, канешне, асноўнае, то, што людзям далі зараз вось прайсці гэты мост, яны ідуць па мосце праз Свіслач, і я думаю, што там вот, ну, гэта вельмі важны момант, і вельмі важна, канешне, каб там все было вельмі спакойна і акуратна, таму што калі пачаць скажем так, нейкія дзеянні сілавікі пачалі проста цяпер, то я думаю, з-за вузкасці гэтай вуліцы гэта магло б прывесці да не вельмі добрых наступстваў для ўсіх бакоў, таму што, як я ўжо казаў, перад гэтым уцякаць в прынцыпе не асоба ёсць куды, і агулам там ну, не асабліва ты і развернешся. Так што выглядае пакуль сітуацыя менавіта такім чынам. Зараз вот яшчэ дафармоўваецца гэты хвост калоны, і ведаеце, тут вось дагэтуль падыходзяць яшчэ нейкія людзі з праспекту Пераможцаў. То бок гэта значыцца то, што некаторыя раёны Менску вось толькі сюды дабраліся, толькі сюды дагулялі. Людзі такімі групкамі ідуць, вось падыходзяць патрошку, ну і сапраўды, бачыце, па кропельцы сабралася проста цэлае мора беларусаў. Мора бел-чырвона-белае. Вельмі прыгожа выглядае, ну вы і самі, пэўна, бачыце на карцінцы, зараз наш цудоўны аператар вам гэта паказвае. Так што вы глядзіце, галоўнае далей, вы не пераключайцеся, я пастараюся... Ага, то бок кажуць, што магу я яшчэ з вами тут трошечку павісець на провадзе, мне тут рэжысёр падказвае, так што я з вами пакуль яшчэ не развітваюся, яшчэ вам раскажу, значыць, якіх-небудзь пару цікавых рэчаў з балконнай аналітыкі, як ж без яе. Вось, і пакуль мы бачым, да, вот гэтай хвост калонны пакуль яшчэ толькі падбіраецца, ну, насамрэч, все-таки сабралася чаканая колькасць людзей, то бок, хаця на пачатку падавалася, што вось, маўляў, зараз ужо ўсё, ну, будзе не вельмі шмат народу, але бачыце, патрошку людзі збіраюцца, людзі падыходзяць, і пакуль тут таксама не бачна ніякай актыўнасці сілавікоў, ніякіх там кропкавых затрыманняў не бачна. Але у мяне вось складваецца ўражанне, што зараз калона пачала рухацца все больш павольна, то бок гэта можа казаць пра дзве рэчы, альбо іх там заблакавалі, альбо, ну там жа мост яшчэ, то бок мост, ведаеце, не вельмі хутка будзе пераходзіцца, бо ён істотна звужае, скажем так, магчымасць руху, таму што там, вот, ну да, там такое месца не самае шырокае. Ну і в прынцыпе, я думаю, вот зараз, калі гэтая калона будзе ісці да праспекта Незалежнасці, то убачым мы там відавочна нейкае, напэўна, нейкае блакаванне і нейкія спробы сілавікоў гэты пратэст на праспект Незалежнасці, як я ўжо казаў, не пусціць. Таму, вось моя інструкцыя такая, галоўнае, глядзіце далей нашу трансляцыю, вы не пераключайцеся, вось зараз мы перайдзем на студыю, мае калегі вам раскажуць яшчэ шмат цікавых рэчаў, напэўна, пакажуць вельмі цікавыя відэа з нейкіх іншых кропак, з іншых лакацый, мы, канешне, будзем, можа быць, заставацца тут, можа быць, яшчэ штось паспрабуем вам паказаць, але в любым выпадку я яшчэ пастараюся з вами на сувязь выйсці. Так што гэта быў Зміцер Міцкевіч, вы глядзіце далей і вось не пераключайцеся, я думаю, шмат цікавага яшчэ сёння адбудзецца. Добрый вечер, шановное гаспадарства. Студыя Белсат працягвае сваю працу. Мы змянілі калегу, гэта Ярослав Сцешык. І Аліна Коўшык. Добрый дзень. Рады быць з вами ў сённяшні нядзельны марш 97%, як яго назвалі арганізатары. Нагадаем, што сёння 50-й дзень пратэстаў у Беларусі. Дзень 50-й, калі людзі не згодныя з тым, як былі праведзены выбары, выходзяць на вуліцы розных гарадоў. У прыватнасці, вось то, што вы зараз бачыце, гэта жывыя кадры са сталіцы. Так, гэта праспект Машэрава, непадалёку ад скрыжавання з праспектам Пераможцаў, непадалёку ад стэлы. Ужо традыцыйным стала гэтае месца збору людзей. Нягледзячы на ўсе спробы людзей у масках, людзей з пагонамі перакрыць падыходы, тым не менш, дзесяткі тысячаў, прынамсі, людзей выходзяць на вуліцы сваіх гарадоў у Менску, тысячы людзей выходзяць на вуліцы іншых гарадоў.
Ну, але, як мы ведаем, на жаль, адбываюцца і затрыманні, спрабуюць сілавікі перашкодзіць мірным пратэстам, перашкодзіць выхаду людзей на вуліцы. Напрыклад, мы ведаем, што у Берасці, у цэнтры горада пачаўся так званы хапун, то бок масавыя затрыманні людзей, усіх без разбору, усіх, хто знаходзіўся на мірным пратэсце. Так што мы зараз бачым таксама ўжо традыцыйныя для ўсіх гэтых мірных пратэстаў чырвона-белыя сцягі. Зараз прыкладна мы можам ацаніць на некалькі дзесяткаў тысячаў колькасць тых людзей. І хацім зараз звязацца з нашай карэспандэнткай Любоўю Лунёвай, якая зараз знаходзіцца на плошчы Перамогі, і даведацца, што ж зараз там адбываецца. Люба, добрый дзень. Добрый день. До площади Перамоги я еще пока что не дошла, але колонна уже, ну, яка стояла каля стели, уже крочить у бок, ну, як ориентир, площади Перамоги. То бок, насамрэч, мы же ведаем, что проспект Машерова, это была улица Возвышения, и она плавно перетекает у улицу Козлова. Вот. Так что пока что люди идут у бок вулицы Козлова, але самое цікавае, что ті, якія шли каб удзельнічаць у гэтым марше, яшчэ нават не ўсе дайшлі. Яшчэ ідуць па Тимиразева, яшчэ ідуць па гэтым мосце праз чыгунку, яшчэ ідуць групы, не все нават яшчэ дайшлі до места правядзення, а люди уже сышлі ад стэлы, бо стаять там доўга немагчыма, бо гэта адразу выклікае ну, такую заклапочанасць ва ўсіх, бо сілавікі тады могуць сканцэнтравацца і заняць такія для іх выгадныя пазіцыі, каб як мага больш людзей захапіць і хаця б разагнаць. Таму у гэтай сітуацыі людзі вырашылі рухацца, і сапраўды практыка показала апошніх дзён, што чым ты хутчэй рухаешся, тым лепш, гледзячы там у які бок. Едуць вадамёты. Вот я налічыла 6 вадамётаў, едуць гэтыя бусы, едуць аўтазакі са сцягамі чырвона-зялёнымі. Едуць усе, каб сустрэць натоўпы, я вам не магу нават перадаць. Вот я адышлася, і ідуць аўтазакі, бо я хочу просто на машыне пад'ехаць, каб ну, сустрэць колонну. Але яны ідуць, вось весь гэты час, адзін за адным, там сядзяць салдаты ў балаклавах са шчытамі. Яны ідуць у бок вакзала, яны не едуць, не паварочваюць па вуліцы Кальварыйскай, яны, відаць, хочуць сустрэць натоўп з боку праспекта Незалежнасці, не даць людзям дайсці, перакрыць праспект. Тым часам колонна все наближается. Слухайте, вот вы чуете, вот як даишники сигналят, гэта яны суправаджаюць гэтую колонну техники. Ну просто столько машин. Просто я бы сказала, что вулицей Тимиразева цяпер едзе такі агромісты эшелон, які замест вагона гэта вось гэтыя аўтазакі. Прычым самыя розныя. Шэрага колеру, некія белыя, пафарбаваныя. Аўтобусы, там сядзяць гэтыя людзі у шлемах, у балаклавах, мінібусаў, прычым рэгіён, он, правда, я не ведаю, наколькі можна гэтаму давяраць, 4-кі, 5-кі, 6-кі, гэта Магілёўская і нават 3-кі, Гомельская вобласць. Такое адчуванне, што ўвесь АМАП, які ёсць у абласных цэнтрах, ён сёння з'ехаўся ў беларускую сталіцу. І вось яны ідуць людзі, гэта все фотаграфуюць з балконаў, таму што гэта, конечно, відовішча. Такое адчуванне, што ну, нехта на фронт адпраўляецца, вот, нібыта тут вайна, і едуць колонны там на некое поле боя. Ну, это просто вот для вот сённяшняй еўрапейскай краіны, гэта просто, я не ведаю, дзе яшчэ сёння ў Европе такое можна убачыць. А людзі тым часам ідуць, і вось гэтай невялічкай колонны пры мне колонна, можа, чалавек 100, яе тут спыніліся аўтазакі, людзі пабеглі адразу ў двары. Пакуль тыя вылезлі, гэтыя амапаўцы, відаць, абласны не так уж добра так абучаныя, як наши, калі можна так сказаць, сталічныя. Пакуль яны там пабеглі, па-першае, яны мясцовасці не ведаюць, яны ў гэтых дварах не арыентуюцца, хутчэй за ўсё.
І люди таким чином умудраюцца збегаць. Але вось я не ведаю, відаць, яны рыхтуюць нейкую такую гарачую сустрэчу дэманстрантам, пакуль што ўсё адбываецца мірна. Самае галоўнае, што праходзяць людзі гэты мост, на якім звычайна вось такі брутальны затрыманні адбываюцца. Ну, раз уже мост амаль што прайшлі, то это уже не самое страшное. Людей все больше и больше, люди зароўліваюцца. Некаторыя просто чакалі, каб уліцца, бо баялись маленькімі такімі часткамі далучацца, а і цяпер яны далучаюцца у калону, бо ўсе ведаюць, што у калоне гэта самае небяспечнае месца. Туды ніякі АЛМАП не ўлезе. І яшчэ такое назіранне вот сённяшняга дня, што самыя такія вот запаволеныя, самые такие непадрыхтаваныя, як гэта не дзіўна, гэта салдаты ўнутраных войскаў. Гэта тыя людзі, якія пашлі ў войска, відаць, недавно туды потрапілі. Вось гэта сведчыць пра то, якая сёння ў нашым войску, не вельмі добрая падрыхтоўка гэтых солдат. Хто яго ведае, раптам што-нибудь здарылось бы. Вот яны такія не вельмі трэніраваныя, можна сказаць. І пра гэта кажуць мужчыны, якія ўжо служылі ў войску, кажуць, што-то яны нейкія слабакі. Нешта ў них не тое з гэтымі нормамі фізкультуры. Люба, скажи, калі ласка, з якімі лозунгамі людзі выйшлі, з якімі, можа, транспарантамі, што яны скандуюць? Ну вось зараз кончыўся дождь, так уже было бачна, што Святлана наш прэзідэнт, Святлана народны прэзідэнт, патрабуем выбары. Вы нас падманулі один раз, другі раз не атрымаецца. Такія, это тыя плакаты, якія я бачыла. Дарэчы, шмат такіх фатаграфій Святланы Ціхановскай бачна. Шмат людзей, якія з такімі віншуем спадарыня прэзідэнт. То бок людзі ўжо віншуюць з тым, што яна стала сапраўдным прэзідэнтам, якога абралі людзі. То бок гэта такая інаўгурацыя, якая сапраўды падобна на тое, што вось як мы памятаеце, вось гэтай картины мы назіраем у Лондоне, калі там некае свята, там ці дзень народзінаў каралевы Елізаветы, і людзі так падыходзяць да Букінгемскага палаца, так вось і тут таксама людзі ідуць і віншуюць свайго прэзідэнта Святлану Ціхановскую. Такая імправізаваная такое віншаванне. Дзякуй, Люба, мы яшчэ... Можа, нешта будзе яшчэ. Так. Менавіта мы будзем яшчэ з табой звязвацца. Дзякуй табе вялікі, будь асцярожная і будь на сувязі, яшчэ не раз з табой звяжемся. Вы нам пишете смс-поведомление и хотим подяковать, и так само закликать вас писать болей. Его зачитаю. Добрый день. Только что отрымала звонок просто с 6 людей нашмат больш, чым у папярэдні раз. И настрой просто цудоўны ва ўсіх. Жыве Беларусь, так пишете вы. А сегодня сапраўды марш, и он проходит так само под эгидой инаугурации Светланы Тихановской. Народной инаугурации, потому что официальной инаугурации с віншаваннем ад Лідіі Ярмошинай наўрад ці Святлана Ціхановская дачакаецца. Такая ситуация. Такая ситуация, але тым не менш многія беларусы лічаць Святлану Ціхановскую сапраўды абранай прэзідэнткай Беларусі, што бачна на плакатах, якія яны несуць, і пра што нам распавядала наша карэспандэнтка Любоў Лунёва. А сёння з нагоды 50-го дня пратэстаў Святлана Ціхановская звярнулася да беларусаў, і вось хачу вам зачытаць цытату з ейнага звароту. Мы нават уже маем магчымасць эту цытату агучыць, паказаць. Так. Чакаем, пакуль рэжысёрка впусціць цытату, якую мы для вас падрыхтавалі, але, відаць, штосьці там здарылася. Тым не менш, мы ведаем, што Светлана Ціхановская, вось што яна для вас напісала сёння. Дарагія беларусы, гісторыя апошніх месяцаў паказвае, што мы можам усё. З моманту, як я пастанавіла падаць дакументы на рэгістрацыю ЦВК, здаецца, прайшло цэлае жыццё. Цэлае жыццё самых розных падзеяў і складаных рашэнняў. Але галоўнае — гонар за свой народ, гонар быць адной з вас. Сёння 50-й дзень нашага пратэсту. Беларускі народ сёння зноў выходзіць
выходзіць на вуліцу. Мы выйшлі спыніць гэты рэжым і робім гэта мірна. Дэмакратыя – гэта ўлада народу, а цэлы народ мацнейшы за аднаго чалавека, бо народ змагаецца за свае правы, сваю будучыню і будучыню сваіх дзяцей. Нас мільёны, і мы гатовы несці адказнасць за свае рашэнні. І вось чаму мы пераможам. Крыніца – гэта тэлеграм-канал Светланы Тихановскай, пол первой. Так што вось так з такімі словамі Светлана звярнулася сёння да беларусаў. Гэта ўжо такі таксама традыцыйны зварот, які яна заўсёды рыхтуе на нядзельнай маршы. Мы памятаем, што Светлана Тихановская зараз перабывае ў Вільні, была вымушаная з'ехаць, а дакладней, улады ей вывезлі з краіны. Спецслужбы вывезли ее с Беларуси. А зараз з нами на сувязі з Берасця наш коллега Олесь Ляўчук по телефоне. И мы уже ведаем, что у Берасці адбыліся затрыманні. Олесь, ты нас чуешь? Распавядзі, якая там ситуация зараз? Добрый день. Значит, сегодня люди вышли на улицу Советскую, вельмі долго раскачивался этот протест. Только у 15:30 почти некий день люди начали доставать стяги, выкрикивать «Живе Беларусь!», Лукашенко в автозак. И тут вот эту улицу Советскую чапил АМАП. Мы бачили 4 чоловіки, амаповці, або не амаповці, ми не ведаємо, бо це були люди у невідомій формі, були зі зброєю, очепили всю вулицю Советську і почалися затримання. На моїх очах мінімум 4 чоловіка було затримано, і одній дівчині стало дренно, і для її була викликана хутка. Один чоловік от АМАПа забіг на фонтан, але вони його достали оттуда і так само затримали. Олесь, скажи, калі ласка, а вось ці стралялі сілавікі з гэтай зброі? На гэты раз? Бо мінулымі разамі стралялі. Пакуль, дзякуй Богу, не стралялі. Яны хвілін 7-8 было, як не чапілі гэты квартал, дзе сабраліся людзі. Потым яны адышлі пад крыкі «Ганьба», а людзі застаюцца на вуліцы Савецкай. Тут вельмі шмат ціхарей, вельмі шмат супрацоўнікаў міліцыі ў форме. Нават 3 супрацоўнікі міліцыі здымае людзей на маленькія камеры, а таксама можна пабачыць дзяржаўных блогераў-правакатараў. Скажи, калі ласка, а з якімі лозунгамі берасцейцы выйшлі сёння на вуліцу Савецкую? Люди, як бы ніякіх лозунгаў не напісано, але яны выкрикивают «Лукашенко, уходи», «Лукашенко, в автозак». Ну, а зараз вы просто тихо стоять и размовляют один с одним и ничего не скандуют. Вот так, як почали скандування, почалися затримання. Олесю, а як ти оцінюєш кількість людей, які сьогодні вийшли на вулиці Берасця? Ці це більше, ніж минулим разом, минулу неділю? Ні, тяжко сказати, бо люди так не групуються. Мы бачим несколько сотен человек, и просто оценить, сколько людей реально вышло, не тяжко. Бо, скажем, в 14 часов была названа крепостняця акція, але в цей час нікого не було, бо вокруг вельми шмат силовиків, які не дають збиратися людям. Олесю, ці було бачны прыкметы таго, што сёння адбываецца народная інаўгурацыя Светланы Тихановскай, ці сапраўды берасцейцы, ці прынамсі тыя, якія наважыліся выйсці на вуліцы, нейкім чынам паказвалі, што яны абралі іншага прэзідэнта, а не Александра Лукашенко? Нет, я вот таких явных признаков гэтага сёння не бачу. Зразумела, дзякуй табе вялікі, Олесь, беражы сябе. Я нагадаю, што гэта быў Олесь Ляўчук з Берасця, а мы тым часам перанесемся ў Менск, хаця спачатку ўсё ж такі, быць можа, я зачытаю вам СМС-паведамленні, якія вы нам пишете. Добрый вечер. Огласите, пожалуйста, при следующем эфире информацию о заработке за август нелюдей из ОМОНа. 14 800 белорусских рублей, или это около 5500 долларов. Жыве Беларусь. Вось так пішаце вам за месяц. Вы видите сабе, якія гэта неверагодныя грошы. Тым не менш, вось так. І яшчэ вы дасылаеце нам паведамленне. Светлана Тихановская, наш прэзідэнт, Лукашенко, злачынца і дыктатар. Мы даможемся свайго, мы вызвалім краіну ад дыктатара. Пішам вам з аграгарадка Деревная. Хіба, спадзяюся, добра паставіла
Добра, поставила акцент. І вось яшчэ паведамленне хочу вам зачытаць пра тое, як сябе трэба паводзіць пры водомётам. Зачитаю таксама цитату. Режим начал использовать красящий маркер в водометах. Как вам уже известно, этот маркер режиму нужен, чтобы потом искать протестующих. Отстирать одежду после этого маркера невозможно. Поэтому вводные при всем при себе иметь комплект старой ненужной одежды. Пусть хоть с дырками и грязной. Неважно. Плюс лицевые маски и бейсболки на глаза. Старую одежду потом не жалко выбросить, а поливать из водометов сегодня будут обильно. Чистый комплект одежды упакуйте герметично в пакет. Передайте информацию дальше и раскидайте по чатам. Пишите нам вы. Так, вось наконт водометаў я б хацеў сказаць, што у нашай практыцы журналісцкай рэдка такія паведамленні прыходзяць пра тое, як мірныя дэманстрацыі разганяюць не проста водометамі, але яшчэ і фарбуюць грамадзянаў. Дык вось я памятаю такую практыку ў афрыканскіх краінах, калі ружовую фарбу адмыслова дадавалі, каб людзей не толькі прынізіць, а яшчэ і потым іх лягчэй чапаць. Так, спадарства, зараз давайте паглядзім, якая сітуацыя ў Менску. У нас ёсць відэа пра тое, як людзі збіраліся на вуліцы. І што зараз адбываецца на вуліцы Богдановича. Спадарства, гэта відэа нашых калегаў з парталу Тутбай з вуліцы Богдановича. Тое, што вось адбывалася вось літаральна ў гэтай хвіліне. Мы чуем, як людзі скандуюць света наш прэзідэнт, а таксама верым, можам, пераможам. Што зараз адбываецца ў калоні, больш пра гэта ведае наша калега Марыя Арцыбашева, якая зараз знаходзіцца ў гушчары падзеяў. Маша, дзе ты зараз і што адбываецца вакол цябе? Добрый день еще раз, уважаемая студия. Теперь колонна рухается по Богдановича у бок площади Перемоги. Працягваюць скандаваць света наш прэзідэнт, таксама скандуюць власть, страну народу, ну а крысу в воду, вось новыя лозунгі з'явіліся. Ну і звычайны Лукашэнкаў аўтазак. Натоўпу не бачна ні пачатку, ні краю калоня. Вельмі шмат людзей звялося каля стэлы. Маленькія калоны звяліся ў одну вялікую. І цяпер все захопление один от одного, люди кричать: белорусы, мы вас любим. Ну, вот некая такая атмосфера. А вось ты можаш сказаць, колькі прыкладна людзей выйшла зараз менавіта на Богдановича? Калі шчыра, не змагу нават даць нейкую лічбу, тому что настолькі незразумела, мы нават падняліся на горку цяпер, каб ацаніць маштабы маршу, і мы не можам. Гэта, конечно, тут сотня тысячаў, падаецца, людзей, бо спачатку, калі збіраліся каля стэлы, там было, ну, можа быць, десятак тысячаў, але пасля дайшла вялікая калона таксама з Мінікайта і таксама з гэтага боку, з боку Заслаўска, таксама людзей вельмі шмат далучылася. І цяпер гэта нейкая неверагодная колькасць. Адзінае могу сказаць, таксама, хіба што з-за дажджу сёння значна менш плакатаў, але плакаты таксама, тыя, якія ёсць, яны радуюць крэатывам людзей. Гэта сапраўды нешта неверагоднае. Кожны раз, кожнае выходнае. Які гэта крэатыў, якія сёння плакаты цябе здзівілі альбо запомніліся з таго, што ты бачыла, Маша? Ну, вельмі запомніўся плакат, які падзелены на дзве часткі, на якім з левага боку намаляваны вялікі такі пасук, хіба мускулісты, на якім напісана, што вось гэта сілавікі да выбараў, якія, ну, з гэтымі выразамі, што мы з вами до конца, а з правага боку ўжо нешта там зусім маленечкае, некая собачка, якая кажа про то, написано, што гэта ўжо пасля выбараў сілавікі, там, дзе гэтая собачка просіць дзве балаклавы, дзве маскі. Гэта нам падалося вельмі крэатыўна. Таксама ідзе мужчына ў натоўпе з плакатам «Давайся, подлый ус». Ну, вось нейкія такія.
Маша, нам паведамляюць наши гледачы, што вуліца Харужа і вуліца Старавіленская заблакаваная ў бок вуліцы Богдановича. Ці бачыш ты нейкія кардоны сілавікоў, нейкія... Не бачная. Адзінае, што бачна, што руху машынаў няма. Са Старажоўскай яшчэ нейкія машыны спрабуюць ехаць, а з боку Чарвякова адзінае, што ёсць з руху, гэта трамваі. Таксама перадаюць інфармацыю нашыя гледачы, што з плошчы Перамогі вадамёты паехалі ў бок праспекту Машэрава. Ну, хай ездзяць, ну што. Хутчэй за ўсё яны тут пад'язджаюць, таму што натоўп пачаў вельмі хутка рухацца наперад, і людзі спрабуюць збягаць ад перакрыжавання са Старажоўскай. А ўвогуле ці відаць якіх-небудзь людзей у цывільных з відэакамерамі? Ніякіх ні ціхароў? Ціхары на топе назіраюцца не вельмі шмат, але яны ёсць. Некаторыя з іх нават зноўку з чырвона-белымі сцягамі на плячах. Ну, але бачна па паводзінах, што яны сапраўды ідуць не з натоўпам, а хутчэй выцікоўваюць людзей у гэтым натоўпе і неяк далучаюцца да іх ззаду і сочаць за гэтымі людзьмі. Больш актыўнымі, скажем так. Дякую, Маша. З нами на сувязі з Менску Марія Арцыбашева, якая на вуліцы Богдановича зараз знаходзіцца. Калі ласка, просім захоўваць асцярожнасць і быць на сувязі, бо будзем яшчэ сазвонівацца. Дакладна так, а я хочу падзякаваць са свайго боку за все ваши паведамленні, якія вы нам пішаце з Афрыкі, пішаце з Краснадара, пішаце таксама з шматлікіх гарадоў Польшчы, перадаеце прывітанне, трымаеце з Украіны, канешне ж, трымаеце кулакі за Беларусі, беларусаў. Дзякую вам усім, нашыя гледачы, пішаце нам, мы таксама будзем перадаваць інфармацыю. Вось, а мы хацелі бы вам яшчэ нагадаць пра тое, што запыталі нашыя журналісты ў Менчукоў наперад дні акцыі. Так, перад самой акцыяй, калі людзі збіраліся, выходзілі на вуліцу, Менчукоў спыталі, якім вы бачыце выйсце з гэтай сітуацыі палітычнай. Давайте паслухаем жыхароў сталіцы. Все должны продолжать мирные акции протеста. Это самое главное. Диалог. Диалог, только диалог. Больше ничего не может быть. В стране нужны политические перемены. Что я имею в виду? Это нам нужен новый президент, если коротко. Мы за Лукашенко, пенсионеры все до один. Мы не хотим войны, хотим мирно дожить. Я отвечу так. Я думаю, вы поняли. Если менять, то менять надо четкий план действий, а его нету. И ни у кого нет. Оппозиция даже представить это не может. Я это не вижу сильной власти. Ну, то, что стоит Александр Егорович, ну пускай стоит. По мне, в принципе, нормально. Действующая власть должна какие-то все-таки шаг сделать нам навстречу. И, ну, наш главный, наверное, должен покинуть пост и уступить его тому, кто по праву должен занимать это место. Мы все боимся, но я думаю, праз некоторый час все будет добро. Мы все это переживем. Тут все от Путина зависит. Если он его не будет держать, то он убежит сам. Ну, мое мнение. Я много задумывалась над этим. Но вот думаю, что прежде всего, если мы сами, люди, не сделаем последнюю черту, нам никто не поможет. Только мы. Только наше дружное такое вот вместе взяться, выйти, а не то, что думать, я сегодня посижу, посмотрю. Только вместе, народ. Спадарства, вось так жыхары сталіцы казалі, чаго яны чакаюць, якое выйсце яны шукаюць з гэтай сітуацыі. Людзі кажуць, што патрэбны дыялог, але мы ведаем, што Александр Лукашенко і верныя яму сілавікі на дыялог не ідуць. Тым больш таксама людзі разумеюць тое, што нам ніхто не дапаможа і толькі мы самі можам вырашыць гэту сітуацыю ў нашай краіне. Тым часам прапаную спадарству перанесціся ў горадню, бо ведаем, што сёння маршы праходзяць не толькі ў сталіцы, канешне же, але і маем на сувязі нашага карэспандэнта Алексея Кайрыса. Алексей, прывітанне. Ці ты пацвердзіш інфармацыю пра тое, што ў горадні ўжылі слезацечны газ, а таксама пра тое, што там ужо ёсць дзесяткі затрыманых?
Прывітанне, калегі, добрый дзень, шановныя тэлегледачы. Так, сапраўды, сёння ў горадзе сабралася некалькі сотняў чалавек каля моладзевага цэнтру. Вельмі хутка туды пад'ехаў АМАП і хіба што прадстаўнікі ўнутраных войск. Сілавікі вельмі хутка разагналі людзей, ужылі слезатечны газ, таксама былі некалькі брутальных затрыманняў, калі людзей збівалі. І хацеў бы адзначыць, што сёння у горадзе дзейнічае так званы план гідра. Людзі ў раённых чатах размяшчаюць або фейкавую інфармацыю, або сапраўдную інфармацыю аб тым, што збіраюцца яны ў пэўны момант у пэўнай кропцы. Сапраўды людзі збіраюцца, робяць здымак і сыходзяць. Або папросту закидывают такие, скажем так, дезинформацию, что примушает просто силовиков летать по всему городу. Я зауважу то, что зараз до этой функции подлучили экипажи ДАИ, которые попросту ездят и проверяют эти кропки. Хотел бы еще отзначить, что отбылись сегодня не вельми приемные речи так само с нашими коллегами. Например, был затрыманы журналист Игорь Бубликов, который працуе на гарадзенскім сайце Гродно, а так само з наших журналісток припинили, скажем так, представники внутренних войск и проверили их сумки, после чего их отпустили. Пакуль что выглядае так. Алексей, вось мы бачым, што апроч таго, што ідуць брутальныя затрыманні, людзей цягаюць па зямлі і б'юць, апроч гэтага яшчэ мы бачым спробы гарадзенцаў адбіць сваіх сяброў, нават з ужываннем нейкай фізічнай сілы. То бок людзі б'юць нават гэтых амапаўцаў, гэтых людзей у форме ўнутраных войскаў, спрабуюць прынамсі. А для таго, каб адцягнуць тых, каго вядуць на затрыманне, ты бачыў нейкія падобныя інцыдэнты? На уласныя вочы я не бачу, таму што ў пэўны момант за мной калегай пагналіся два супрацоўніка АМАП, мы вымушаны былі ўцякаць праз двары, але пазней у гарадзенскіх чатах сапраўды я бачыў відэа, ёсць відэазапіс, як мужчыну цягнулі два амапаўца па зямлі з ВВшнікамі, і падбег другі мужчына, который спрабаваў спачатку яго цягнуць, а потым ці то ў шлем, ці то ў твар стукнуў кулаком. Што далей з гэтымі хлопцамі на дадзены момант невядома, працягваюць сачыць за сітуацыяй, працягваюць шукаць інфармацыю. Скажы, калі ласка, вось журналісты, якіх сёння затрымлівалі альбо трымалі пэўны час вось амапаўцы, міліцыянты, ці яны неяк сябе абазначаюць, камізэлькі, прэса, там ці яшчэ неяк, як гэта было раней? Безумоўна, камізэлькі прэса, сінія і пасведчанні, але гэта не спыняе сілавікоў. З Ігоря, который прадстаўляе квартал Нью-Гродно, сёння гэтую камізэльку папросту сарвалі і забралі яго ў аўтазак. Мне падаецца, што камізэлька стала адмысловай мішэнню для сілавікоў, каб затрымаць журналістаў, каб папросту не даваць даносіць інфармацыю грамадству. Алексей, дзякуй табе вялікі за твою працу, беражы сябе, будь асцярожны. Усяго табе добрага, спадзяемся, што сёння ты спакойна вернешся дадому пасля ўсяго таго, што адбываецца, а мы будзем далей звязвацца з нашымі калегамі і правяраць тое, што зараз адбываецца не толькі ў рэгіёнах, а таксама ў сталіцы. Так, гаспадарства, мы ведаем, што з праспекту Машэрава ў сталіцы калона пратэстоўцаў дайшла да скрыжавання вуліц Богдановича Харужа і ўжо павярнула ў бок Камароўскага рынку. Людзі сышлі ад стэлы на скрыжаванні праспектаў Пераможцаў і праспекта Машэрава, якая стэла, якая стала традыцыйным месцам збору людзей у нядзелю. Ну і спадарства... Паводле інфармацыі ад праваабаронцаў, затрыманых больш за 40 асобаў, але вядома, што спіс няпоўны, ён увесь час дапаўняецца. А тым часам нашы карэспандэнты размаўлялі з тымі людзьмі, якія збіраюцца на шэсце, і запыталі вас, тых людзей, якіх яны сустрэлі на вуліцы, пра то, як можна развязаць палітычны крызіс у нашай краіны. Давайте паслухаем ваши адказы. Ну, я же не Лукашенко, не знаю. Наверное, надо иметь диалог с обществом. Точно. Это
Это так должно быть, наверное, но... Я считаю, что должен уступить недавно инаугурировавшийся президент, все-таки понимая, что несколько недель, несколько месяцев подряд, когда люди выходят, несмотря на жесткое отношение, несмотря на жесткое задержание, люди все равно выходят на улицы, это что-то да означает. Судя по всему, вот по ситуации, которая складывается, да, то диалога, ну, я так понимаю, не намечается. То есть мы не видим тенденции для осуществления этого диалога. То есть, ну вот, никаких предпосылок не видно. Вот это тоже очень странно, потому что выходить из кризиса нам надо. Как это прекратить? Наверное, кто-то третий должен вмешаться, когда два спорят, понимаете? Вот. Потому что очень тяжело жить стало. Мы такие мирные, мы такие красивые, мы такие добрые. И очень-очень жаль, что вот так это проливается кровь ни за что. Может быть, Координационный совет у него получится как-то. Может быть, влияние стран как-то тоже поможет. Ну, я надеюсь на это, на переговоры. Як гэтага чалавека вывести на переговоры, хотя б каб на переговоры, я таксама не ведаю. Я ўрач, у кожны момант, як маю, пытаюся падтрымліваць і народ, і людзей, і тых, хто ў нас там і працуе. Але што зрабіць яшчэ, я не ведаю. Лукашенко уйти в отставку. Может быть такой мирный путь, но это очень долго будет, потому что он просто так не отдаст власть. Ну, как он сам любит говорить, любимую не отдают. А власть очень вкусно, очень сладко и очень любима. Вось такія вашыя меркаванні. Тым часам мы ўжо ў нашыя навушнікі чуем воклічы «Жыве Беларусь». Гэта значыць, што наш корэспандэнт Алесь Сіліч знаходзіцца ў самай калоне. Алесь, прывітанне, дзе ты зараз знаходзішся і што адбываецца навокал? Я зараз знаходжуся якраз на вуліцы Богдановича, якраз каля парка Бангалор, где проходили фантастычныя зусім недавно мітинги Святланы Тихановской. Натоўп павярнуў, ён прайшоў спачатку па проспекце Машэрава, потым павярнуў налево, і мы зараз ідзем на абскрае города, недзе ў раёне Зеленого Луга, і ведаеце, што, як сказала Ніна Багінская, наша легендарная, я гуляю, вось сёння гуляе весь город. І гэта відавочна такое свята, бо вешаюцца сцягі на дамах, многія выходзяць на балконы, вітаюць дэманстрантаў. Такая атмосфера агульного свята, я бы сказал, что протестовщики в добром смысле слова месяц город. Вот мы идем разными улицами, каждый раз это новые маршруты, мы показываем свой протест, и все больше колькости всех еще пассивных жихаров, якія и яшчэ не ходят, не долучаются до акций. Я зараз настолько великий, я периодично спробую с людьми говорить, писать их комментарии, что мне цікавые лозунги. Но я не бачу, куда ни вперед, ни полежу, ни назад, ни конца, ни края не бачу. Я навіть не могу оценить, сколько людей, может быть, кто снимает тут дронов, бо бачу я 2 дрона, может быть, некую оценку можно сделать. Але атмосфера абсолютно цветочная, абсолютно радостная. Люди гуляют, целый город сегодня гуляет. А лес не просто гуляет, он гуляет с четким месседжем. Лукашенко, уходи, такие лозунги звучат. Пошел вон ты, твой ОМОН, и все такое. Тому люди настроены ходить, я кажется, вот, которые мои соседи по маршу. Мы будем ходить по кулю ОМОНа, по кулю АМАПа, не скончится в рост. Алесю, а ці бачная падтрымка нейкая спецыяльная сёння Святланы Тихановскай, ці адбылася так званая народная інаўгурацыя? Ну, як таковой процедуры, нечто подобное на инаугурации не было, але вельмі шмат плакатов и фотоздымку Светланы. Все згадывают, что сегодняшний марш найперш, конечно, выкликаны и под акцией Лукашенко, яка отбылась таемная совсем недавно. И тому, конечно, сегодня главный месседж – это Светлана, то, что мы нагадываем, то, что наш президент, что у нас есть президент. И ударов, именно это зараз проходжу и бачу то место, где были еще недавно эти чудовные митинги на площади Бангалор. Але мы идем далее.
Гэта выдатна, дзякую, Алесь. Ідзіце далей, мы будзем яшчэ звязвацца з табой, каб даведацца пра тое, як праходзіць марш 97% альбо народная інаўгурацыя Светланы Ціхановскай. Так, гэта быў Алесь Сіліч з Менску каля плошчы Бангалор і вуліцы Богдановича. Алесь Сіліч, як заўжды, узброены не толькі відэакамерай, але і тэлефонам, таксама знаходзіцца на вастрыні падзеяў, на вастрыні пратэстаў, таксама асвятляе падзеі, распавядае гаспадарству, што адбываецца. А мы можам таксама распавесці тое, што дасылаюць нам гледачы, напрыклад, што ў Менску па лініі трамвая нумар 3 каля казіно на вуліцы Куйбышева Дзяржаўтаінспекцыя перакрывае палосы руху ў бок праспекту кожныя 300 метраў. І ўвогуле машыны тэхдапамогі перакрываюць дарогу, ставяць упоперак, пастаяць, а потым едуць. Вось такія спосабы перакрыць рух з боку дзяржавы, з боку сілавікоў. Ну, але не ўсё працуе з гэтых спосабаў. Тым часам вы таксама дасылаеце нам з Гомля. Добры дзень, гэта ў Гомлі. Там мінімум 5 разоў узарвалі. Што ўзарвалі, не ведаем. Але гэтая дзяўчына, якая працуе над дзяржаўным тэлебачаннем, чамусьці не захацела здымаць гэтую сітуацыю. Так, пішаце вы нам з Гомля, а Стася нам піша ўжо 3-й раз «Жыве Беларусь», на што мы адказваем «Жыве вечна». Жыве вечна. Дзякую вам за ўсе вашыя паведамленні. Нам вельмі важна адчуваць зваротную сувязь ад вас і бачыць ваши вочы, і бачыць тых людзей, адчуваць, для якіх мы працуем штодня. Народныя пратэсты супраць дыктатуры Лукашэнкі, супраць фальсіфікацыі выбараў працягваюцца ўжо 50-й дзень, і мы працягваем асвятляць іх. Спадарства... А цяпер мы хацелі вам яшчэ раз паказаць, мы вельмі любім размаўляць з беларусамі, з людзьмі, якія выходзяць на вуліцы, і акурат Белсат паказвае ўсе меркаванні, мы тут не маем ніякай цэнзуры, усіх тых людзей, на якога трапляем. Таму зараз прапаную вам паглядзець нашу наступную пытанку. Все, что у нас адбываецца зараз, на пратэсны настрой паўплываюць такім ці іншым чынам. Я думаю, што гэта немагчыма не разбіць, не спыніць, не стрымаць. І толькі, ну, то есть, чым больш жорсткасці будзе выкарыстоўвацца, тым больш будзе адпаведна на гэтыя рэакцыі. Люди все равно будут выходить, потому что реально уже вот здесь вот все происходящее, вот, и его тайная инаугурация, когда он даже своего ближайшего, единственного сильного союзника не предупредил, но это что-то с чем-то. Я считаю, что протестов будет еще больше. Люди выходят, люди участвуют, насколько я вижу. Ну, я думаю, что в целом все еще впереди, что это только половина пути. Люди будут выходить, но люди перестали бояться, все уже, но не будет ничего. То есть эти побои, они ничего не дадут уже. Протестный настрой, ну о чем опять мы говорим? Кто протестует? Вот рабочие работают, крестьяне урожай собирают, сеют. Собьет это протестный настрой, то, что людей разогнали? До конца года еще повеселятся, деньги кончатся. Это тайная инаугурация, это со стороны власти было ошибкой, потому что оно только разожгло людей. Народ не заслуживает такого отношения. Избрали, значит, избрали. Нет, значит, соберись и уйди, как он и говорил. Поэтому я считаю, что как было, так и будет продолжаться, чтобы только хуже не было. Народ испугался больше? Нет, конечно. Почему? Он же сам себе приговор прописал, как он сейчас президент, если он так поступил. Все, значит, народ еще больше пойдет. Ну, вось такія меркаванні Менчуку пра тое, што адбываецца ў нашай краіны. Тым часам яшчэ раз падкрэсліваем, што пратэсты супраць таго, як Александр Лукашенко узурпуе ўладу, яны працягваюцца абсалютна не толькі ў сталіцы, у вялікіх і ў маленькіх гарадах нашай радзімы. У жодзіне людзі патрабуюць і пішуць пра тое, што будзе забастоўка ў Жабінцы, збіраюцца ў калоны, а таксама ў Баранавічах, дзе людзі пішуць «Гэта наш горад» і скандуюцца. Так, і зараз спадарства якраз на сувязі з Баранавічаў. З намі Александр Швед. Александр, распавядзі, калі ласка, што адбываецца зараз у Баранавічах, якая сітуацыя? Зараз скончыўся... Добрый дзень. Зараз скончыўся дождь, ўжо людзі разышліся на гэты час, але дагэтуль людзі сабраліся, чалавек 100, і шлі
по улице Ленина, по центральной улице города Барановича. Скандовали, але их окружили амаповцы. И с патрулированием вести где хвилин 15 стояли. І ось було напруження. 4 чоловіка затримані. Затриманий той чоловік, який тримав плакат «Це наш город». І Колькі ўвогуле было людзей? Вось ці можна ацаніць, колькі сабралася чалавек у Барановичах? ввогуле собралося чоловік 200, але не давали собраться людям, їх розривали на мелкие группки. И они ездили на своих автобусах и вытягивали людей. Это, было тяжко, бо это было все под дождем. Вельми тяжко. Але люди, они не тушевались, они сбирались и скандовали. Это наш город. Живе Беларусь. Веру можем. И шли на площадь, але им не дали дойти. И на скрижовании улицы Брестская и улицы Ленина их окружили. Окружили амаповцы, як я ще раз повторю. І було доволі жорстко супростояння. І вони відтягували мужчин. Жінки так само кричали, що ви робите. Були і молодь, яка так само приймала уділ. І 2 чоловіка з молоді затримані. Так само затримані і люди вже такого більш сталого узросту. Ну, розповіді, калі ласка, що зараз ти бачиш навокал, вось менавіта на вулицах Барановичаў, што конкретно вось у гэтай хвіліны адбываецца? Ось зараз я знаходжуся насупроць Барановського гарвиконкама. Стоїть 8 машин, 8 автобусів, вибачайте, і ще 4 міліцейські машини. Фонтан, это так само, когда Гарвиконкама, и Гарвиконкам окружены амаповцами. Нет, человек 50. И тут патрулируются, так само стоят огороджи. Не пройти, не пускают до фонтана или до Гарвиконкама. В остальном все уже тихо. Вот. Дождь стих, и людей так потиху. Люди намокли. Люди стабились и пошли додому. На гэты час. Але я кажу, што было даволі жорстка. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што гэта быў наш корэспандэнт Александр Швед з Барановичаў. Ведаем, што там таксама сабраліся людзі, якія прамоклі пад дажджом, тым не менш выйшлі ўсё роўна на гэты марш паказаць сваю грамадзянскую пазіцыю, сваю нязгоду з тым, што адбываецца ў краіне. Барановичы ўвогуле з самых першых дзён пратэстуюць супраць фальсіфікацыі выбараў, супраць таго, што робіць Александр Лукашенко. І мы 9, 10, 11 жніўня таксама атрымлівалі ад нашых гледачоў з Барановичаў відэа таго, што адбывалася, як людзі у міліцейскай экіпіроўцы жорстка затрымлівалі, разганялі мірныя пратэсты ці проста хапалі таго, хто быў проста на вуліцах, хто трапіў пад руку, таго і білі. Вось такое было. Вось наш глядач выслаў нам фотаздымак, не ведаеце, вы будзеце бачыць, дзе хіба што бачна. Пачакайце, вось тут бачна, што ў амапаўскай форме ледзь не дзіцёнак, хіба нейкі апрануты, гэта нават не падлетак. Можа, нейкія кадеты пайшлі ў расход, там, не ведаю, сувораўцы, з спадарства. Ну, што ж, ладно. А цяпер прапануем перанесціся з Барановичаў у Гомель. У Гомелі сёння жорсткае супрацьстаянне сілавікоў з мірнымі пратэстоўцамі. Мы ведаем пра факты распылення слезатечнага газу, а таксама бачылі зброю ў руках сілавікоў. Таму вось гэты кадры з Гомеля мы зараз хочам вам паказаць.
Вось мы бачылі кадры таго, як адцісняюць Гамельчукова з адной з цэнтральных вуліцаў, ужываючы слезатечны газ проста ў твар даволі сталай жанчыне, а таксама страляючы ў паветра. Як зараз выглядае сітуацыя ў Гомлі, я вельмі спадзяюся, што распавядзе зараз нам Ларыса Шыракова. Ларыса, дзе ты зараз знаходзішся, як выглядае у вас сітуацыя? Вітаю, я толькі што вярнулася дадому з вуліцы Савецкай, там ужо скончылася марш пратэсту, скончыўся. Ну, фактычна ён скончыўся з атрыманнямі, які адбыліся каля цырка. Вось тое, што вы бачылі, наколькі я разумею, гэта людзі потом пайшлі калона, чалавек было, пайшлі, перашлі дарогу на плошчы Паўстання, в раёне плошчы Паўстання, і пайшлі да цырка. Там яны сталі не такой насупраць шчэпкаў, сталі насупраць шэрагу этих зеніамапаўцаў, а спецназаўцаў. То бок там чоловік 50 спецназаўцаў стаяла, і насупраць стаяла шчэпка, усе гэтыя 200 чалавек стаялі насупраць гэтых спецназаўцаў. І недзе так хвілін 15 стаялі, вылупілі розныя лозунгі, а потым спецназаўцы пайшлі ўжо у наступ і пахапалі, ну, пачаліся затрыманні, і прычым такія затрыманні даволі, ну, на маіх вачах, напрыклад, чалавека, які ў акулярах быў, яму проста па твары, яму стукнулі дубінкай па гэтых акулярах, па твары. І між іншым была затрымана актывістка народнай грамады, вядомая ўжо цяпер актывістка Алена Давыдова, і была затрымана выкладчыца рускай мовы з універсітэта імя Старынны Наталья Суслова. Ну, я думаю, што мінімум 15 чалавек былі затрыманы. Мне цяжка... Паводле інфармацыі праваабаронцаў, вясны, Ларыса, затрыманы больш за 20 чалавек у Гомлі, вядомыя прозвішчы двух з іх, так што, ну, але хіба што гэта яшчэ і так не поўны спіс. Так, Ларыса, распавядзі пра страляніну, калі ласка, вось гэтую ж. Як гэта адбывалася, калі... Чаму ўвогуле гэтыя амапаўцы пачалі страляць у паветра? Ці ў адказ на штосьці, ці проста так? Это, конечно, было застрашение, потому что в Гомле ранее, вот наколькі я ведаю, в Гомле ранее ни разу не выкарыстоўваўся гэты слезатечны газ, хотя я не ведаю, что гэта. Нешта распылялася ў твар людям. Ну, давайте скажем, что это слезатечный, припустим, что это слезатечный газ. И не выкарыстоўваліся гэтыя гранаты. Таму, ну, магчыма, ну, конечно же, это застрашение и запалохивание. Бок, потому что вся советская была в космонавтах, так, у космонавтах. На каждом перекрыжевании стояли по 20 космонавтов. Стоял автозак на площади Ленина, на автозаке 2 УАЗика, 2 милицейские. То бок, ну, все было заточено под тое, каб слухаць людзей. Ларыса, я зачытаю зараз афіцыйны каментар Галоўнага ўпраўлення ўнутраных справаў Гомельскага аблвыканкаму. Ужываліся тэхнічныя прылады, якія выклікаюць гучны выбух і выбліск святла. Прыйшлося ўжыць таксама слезатечны газ, паколькі некаторыя людзі паводзілі сябе неадэкватна, але на відэа мы не бачым, каб нейкія людзі паводзілі сябе неадэкватна. Ці ты бачыла такія паводзіны сярод пратэстоўцаў, якія так можна было бы ацэніць? Натуральна не. Гэта абсалютна, вот як это звычайна бывае, абсалютна мірны пратэст, і, паўтаруся, ён быў даволі малаколькасны. То есть, а ніякай небяспекі, конечно, ад гэтых пратэстоўцаў не было, і не было ніякай рэальнай падставы ў іх, реального такого, ну, реальной подставы, как бы выкарыстоўваць гэтыя спецсродкі насамрэч. Потому что вот спецконтингентов гэтага, міліцыянтаў, там, амапаўцаў, гэтых, каких-то космонавтов называют, спецназов, их было реально больше, чем протэстоўцаў. Реально больше, потому что это выкарыстоўваць просто как заполохать. Ларыса, вось мы бачым на відэа, што гэтыя сілавікі з аўтаматамі, з дубінкамі, са слезатечным газам, яны ўсе ў масках, яны ўсе хаваюць твары, а той, который ўжываў аўтамат, падобна з халастымі патронамі, таму што ён мусіў перазаражаць яго, кожны раз цягнуць
за затвор. Значыць, ён нават і чорныя акуляры на сябе апрануў. А скажы, калі ласка, ці бачыла ты кагосьці з вядомых кіраўнікоў гомельскай міліцыі, якія не хавалі свае твары, ці былі там увогуле міліцыянты, якія свае твары не хаваюць? Ну, были, ну, насколько я памятаю, были милиционеры без масок. Ну, амаль все в таких медичных, ну, в сенсі, ну, в медичных масках. Мне тяжко сказать, просто я насамрэч я асабіста не знаёма з усімі кіраўнікамі АУСов. Мне тяжко сказать, кто из них кто, потому что, ну, не могу сказать, на жаль, на гэта пытанне. Але милиционеры без маски были, конечно. Дякую, Ларыса. З намі з Гомля была Ларыса Шчыракова. Заставайся на сувязі і заставайся ў бяспецы. Мы ведаем, што сёння ў Гомлі мірную акцыю пратэсту сілавікі разагналі не толькі дубінкамі, не толькі слезатечным газам, але і святлошумовымі гранатамі і стрэламі з аўтаматаў, прынамсі ў паветра. Так. Тое, што мы бачылі, тое, чаго мы можам сведчыць дзякуючы кадрам, якія дасылаеце нам, але ёсць таксама інфармацыя пра тое, што светлашумовыя гранаты былі ўжыты таксама ў Магілёве. Спадарства, мы можам яшчэ раз спытаць у менчукоў, якія прыйшлі сёння, выйшлі на вуліцу пратэставаць супраць Александра Лукашэнкі і падтрымліваць Святлану Ціхановскую, што іх матывуе, навошта яны гэта робяць. Я папрашу ўключыць гэтую запіс з сённяшнім вулічным апытаннем. Не идти не можем, потому что надо уже как-то заканчивать вот этот вот фарс весь. А ждем, когда Лукашенко уйдет все-таки. Я уже не молодая, да, но душа болит. Болит душа из чего? Первый плевок это был, это пандемия, которую не признали, у нас был психоз. Второй плевок – это когда фальсификация выборов была и когда наших детей стали избивать. Много не найдено. Судя по всем опросам, которые провели, ну, так скажем, независимо, она как бы победила. Соответственно, почему мы должны принимать то, что является неправдой? Поэтому и выходим все. Доказать, что свобода всегда сильнее страха, что любовь сильнее страха. Люди, народ, мы не берем насилие, мы берем нашей массовостью, нашей дружностью. И любви у людей все больше. Все знают имена соседей своих, друзей, близких. И это очень классно, что у нас больше и больше. Нужно поддерживать друг друга, поэтому мы всей семьей собрались, идем отмечать инаугурацию нашего президента нового. Тихановской. От каждого дня мы уже не ожидаем каких-то радикальных изменений. Но то, что нужна энергия, то, что нужна какая-то вера о том, что не закончились у людей, настроения не меняются, да, то, что люди совершенно уже другие стали, совершенно с другим подходом, совершенно с другими взглядами, вот это всегда заставляет подняться, выпить чашечку чая или кофе и выйти с семьей. Идем прежде всего за то, чтобы восторжествовала справедливость, потому что то, что сейчас происходит в нашей Беларуси, это уму непостижимо, насколько все лживо, насколько все просто из ряда вон выходящее. Мы идем прежде всего за то, чтобы остановить насилие. То, что сейчас у нас делается в стране, и то правительство, которое есть, оно не заинтересовано в том, чтобы была свобода мнения, свобода слова, чтобы народ мог развиваться. То есть у них есть своя какая-то программа, по которой они работают, и все. И другие мнения их просто не волнуют. Ну, вось такі ваші меркаванні. Дзякую вам за кожнае слово. Дзякуй, што аддаеце нам свае шчырыя эмоцыі. Гэта вельмі важна ў гэтай складанай сітуацыі. Белсад для этого і быў створаны, каб даць слова людзям, якія не маглі трапіць на дзяржаўнае тэлебачанне. Дакладна так. Вось зачытаю у звязку з гэтым яшчэ паведамленне з Гомельскай вобласці. У нас пратэст падавілі штрафамі. У людзей так грошай няма, а іх за свабоду штрафуюць, піша наш глядач. Дзякую вам, Белсад, што асвятляеце ўсё тое, што адбываецца ў нашай краіне. Гэта дзякую вам за тое, што вы наважваецеся выходзіць на гэтай акцыі пратэсту, нягледзячы на беспрэцэдэнтны ціск. Тым часам затрымліваюць журналістаў. Нам ужо Алексей Каер сказаў пра гэта.
што затрымалі галоўнага рэдактара парталу Нью-Гродна Ігора Бублікава. У Магілёве ля гандлёвага цэнтра «Атрыум» затрымалі журналіста Владзіміра Лапцевіча. І затрымлівалі таксама журналістку Вольгу Камягіну і Кацярыну Гардзій. Што, праўда, іх ужо на шчасце выпусцілі. Так што затрыманне журналістаў таксама ідуць, затрымліваць не толькі звычайных людей. Гэтае паляванне, асабліва на журналістаў, працягваецца. А мы пераносімся акурат да нашай журналісткі, якая, спадзяёмся, зараз у бяспецы. З нами на сувязі, я спадзяюся, ўжо з нами на сувязі Любоў Лунёва. Любоў, ці ты нас чуеш і распавядзі, калі ласка, на якой вуліцы сталіцы ты зараз знаходзішся і што адбываецца? Ну вось колонна дайшла ўжо да універсама Рыгі. Дарэчы, Рыга гэта такое знакавае месца. У нас 3 такіх асноўных месцы. Гэта Стэла, натуральна, на першым месцы, потым гэта Пушкінскае метро і метро спартыўнае, і таксама Рыга. Дарэчы, менавіта каля універсама Рыгі былі там самыя такія моцныя баі, дзе людзі давалі адпор. Вось колонна дайшла, бо рызыкаваць ісці на плошчу Перамогі, відаць, ніхто не стаў, тым больш, што там увесь час некае адчапленне, выскокваюць гэты так званы касманаўты, і людзі не хочуць нарывацца, дарэмна губляць свае сілы, губляць людзей, таму трымаюцца адзіным натоўпам, і вось, дарэчы, колонна вельмі расце. А ў горадзе кіроўцы вельмі абураюцца, бо весь горад ляжыць у суцэльнай пробцы. Не пускаюць нікога ехаць, стаяць даішнікі, і нейкі такі рэжым зрабілі для светлафораў, што гарыць чырвонае святло весь час, толькі запаліцца гэтае зялёнае, адразу там 3 машыны паспяваюць праехаць, і ўсё. І людзі абураюцца, навошта гэта было рабіць, калі колонна, вуліца Сурганова, натуральна, цяпер ужо будзе перакрытая, людзі не могуць патрапіць нікуды. Перакрываецца ажно за ледзь не за 10 кіламетраў. І гэта, канешне, выклікае такое, яшчэ адзін такі абуральны фактар, які ёсць сёння ў горадзе. Тым не менш, канешне, гэта цяжка паверыць, але дагэтуль яшчэ колонна не цалкам сфармаваная. Нават калі яна столькі ўжо здолела прайсці, яшчэ далучаюцца людзі. Некаторыя яшчэ нават на нямізе, яны прабіваліся з гэтых двароў. Добра, што там, для іх добра, што аўтазакі, відаць, там АМАП атрымаў нейкую новую там каманду, і іх пакідалі і панесліся туды, куды сцягваюцца ўсе сілы, а гэта плошча Незалежнасці. Можна падумаць, што нехта там збіраецца яе браць штурмам. І вось такім чынам ім удалося патрапіць, вырвацца з гэтых двароў, і яны яшчэ дагэтуль ідуць, і такой даволі вялікай групкай ідуць, каб злучыцца з асноўнымі сіламі удзельнікаў гэтай вось каранацыі, інаўгурацыі, вось гэтай імпрэзы, гэтага марша, які супаў, такое супадзенне, юбілей, супаў з 50-м днём пратэста ў нашай краіне супраць фальсіфікацыі выбараў. Вось на гэты момант пакуль няма такіх вось разгонаў, усе разумеюць, што самае такое цяжкае, самае небяспечнае начнецца потым, але пакуль што людзі мірна ідуць. Пакуль што мірна ідуць, а сілавікі ўжо шмат сваіх там ланцугоў паставілі ў раёне плошчы Перамогі. Відаць, думалі, што туды пойдуць плошча Перамогі, вуліца Захарова, там, дзе следчы камітэт, зноў паставілі агароджу. Невядома, навошта сёння нядзеля, ніякіх допытаў, можна падумаць, што і следчы камітэт нехта будзе штурмаваць. Відаць, у іх такая вось такі загад. Так што увесь цэнтр, літаральна плошча Перамогі, Кастрычынская плошча, плошча Незалежнасці, падыходы да плошчы Якуба Коласа, гэта ўсё перакрываецца, і невядома навошта, але і рынок сёння працуе камароўскі, таму ўсе абураюцца, транспарт не ходзіць,
а нават калі сядзеш у аўтобус ці тралейбус, так нікуды не патрапіш, бо ўсё стаіць, увесь горад. Ну, мы бачым, што неверагодная колькасць людзей сёння сабралося ў Менску. Сапраўды, вось на нашых тэлеэкранах вы зараз бачыце, што гэты натоўп ідзе, ён бясконцы. Вельмі падобна на тое, як адбывалася, як гэта адбывалася ў жніўні, калі сотні тысячаў чалавек налічылі. Люба, вось ці можна ўвогуле даць нейкую ацэнку колькасці людзей, якія выйшлі сёння на вуліцы сталіцы? Ну, я не бяруся даць дакладную колькасць, але я скажу, што не менш. Увогуле, вось мы, журналісты, звычайна там паміж сабой спрабуем удакладніць гэтую лічбу, бо, ну, натуральна, не у АМАПа ж запытваць, колькі тут людзей. Але паколькі такая вялікая колькасць, то нехта там наперадзе калоны, нехта ззаду, нехта там збоку і спрабуюць падлічыць там рознымі метадамі, але што вот журналісты паміж сабой кажуць з розных выданняў, самая цікавая, самая такая неверагодная рэч, якую варта ўбачыць, калі нам здаецца все, ну, не будзе сёння акцыя. Ну, вось гэта акцыя ўжо сёння не будзе, таму што, ну, ніхто не можа раціснуцца. У кожнага хапаць больш за 2 нельга збірацца, ўжо там, дзе 3 чалавекі адмыслова збіваюць, кідаюць у аўтазакі. Самыя, канешне, самыя такія бедалагі, гэта тыя, якія ідуць, ну, раньш за ўсіх, вось яны трапляюць пад гэтай зачысткі, але для нас самая такая незвычайная з'ява, гэта як раптам становіцца мора, вот такое мора, людское мора з гэтых удзельнікаў акцыі. Вот нікога не было, былі там нейкія разгублены, там 1-2 чалавекі, яшчэ нехта хтосьці ў краму зайшоў. Яны ж нават сёння пазачынялі ўсе крамы, якія там, ну, калі відаць, яны думаюць, што, ну, гэтым разам ужо мы там всіх пахапаем, калі будуць бегчы, каб усе дзверы былі зачынеты. І раптам бац, і вось 1000, там 1000, ужо 20 тысяч, 30 тысяч, і мы ўжо не разумеем колькі. Натуральна, больш за 100 тысяч. І так кожную недзелю. Але падлічыць, ну, это немагчыма. Гэта трэба, каб была нейкая, можа, праграма, від з нейкага там птушкавага палёту. Ну, менавіта зараз на экранах можем пабачыць таймлапс, то бок паскоранае відэа таго, як калона пратэстоўцаў ішла па праспекце Машэрава, і мы бачым, што ён быў запоўнены цалкам ад скрыжавання з праспектам Пераможцаў, цалкам запоўнены і ходнік, і сама непасрэдна дарога, і людзі, вось як вы бачыце на паскораным відэа, людзей столькі, што немагчыма не праехаць машынам, немагчыма гэта ўсё нават змясціць у адзін кадр, а гэта паказчык на тэлебачанні. Калі столькі народу не трапляе ў кадр нават з вышыні, ну, то значыць, што гэта проста вельмі і вельмі шмат. Самыя простыя словы. Дзякую, Люба. З намі на сувязі з Менску была Любоў Лунёва, якая працягвае быць непасрэдна там, дзе адбываюцца акцыі, пратэсты супраць Лукашэнкі і акцыі ў падтрымку Святланы Ціхановскай, бо сёння так званая народная інаўгурацыя адбываецца. Людзі выказваюць тое, што яны прызнаюць Святлану Ціхановскую сваім прэзідэнтам. Так, дакладна так. А яшчэ больш за 96% апытаных платформай «Голас» беларусаў падтрымалі каардынацыйную раду. Гэта так, 522 тысячы беларусаў на платформе «Голас» станоўча адказалі на пытанне, ці прызнаеце вы каардынацыйную раду прадстаўніком грамадскасці ў дыялогу з дзяржавай. Толькі 1% сказаў, што не прызнае. У паведамленні каардынацыйнай рады ў тэлеграме з гэтай нагоды гаворыцца. Давер беларусаў, якія прымалі ўдзел у галасаванні, быў відавочны з самога пачатку, але цяпер лічбы кажуць самі за сябе. 500 000 галасоў, атрыманых за некалькі дзён, дастаткова, каб заяўляць пра народнае прызнанне. Для параўнання, нават для правядзення рэферэндума патрэбная згода 450 000 чалавек. Дзякую усім беларусам, якія выказалі падтрымку.
Спадарства, каардынацыйная рада транзіту ўлады гэта такі орган з самымі выбітнымі прадстаўнікамі беларускай грамадскасці. Туды, напрыклад, уваходзіць нобелеўская лаўрэатка Святлана Алексіевіч. Ну а таксама, на жаль, частка каардынацыйнай рады зараз за кратамі. А частка была вымушана з'ехаць, альбо была вывезеная за мяжу Рэспублікі Беларусь. Тым часам галоўная мэта каардынацыйнай рады – гэта вызваленне палітвязняў і спыненне рэпрэсій, прыцягненне да адказнасці вінаватых у забойствах і гвалце і правядзенне новых сумленных выбараў. Вось. І таксама адзін з такіх вядомых і хіба што самых знакавых сяброў каардынацыйнай рады – гэта Павел Латушка, які піша так: народную падтрымку немагчыма зымітаваць, альбо нават схаваць, калі ёсць давер грамадства, непатрэбнай спецаперацыі і таемнай інаўгурацыі. Вось так. Спадарства, тым не менш, верныя Александру Лукашэнку сілавікі спрабуюць разагнаць гэтыя масавыя пратэсты ва ўсіх гарадах, разагнаць мірныя дэманстрацыі, і мы, напрыклад, можам паглядзець, як у Віцебску сёння выглядалі самыя вострыя моманты разгону мірных пратэстаў. Нам вельмі шмат пішаце пра тое, што адбываецца. Напрыклад, што ў Бараначах прапануюць закідваць аманаўцаў, я не ведаю, як гэта ў эфіры сказаць, адходамі, і не патрэбны ніякія коктейлі Молотава. Так, як бы мовіць, народным каханнем закідаць іх усіх. Вось. А таксама паведамляеце нам, што прэзідэнт наш – гэта Светлана і Ваўкавыск за Светлану Ціхановскую. Пішаце? Мы все-таки можем уже поглядеть видео з Витебску. Прошу, коли ласка, включить. Зачем? На каком основании? Это? Ради Бога, я пришел на это мероприятие. Зачем? У нас война. Или что? Это мое право. Вы меня хватаете, я тут спокойно говорить. А почему вы меня хватаете? Почему вы меня хватаете? А что помощь? Я что вам? Не хочу я никуда идти. Я не хочу никуда идти. Надо меня тащить. Не рвите мне одежду, она дорого стоит. Я говорю, не рвите мне одежду. Не рвите мне одежду. И он же не пьяный, может, не? Не рвите мне одежду. Отказался от не хочу. На каком основании? Я не нашу, на каком основании? Ответьте. Для чего? Да не надо меня. Не рвите одежду, сказал. Хватай меня. Не рви одежду. Спадарства, гэта было відэо з Віцебску. І у нас з намі зараз на тэлефоннай сувязі Зміцер Казакевіч, які у Віцебску на свае вочы бачыць, што адбывалася, што адбываецца зараз. Зміцер, распавядзі, калі ласка, што сёння было ў Віцебску і якая сітуацыя цяпер? Прывітанне, калегі, прывітанне, гледачы. У Віцебску сёння людзі хацелі сабрацца на плошчы Перамогі, але справа ў тым, што другі дзень у абласным цэнтры працягвалася так званае святкаванне так званых дажынак. І тут, канешне, карацей, людзі прыйшлі на плошчу Перамогі, а яна была цалкам перакрытая. У сярэдзіне плошчы там танчылі дзеці, праходзіў нейкі канцэрт. Ну і людзі вырашылі трошкі рассяродзіцца, там сабрацца, але пачаўся такі раздрай. Адны пісалі, зберамся на плошчы каля Марка-Сіці піраміды, а другія на Маскоўскім праспекце каля Еўраопту. У выніку па сутнасці не сабраліся і не сфармавалі калону нідзе, а пры гэтым затрымлівалі ўжо на падыходзе да плошчы Перамогі. З аднаго боку чалавек 10, можа 12, з боку Маскоўскага праспекта чалавекі 3. Пасля не прыцягнуліся і каля піраміды Марка-Сіці, гандлёвага цэнтру.
Там уже поведомляли про некалькі чалавек затрыманых і дастаткова жорстка затрымлівалі людзей каля Еўраопту на Маскоўскім праспекце. Міліцыянты просто падыходзілі да людзей, нібыта запытваліся там іх асабістыя дадзеныя, прасілі паказаць пашпарт і просто бралі пад ручкі і зацягвалі, ці неслі як аднаго мужчыну, які крычаў «Ратуйте бандиты», ці неслі просто у аўтазак ці у міліцэйскі бус. На Маскоўскім праспекце дагэтуль, каля Еўраопта стаіць аўтазак, стаіць аўтобус, стаяць некалькі машын міліцэйскіх легкавых. І людзі падобна, што паціху разышліся. То бок сёння Віцебск не сфармаваў калону, не сфармаваў пратэст, але тое, што Віцебска Ціхановскую, гэта адназначна. Вось, Зміцер, мы бачылі на відэа адно з затрыманняў, дзе цягнулі чалавека, які вось сказаў менавіта «не рвіце мне вопратку», але я так разумею, што былі і больш жорсткія затрыманні. Ці было нейкае ўжыванне спецсродкаў з боку міліцыі? Ці ты бачыў штосьці на свае вочы? Про спецсродкі я асабіста сваімі вачыма не бачыў. Нібыта вось тыя затрыманні, якія праходзілі пры мне, так, я не бачыў, каб міліцыянты там выкарыстоўвалі, ужывалі дубінкі ці газавыя балончыкі, але самі па сабе яны былі дастаткова жорсткія. То бок людзі супраціўляліся, людзі просто так не ішлі там у аўтазак ці ў аўтобус. Яны спрабавалі супрацьстаяць гэтым затрыманням. Про дубінкі, газ нічога не скажу. То бок сваімі вачыма я не бачыў іх. Ну вось, якая цяпер сітуацыя на віцебскіх вуліцах, як цяпер там все выглядае навокал? У цэнтры ціха і напружана. У некалькіх пунктах стаяць аўтазакі, стаяць міліцэйскія аўтобусы. Я маю на ўвазе найперш цэнтр горада. Гэта месца каля пляцовачка насупраць амфітэатра, каля піраміды, той же Еўраопт на Маскоўскім праспекце. Ведаеце, сёння людзі писали в чатах, что нібыта уся милиция витебская поехала в Минск. У тым ліку АМАП. У меня такое адчуванне, что просто неяк так люди расслабились. Оказалось, что нет, что милиции вельмі шмат, и сёння их было нашмат больш, чым, скажем, 23 ці 20 верасня. Ну, вот такое ўражанне склалася, что их больш, насамрэч, зараз. А што наконт дарожнага руху? Ці свабодна можна праехаць па Віцебску цяпер? Таму што мы ведаем, напрыклад, што ў Менску практычна ўсе ключавыя дарогі перакрытыя. А як у Віцебску? А таксама станцыя метро не працуе. Так. Ну, на жаль, метро у нас нема, але дарогі свабодныя. Пратэстоўцы сёння іх не смаглі перакрыць. Міліцыянты іх таксама сёння не перакрывалі. То бок бралі ўціхую, бралі па адным, і калі няма калоны, і калі людзі ходзяць па адным, то, канешне, гэта аблегчыла ім іхную вось такую працу. Дякую вялікі. З намі на сувязі з Віцебску, Зміцер Казакевіч з Віцебску. Дякую вам вялікі. Вось мы бачым, што ў Віцебску ўсё ж такі калона не атрымалася, тым не менш віцебляне як маглі стараліся выказаць сваю пазіцыю. Вось пішуць нам тут дзяўчына з Мядзеля, прывітанне з Мядзеля. Добры дзень. На жаль, сёння мы не змаглі быць з вамі, але мы вамі ганарымся. Гэта значыць, што ў Мядзелі таксама людзі не змаглі. Усе, хто хацеў выйсці на пратэст. Тым часам ёсць інфармацыя з горадні, што там пад ізалятар на вуліцы Гаі прыязджалі 3 хуткія дапамогі. Па словах відавочцаў, адну дзяўчыну
Вывели з перабінтаванай нагой яшчэ адну пабітую. Жанчыну сярэдніх гадоў забралі з падвышаным ціскам, каля ізалятара чакаюць дзесяткі сваякоў і ўжо пачалі выпускаць першых затрыманых. Спадарства, мы паказвалі жорсткія затрыманні ў горадні, і мы таксама паказвалі, як у Гомлі сілавікі стралялі ў паветра з аўтаматаў і пырскалі слезатечны газ проста ў вочы людзям без разбору, жанчынам, мужчынам і таксама без разбору, які ўзрост. Таксама мы ведаем, што затрыманні адбыліся ў Лідзе, і я спадзяюся, пазней мы зможам паказаць, як гэта ў горадзе Ліда адбывалася. Ну і спадарства, у нас ёсць меркаванні людзей у Магілёве, якія хацелі бы распавесці, чаму яны выходзяць на вуліцы і што ўвогуле, чаго яны чакаюць, чаго яны хочуць, каб падзеі развіваліся далей. И мы, получается, пошли одни вдоль ограждения по дороге, по асфальту, а вторая сцепка, ОМОН держал, получается, людей уже. И, получается, грубо говоря, там 2 секунды прошло, наверное, как они начали мудохать этими гранатами всякими, ну, вроде бы 2 взрыва таких произошло, светлящих, ну, светящих таких. И, получается, начали дубинками бить по лицам, по голове, девушкам даже. Я сам первый раз, понимаешь, хожу это, и сам в шоке был от этого всего происходящего, я просто не ожидал. Ну, реалии. Я с этим плакатом прошлую, за прошлую неделю разогнал ОМОН за 5 хвилин. Это наш выбор. Читайте. Мы за любовь, честь, достоинство, нежность, порядочность, уважение. И мы супрать ненависти, подлости, хамства, жестокости, насилия, лжи, лицемерия, невежества, порочности, сумасбродства. Ну, отбывался это протест против того, что сфальсифицированы были выборы. Ну, то есть люди хотят правды. А правды нет, закон не работает. Вот. И бегают так вот. Ну, закона нет. Нет закона. Моя мать бегала тут, вела работу против фашистов. А теперь дочка бегает от фашистов. Спадарства, гэта жыхары Магілёва, якія распавядалі, што іх матывуе выходзіць на акцыі пратэсту і таксама, што адбываецца, як сілавікі разганяюць гэтыя акцыі. Вось тым часам мы ўжо сёння некалькі разоў назіралі за тым, што людзі называюць вось гэтых так званых сілавікоў фашыстамі. Вы пішаце нам таксама паведамленні падобнага кшталту, але іх называюць таксама касманаўтамі альбо аліўкамі. Вось, ну, так, за аліўкавы колер формы і круглыя каски на галавах. Дакладна так. Але вось адно з паведамленняў. Чаму іх называюць касманаўтамі? Гэта ж церберы, гэта старажытна-грэцкія міфалагічныя псы, якія ахоўваюць пекла. Пішаце вы нам, вось яны вырваліся з пекла і ў 21 годзе бегаюць па вуліцах беларускіх гарадоў. Што зараз на вуліцах Магілёва, мы запытаем у Аліны Скрабуновай. Так, Аліна, добрый дзень. Як нас чуеш? Распавядзі, як сёння адбываліся падзеі ў Магілёве? Прывітанне, добра чую. Пра сённяшнія падзеі ў Магілёве магу сказаць наступнае, што гэта была дакладна не самая шматлюдная акцыя, і ў гэтым, можна сказаць, заслуга сілавікоў абсалютная, таму што яны работалі на апярэджанне. Апошні ўвесь месяц людзей, удзельнікаў пратэсных акцый, цягалі па раўсах, праз суды правялі многіх людзей, то бок запужвалі. Таксама былі затрыманні ў горадзе яшчэ да выходных. І гэта папярэднічала, конечно, акцыі, таму што людзі ўжо бояліся выходзіць. І сёння затрыманні пачаліся ўжо нават перад самой акцыяй. Яшчэ людзі не сабраліся, а затрыманні ўжо былі. Вось сілавікоў колькасць іхняя сёння на месцы збора ля гандлёвага цэнтра Атрыум просто была зашкальвала вельмі велічэзная, каго мы там толькі не бачылі, і людзей пачалі пакаваць адразу. Пыталіся не даць ім сабрацца, але людзі ўсё ж такі сабраліся. Спачатку яны сабраліся невялікай колькасцю без сімволікі, і іх пачалі адразу забіраць у аўтазак. Назбіралі цэлы аўтазак. Люди, которых не забрали, яны змаглі ўжо маршам прайсці і пайсці далей па горадзе. Але сілавікі просто пераследавалі іх надалей. Беглі па ўсяму маршруту, і гэта, конечно, паўплывала на тое, што калонна пайшла новым маршрутам, увогуле, ну, напэўна, не ведала, куды ім далей ісці, каб пазбегнуць гэтых затрыманняў. Але затрыманні праходзілі ўвесь час, то бок яны не спыняліся. Я заўважыла, ну, падлічыла каля 4 такіх моцных купуноў. Гэта на Атрыуме, дзе ўсе
сабраліся, а таксама па ходу руху калоны на вуліцах Миронова, завулку Буянова, і апошні такі вялікі хапун адбыўся на плошчы Орджонікідзе. Вось пасля кожнага налёту сілавікоў людзей заставалася все меней і меней. Мы, калі бежали за імі, каб все гэта зняць, бачылі таксама, як людзі разбегаюцца, хаваюцца па дворах. Ну, кому не пашанцавала, яны ўжо сидзелі ў спецтранспарце разам з амаваўцамі, з міліцыянтамі і паехалі пасля ў Ленінскі раус, дзе зараз і знаходзяцца. Пасля нам сталі, дарэчы, на апошняй кропцы, дзе ўжо разагналі просто апошнія десяткі пратэстоўцаў, людзі паведамляюць, што там адбыўся выбух, яны чулі выбух і успышкі. Што гэта дакладна было, ці гэта светлашумовая граната, ці некая хлапушка, мы пакуль што не ведаем, спадзяюсь, што МУС сам распавядзе, што яны ўжылі сёння, каб разагнаць пратэстоўцаў. І, дарэчы, нават калі ўжо апошняга разагналі чалавека, все роўно працягваліся затрыманні. Паведамляюць, што на пешаходнай вуліцы Ленінскай, у цэлым у цэнтры, хапалі, ну, конечно, тых, хто ішоў з сімволікай, з чырвоным белым сцягам, гэта проста абавязкова для міліцыі зрабіць. Ну, напэўна, таксама проста людзей хапалі, не ведаю, пра якіх прыкметах, з якіх прычынаў, але многія нашыя знаёмыя проста перасталі выходзіць на сувязь, якіх мы бачылі ў цэнтры горада. Нам паступаюць званкі, што вось гэтых і гэтых дакладна затрымалі, што яны паспелі пра гэта паведаміць з міліцыі, ім далі такую магчымасць. Ну і, конечно, сочыць за ўсімі затрыманнямі магілёўскі цэнтр «Весна», праваабарончы, які кажа, што не менш за 30 чалавек было затрымана, я так думаю, што не менш за 50, і называе канкрэтныя імёны тых, хто быў затрыманы. Дарэчы, сярод іх сёння і, на жаль, наш калега, журналіст магілёўскага сайта «Магілёўскі рэгіён» 6tv.by Владимир Лапцевич. Вось, ён быў затрыманы і на сувязь пакуль што зраўся не выходзіў. Будзем спадзявацца, што ўсё ж такі ён знойдзецца і хутка выйдзе на сувязь. Дзякуй вялікі. Гэта была Аліна Скрабунова з Магілёву. Так што так, там сёння развіваліся падзеі. Дзякуй табе вялікі за тваю інфармацыю. А тым часам мы хіба што перанесемся ў сталіцу. Так, мы перанесемся ў сталіцу, каб паглядзець, як людзі рэагавалі на марш пратэсту. Праз момант пакажам гэтае відэа. Вось, рыхтуецца гэтае відэа. Мы хацелі паказаць вам тое, як людзі ў вокнах паказвалі сваю пазіцыю і падтрымоўвалі пратэстоўцаў. Спадарства, мы бачым, як калона пратэстоўцаў з чырвона-белымі сцягамі ідзе па вуліцы, як людзі рэагуюць у вокнах. Людзі, якія... на гаўбцах стаяць, асабліва сталога ўзросту, вось бабулі, махаюць людзям, а тыя ім адказваюць. Так што ідзе вось такая своеасаблівая інтэракцыя. Так што гэта сапраўды вельмі прыемна. А зараз у нас на сувязі Берасці будзе Алесь Ляўчук, наш калега, які назіраў за тым, як у Берасці адбывалася акцыя пратэсту і таксама затрыманне. Алесь... Для апошняй інфармацыі, дарэчы, там у Берасці атрымалася сфармаваць калону, недзе 1500 чалавек, але ўжо былі паўторныя затрыманні і амапаўцам удалося разбіць калону. Што ты можаш нам расказаць пра то, як зараз выглядае сітуацыя, Алесь? Ну, зараз мы бачым, што па цэнтру горада невялікія групы людзей, людзі на Савецкай сабраліся і пайшлі калонай, павернулі на вуліцу Дзяржынскага, і тут прыехаў АМАП у бусах, яны выскачылі і давай хапаць людзей. Людзі разбегліся, хто мог куды, АМАП вярнуўся, і вось толькі на нашых вачах яны жорстка затягнулі у свой бус нейкага чалавека. Зразумела, ці яшчэ людзі зараз ёсць на вуліцы, ці вось колькі гэтых людзей яшчэ шпацаруюць, ці бачыш чырвона-белую сімволіку, ці людзі ўсё ж такі схавалі сцягі? Яны зноў выходзяць, яны вось сёння такая тактика, людзі збегаюць, потым зноў вяртаюцца на место, два десятка людзей. А зараз просто за нами ходзіць правакатор такі Алексей Голікаў, які здымае нас на відео. Мы ведаем, што гэта прадзяржаўны блогер. І я думаю, ён супраць нас рыхтуюць нейкую правакацыю.
Будьце асцярожныя, мы ведаем, што ціхароў сёння таксама шмат, распавядалі нам пра гэта і ў Менску нашыя калегі, што бачылі ціхароў, у тым ліку з чырвона-белымі сцягамі. Ну так, яны таксама маскіруюцца. Вось мы зараз бачым Берасце на экранах наших тэлевізараў, бачым, што адбывалася перад хапуном, то бок перад паўторным масавым затрыманнем людзей. Алесь, вось ты скажы, калі ласка, ты зараз на якой вуліцы знаходзішся ўвогуле і што бачыш навокал, ці прысутныя там спецназаўцы? Я зараз знаходжуся на рагу вуліцы Карла Маркса і вуліцы Дзяржынскага. Тут невялікія групы людзей, яны тут шлі маршам, іх разагналі, але яны зноў збіраюцца, і зараз АМАП з'ехаў. Але я думаю, ён яшчэ вернецца. Ці нейкія вядомыя берасцейцы, такія твары пратэсту сёння таксама выйшлі, кагосьці ты распазнаў, бачыў у натоўпе, магчыма? Тут шмат вядомых берасцейцаў, але за бяспекі мы не будем называць іх імёны. Ну і добры адказ. У нашы партызанскі час часам лепш не называць імёны, але мы дзякуем усім тым, хто выходзіць і выказвае падтрымку. Алесь, я хочу яшчэ цябе спытаць, ці ёсць сёння лозунгі таксама супраць акумулятарнага заводу, бо менавіта берасцейцы ўжо больш за 2 гады, калі не памыляюся, кожную нядзелю выходзіць. Сёння акумулятарщикаў мы пакуль не бачылі. То бок пратэст пераключыўся на пратэст супраць дзеянняў сілавікоў, супраць фальсіфікацыі выбараў. Нават я размаўляў з людзьмі, якія раней хацелі карміць голубоў. Яны ўсе кажуць, што калі мы пераможам Лукашэнку, то не будзе завода. Таму вось людзі проста аб'ядноўваюцца разам супраць гэтай улады. Ну вось мы зараз на экранах тэлебачання бачым менавіта моманты затрымання, бачым, як берасцейцаў спецназаўцы заламваюць рукі, ганяюць і ад фонтану, і бачым таксама іх з драбавікамі ў руках, нейкая такая спецыяльная асобная група з нейкімі павязкамі на рукавах, і як людзі ў чорным, такія як бы радавыя людзі, цягнуць людзей, і таксама чалавека, якога затрымалі ў фонтане, наколькі я разумею. Зараз ці бачыў ты увогуле, Алесь, ці бачыў ты гэтых людзей са зброяй і як яны сябе паводзілі? Так, я бачыў 4 чалавека са зброяй, яны стаялі на вуліцы Савецкай, узняў уверх ад ружья, тут была цеплена вся вуліца Савецкая, і мне здзівіла, что у форме супрацоўнікаў АМАПа были некие зусім дети. Бо ранее такие были моцныя хлопцы, а зараз ну такие, я просто дети, я не ведаю, кто это, может, это срочники якія. Відавочна, гэта кадэты. Ўжо сёння так нам дасылалі фотаздымкі таксама з Баранавічу, дзе было бачна, што ў гэтай вось форме з шчыткамі, у шаломах гэта амаль дзеці, сапраўды. Ну, калі гэта не паўнагадовыя, ўсё на гэта паказвае, то яшчэ гэта больш усугубляе злачынства, якое яны чыняць супраць народу. І дакладней злачынства тых, хто ім загадвае. Мы зараз на экранах відэа з Берасця бачым чалавека, якому стала кепска, якому аказваюць медычную дапамогу. Ці можаш ты трошкі падрабязней распавесці, што там адбывалася, што там рабілі людзі з Чырвонага крыжа? Ці бачыў ты, што гэта было такое? Так, я бачыў гэту дзяўчыну, падчас разгону ёй стала дрэнна, медики кажуць, што слабое сердце, яны аказалі першую дапамогу, а пасля прыехала хуткая, дзяўчыну забрала. Я яшчэ хочу звярнуць такую увагу на такі момант, што некаторыя заклады Берасця просто позакрываліся. Напрыклад, КФС Берасцейскі сёння працаваў у 13 до 13 гадзін, а ёсць у нас такое кафе ў Берасці, Гагарін называецца. І калі людзі пачалі збегаць ад ОМОНа, яны просто зачынілі дзверы. Добра, зразумела. Дарэчы, вось такія факты пра тое, што закрываюць спецыяльна пэўныя заведзенні. Так, напрыклад, сёння Макдональдс у Менску таксама не працаваў. Мы бачылі паведамленні. Так, каб людзі не маглі хіба што там хавацца. Дзякуй табе вялікі. З намі на сувязі быў Алесь Ляўчук з Берасці. Беражы сябе, будзь асцярожны.
А мы пераносімся хіба што ў сталіцу. Так. Як пішуць, пратэст уздуўся, але аднак і не зусім. Каб паказаць вам маштаб сапраўды таго, што адбываецца яшчэ ў гэтай хвіліны ў Менску, мы падрыхтавалі для вас адмысловы таймлапс. Паглядзіце, як нас шмат. Паводле апошняй інфармацыі, сёння ў маршы 97% у Менску бяруць больш за 100 000 чалавек, паведамляе наша Ніва. Галава асноўнай калоны ад Акадэміі навук пайшла па праспекце ў бок парка Чалюскінцаў, а асноўная частка калоны ідзе па Сурганова. І вось мы зараз маем магчымасць звязацца з нашай карэспандэнткай Марыяй Арцыбашавай, якая таксама знаходзіцца ў гэтай калоніі. Маша, распавядзі, дзе ты зараз знаходзішся, што адбываецца навокал і наколькі там усё мірна? Зараз я на вуліцы Сурганова яшчэ. Хочу сказаць, што калона ўжо па крысе пачынае разыходзіцца ў розныя бакі. На кожным павароце, на кожным перакрыжаванні людзей становіцца ўсё меней і меней, людзі па крысе сыходзяць. Таксама, што яшчэ яшчэ хацела сказаць пра тое, што ў калоніі ішла таксама некаторая колькасць анархістаў пад сваім сцягам, але прыкладна каля Рыгі яны кудысьці зніклі. І невядома, ці, можа быць, адбыліся затрыманні іх, ці, можа быць, яны таксама паспрабавалі сысці, таму што на іх ужо была пільная за імі ўвага з боку ціхароў. Ціхары таксама, што адметна, я казала ўжо пра чырвона-белыя сцягі ў іх на плячах, але таксама, як у нас на тым вялікім затрыманні наших журналістаў, вось такія ж ціхары тут сёння ходзяць з налепкамі пагоня на нейкіх куртках на сваіх, але там на відавоку бачна, карацей, што гэта не людзі з народам. Вось. І яны ўжо пачалі крышачку браць у атачэнні, ачапленні, выбачаюся, у ачапленні яны ўжо пачалі браць анархістаў, таму анархісты ў нейкі момант зніклі. На жаль, ніхто не ведае, ніхто не бачыць, што з імі адбылося надалей. Ну вось у раёне вуліцы Сурганова ці бачыш ты нейкіх сілавікоў, кагосьці, нейкую спецтэхніку зараз у гэты момант? Спецтэхнікі да гэтай пары не бачна. Пра гэта мы размаўлялі таксама з некаторымі журналістамі, што гэта праўда вельмі дзіўна. Гэта першы раз у нядзелю мы проста не назіраем ніякай спецтэхнікі. Ёсць меркаванне, што усю гэтую тэхніку пагналі па раёнах проста, каб ужо пасля шэсця, пасля маршу капаць, спыняць, затрымліваць людзей. Гэта вельмі важная інфармацыя. Спадзяюся, яе чуюць усе нашы гледачы, слухачы, тыя, хто глядзяць нашу сённяшнюю трансляцыю. Таму будьце асцярожны, у цэнтры няма спецтэхнікі, але яна хутчэй за ўсё знаходзіцца на раёнах. І, дарэчы, вясна паведамляе пра тое, што ўжо больш за 100 затрыманых сёння на маршах. Ці зараз вакол цябе ёсць нейкія спробы затрымання, ці ўсё ж такі пакуль даволі спакойна? Я спецыяльна вырашыла пачакаць хваста калоны, бо звычайна цяпер спрабуюцца затрымліваць, як показала ўжо практыка, менавіта хвост калоны, тых людзей, якія адсталі ад калоны. Але тое, што я зараз назіраю, гэта узноўлены рух. Паехалі ўжо аўтамабілі і тралейбусы па дарозе. Нікога зноўку ніякіх бусаў не назіраецца, ніякай спецтэхнікі і таксама супрацоўнікаў АМАПу альбо міліцыі не бачна.
Дзякуй табе. Пакуль разыходзяцца. Дзякуй табе вялікі. Гэта была Марыя Арцыбашева, наша карэспандэнтка з Менску. Тым часам, паводле апошняй інфармацыі, станцыя метро Неміга і Фрунзенскі ўжо адчынілі, але закрылі станцыю метро Парк Чэлюскінцаў. То бок вельмі хутка ўлады рэагуюць на тое, як рухаецца калонна. Ну так, яны тлумачаць гэта, міліцыя тлумачыла гэта тым, каб пазбегнуць надзвычайных здарэнняў, перакрываюць рух транспарту, у тым ліку метро. Зразумела. Ну і таксама паводле апошняй інфармацыі шмат бусаў па вуліцы Якуба Коласа толькі што праехала ў бок Акадэміі навук. Ну і агулам у тэлеграм-каналах з'яўляецца такая мапа Менску. Пішуць, што амаль увесь Менск перакрыты, сапраўды такая мапа галоўных вуліцаў сталіцы. І мы бачым на іх такія чырвоныя кропачкі, якія азначаюць, што проста там рух паўстрыманы. Вось. А зараз наша карэспандэнтка Любоў Лунёва паразмаўляла з тымі людзьмі, якія сёння выйшлі на марш 97%, і вось што яны расказалі. Страшно, но как жить? Нужно преодолевать страх. Нам бы не хотелось, наверное, чтобы дальше каждое воскресенье, и не только воскресенье было такое, поэтому нужно, чтобы мы все выходили, вот, чтобы мы были здесь, рядом друг с другом. Это тактика очень простая. Еще издревле разделяй, властвуй. Заметьте, когда очень большая толпа, никто никого не трогает. И толпа абсолютно никого не трогает. В принципе, толпа вообще никого не трогает в нашей стране, поэтому мы просто мирно выражаем протест. Люди просто идут. Никого не трогают, ничего не бьют, никого не, извините за такое прям выражение, грабят. Самый максимальный мирный протест, который просто можно наблюдать в мире, мне кажется. Власть должна все-таки перейти на сторону народа. Никто ж не говорит о кровопролитии. Мирные митинги случаются только потому, что они мирные. Народ не хочет крови, они хотят просто открытых, честных выборов. Я думаю, что власти боятся. Ну, такое время сейчас. Пусть боятся. Мы победим. Мы победим все равно. Это не аккуратно. Рано или поздно все равно. Рано или поздно это случится. Мы не боимся. Мы не боимся, нам уже нечего терять. Вось сапраўды такі настрой, калі людзі кажуць, нам няма чаго губляць, мы не баімся, гэта сапраўды першы крок да перамогі, згубіць страх і верыць у тое, што ў нас усё атрымаецца. Так, людзі не з аднаго боку страшна, канешне, атмасфера тэрору ёсць, але людзі ўсё роўна выходзяць, таму што кажуць, што калі зараз не зменіць гэтую ўладу, ну тады зусім будзе гамон, тады зусім усіх сатруць у парашок. Спадарства, з намі зараз на сувязі Любоў Лунёва, якая ў Менску сочыць за тым, як ідзе акцыя пратэсту. Люба, скажы, калі ласка, дзе ты зараз знаходзішся? Калі што, то могу вас і кепска чуць, бо тут, па-першае, гэта, канешне, асалода ісці з такой дэманстрацыяй побач. Па-другое, тут, канешне, з гукамі, я же так крыху адбегла, іду побач. Галава калоны ўжо дайшла да перакрыжавання, да скрыжавання з вуліцай Макаёнка, а хвост яшчэ ўсё нават не зайшоў на Сурганова цалкам, каб вы зразумелі, якая колькасць народу. Цяпер на гэты момант людзі ідуць, запалілі, ну не свечкі, а свае мабільныя тэлефоны, включілі гэтыя ліхтарыкі, ідуць, а вельмі шмат лозунгаў, прычым стаіць. Серабранка, вось я іду побач з імі, там зялёны луг, вось усе гэтыя эмблемы, людзі ідуць. А тым часам, пакуль калона рухаецца па праспекце Незалежнасці, яны звярнулі ж на праспект, калі ішлі ад вуліцы Сурганова. Тым часам аўтазакі, вадамётныя машыны, розная тэхніка, нават бронетранспарцёры цягнуцца на Макаёнка да тэлецэнтра. Відаць, улады думаюць, што людзі будуць захопліваць будынак на Макаёнка 9. Але, наколькі я ведаю, нікога гэты будынак не цікавіць. Ідуць туды, куды можна прайсці. Чуеце? Так, чуем. Так. Вось так ідзе калона.
Гэта чуем, гэта відавочна. Вось тут нам яшчэ Мінчук піша, што жыву ў раёне Акадэміі навук. Марш усё яшчэ ідзе ў бок усхода. Шум ад машын і скандаванняў не сціхае не на хвіліну. Так што вось пацвярджаюць гэта і нашы гледачы. Люба, ці ўсё ж такі людзі яшчэ разыходзяцца, ці далей шпацыруюць згодна з хэштэгам «Я гуляю»? Да никто не разыходится, наоборот. Я не ведаю, откуль, ну, по-перше, самое смешное, что, ну, люди тут обурались, вот мне там потелефоновали, что вот нас не, там, некоторые знакомые, что нас не почакали, а мы все еще добираемся с Каменной Горки. Люди, ну, яны уже на подходах до Сурганова, бо я же вам кажу, что по Сурганова я колонна йде. Тут уже весь проспект у людях, а еще и по Сурганова. До речі, ось люди, які стояли у этой пробке, обуралися, там сигналили, высветлилось, что люди уживают такую тактику. Шмат у кого ось тих кіровців, які захрасли на этих вулицях, есть люди, свояки, сябры, які йдуть ось тут у колонії демонстрантів. Просто все розуміють, що коли скончиться акція, ну, по-перше, невідомо в якому місці, по-друге, невідомо у кольки, і всі ведають, що після цього починається так званий хапун, то свояки просто їдуть у машинах максимально ближче до натовпу, спробують капотом забрати своїх і довести їх до хати. Так що тут, оказывается, не просто випадкові люди. Сапраўдная лагістика распрацаваная. Партызанская лагістика. Зразумела, дзякуй вялікі. Гэта была Любоў Лунёва, якая зараз знаходзіцца ў Менску. А вось паводле самай апошняй інфармацыі закрытая станцыя метро Маскоўская, таксама ўсход. То бок згодна з рухам гэтай калоны ўсцяж закрываюцца новыя і новыя станцыі метро. Так, дзеля таго, каб не было надзвычайных сітуацый, вот так гэта міліцыя тлумачыла. А спадарства надзвычайныя сітуацыі стварае сама міліцыя, сам спецназ, АМАП. І, напрыклад, жорсткія затрыманні, часам не абгрунтавана жорсткія, адбываліся сёння і ў Берасці, і ў Магілёве, і ў Віцебску. Мы бачылі некалькі відэа. А ў Гомелі, дык увогуле міліцыянты ці спецназаўцы, нейкія вось людзі ў чорным ужылі зброю, але стралялі ў паветра. Гаспадарства, давайте яшчэ раз паглядзім, як гэта выглядала ў Гомелі. Вось мы бачым, як людзі ахоўвалі хвост калоны, каб не даць амапаўцам сапраўды павыцягваць людзей па аднаму з хваста калоны. Тым не менш, маем і файную інфармацыю таксама з Гомеля, дзе лаўкач, як пішуць пра яго, уцёк з аўтазака. Там пакуль амонаўцы стаялі да яго спіной, ён проста ўзяў і уцёк. Такое таксама здараецца. І вось як тут пішуць, дзяўчына, якая назірала за гэтым, проста закрычала ад захаплення. Тым часам вы перадаеце нам прывітанне і пішаце, што меншыкі проста неверагодна, і дзякуеце за то, што вы выходзіце. Сапраўды так. Але не толькі меншыкі, што вельмі важна падкрэсліць, але тым не менш цяпер мы перанесемся яшчэ раз у сталіцу. Так і дадзім слова Галіне Абакунчык. У эфіры Белсад, з вами Галіна Абакунчык. Дзень добры. Зараз я знаходжуся ў цэнтральнай частцы Менску, каля стэлы Перамогі.
Адным з месцаў збору сённяшняй акцыі пратэсту маршу. Нагадаю, што сёння 50-й дзень пратэстаў супраць фальсіфікацыі прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі. Ад 9 жніўня кожную нядзелю ў розных гарадах Беларусі ў Менску збіраюцца шматтысячныя маршы пратэсту. Сёння марш называецца «Народнаму прэзідэнту годная інаўгурацыя». Наши глядачы, якія сочаць за палітычнымі падзеямі, безумоўна ведаюць, з чым звязана назва гэтай акцыі. Яна прымеркаваная вот той інаўгурацыі, якая адбылася на мінулым тыдні, якая адбылася патаемна ад грамадзян краіны, ад 9-мільённага народу, але і нават ад чыноўнікаў так званай саюзнай дзяржавы, ад дыпламатаў суседніх краін, дзе не прысутнічалі госці, шаноўныя госці, прадстаўнікі іншых дзяржаў, дыпламаты. І пасля гэтай інаўгурацыі 12 краін свету не прызналі Александра Лукашэнку прэзідэнтам краіны, паўнамоцным прэзідэнтам краіны. І гэткім чынам сёння дастойную інаўгурацыю народ прапановвае сапраўднаму прэзідэнту Святлане Ціхановскай, за якую аддавалі галасы нашы грамадзяне. Колькі словаў, як пачыналася сённяшняя акцыя, збор людзей, ён прайшоў дастаткова складана і, можна сказаць, драматычна. Людзі збіраліся ад вуліцы Няміга рознымі групамі. Увесь час гэтыя групы спынялі супрацоўнікі спецслужбаў у цывільным, яны і зараз патрулююць усю вуліцу, яны ездзяць у мікрааўтобусах па праспекту. Зараз рух перакрыты, людзі ўжо ідуць таксама па дарозе, а да гэтага часу увесь час пад'язджалі гэтыя мікрааўтобусы, выходзілі супрацоўнікі спецслужбы у чорнай вопратцы і забіралі людзей. Некаторых нават неслі на руках з прымяненнем з грубай фізічнай сілы. Мы зараз про гэта паразмаўляем з людзьмі. Добрый день. Белсат у эфире. Мы вас знаем, мы вас смотрим. Дякую вам великий. Я хотела, как вы сказали, да, свои эмоции вы говорите, конечно. Что вы скажете про сегодняшнюю подею? По сегодняшней подею мы надеемся, что больше людей будет, потому что так жить уже нельзя, так уже надоело, потому что этот человек коррумпировал власть и издевается над народом. Поэтому мы за то, чтобы быстрее избавиться от него, жить спокойно, красивой, веселой и богатой стране. Дякую вам. Як вы сюда пришли? Ці вы бачили, як сюда люди добирались? Что вы про это скажете? Ну, все старались так, как-то кучками, что везде было перекрыто, да. Ну, единственное, я еще скажу, что хочется вот на старости увидеть хорошее, а 5 лет это слишком много. Это, поймите, что это вот весь народ, который, это, как он говорит, эти самые, даже боюсь сказать, ну эти самые, да, но это на самый цвет людей, нации нашей, которые стараются достигнуть. А он своими, я не знаю, просто прогноз до Нового года, ну, надеюсь, он не продержится. Скажите вы, как женщина, за женщин, женщины выходят, учора выходили сотни затрыманы. Что вы про это можете сказать? Молодцы. Они любят свою родину, свою Беларусь. Молодцы. А вы? И да. Детей любят. Детей, да. Мы даже выходим еще, чтобы дети наши тоже за были. внуков, за всех. Дякую вам велике, дякую. Рушимся далей, запытываем. Добрый день, дозволите вам питание. Ці вы нечто подобное бачили, ну вот в плане инаугурации, знаете, что прошла инаугурация, так и сегодня митинг присвяченный инаугурации, то что скажете про ее? Скрытая, закрытая инаугурация Лукашенко – это позор для него. Все, кто люди сегодня выходят почти 2 месяца, они за честность, за справедливость. А мое мнение, Путин должен был арестовать преступника за совершение тяжких, особо тяжких преступлений против народа. Тогда бы ему было почет и уважение белорусского народа на сотни лет. Россияне бы нас тоже поддержали. Мы с Россией, мы за союз с Россией, мы не против России. Мы против Лукашенко. Дякую вам великі. Против узурпатора. Дякую вам великі. Дякую. Ідзем далей. Бачым вельмі шмат людзей ужо сталага ўзросту. Ну, добрый день. Может, дозволите вам пытанне, Белсат? Скажите, что вы скажете... Ведаете, які сёння мітинг, да? Які? Так вот, что вы скажете про инаугурацию, про сегодняшний митинг, что скажете? Ну, про эту инаугурацию как-то я немножко сомневаюсь. Вот. Но про то, что предыдущая инаугурация, это был, фарс и вообще дичь какая-то.
Ви маєте на увазі предыдущую, это якую? Яка була на минулому тижні? Президента нашего, президента, который... Ці ви нечто сам подобное себя бачили коли-небудь? Никогда и нигде. Это, ну, весь мир же смеется. Пародии эти все. Там, король правого берега Свислочи, там самоназначенцы какие-то, короли, цари. Ну, это, понимаете, это стыдно. Вот нам, белорусам, ну, стыдно просто. Скажите, Криласка, что вы думаете про тиск? Ну вот скажем, у день инаугурации были затриманы вельми многие люди, жестко избитые. Что про это скажете? Ну, что я могу сказать? Ну, я против насилия, надо провести выборы и все. Честные выборы, конечно. Честные выборы должны быть. Свои места. Да. Дякую вам великі. Дякую вам великі. Ідемо далі. Добрий день. Може дозволити вам питання? Скажіть, коли ласка, як ви думаєте, після вельми жорстких затримань, збиття, катувань 9-12 жнивня, нова інаугурація, нове затримання, нове жорстке збиття. Чому? Увесь світ осудив, великий резонанс, а протягуються теж репресії. Ну, мы же знаем, что человек, во-первых, нездоров. Это уже признано не нами, а медиками. Человек держится за власть. Как он сказал, если я проснусь утром и не буду президентом, что же я буду делать? Он родился президентом. Мы, народ Беларуси, для него никто, к сожалению. К сожалению, никто, и поэтому он будет держаться, сколько он сможет. А мы попытаемся показать, что это наша страна, и что мы хотим выбрать настоящую власть, которая будет заботиться о нас, о Беларуси, а не о своем кресле. Дякую вам велике, дякую. Такое меркавання, і зараз от ще стоять люди, ми спитаємося їх. Добрий день. Белсад, дозвольте вам питання. Скажіть, Каріласочка, як би ви бачили інаугурацію? Сьогодні присвячена, як це називається, справдному президенту, народна інаугурація справдному президенту. Якою вона могла би бути, яка вона мусить бути, і якого президента ви хотіли б інаугурувати? Вот так. Ну, в первую очередь, президент должен быть грамотный. Он должен любить народ. Наверное, даже это в первую очередь, а не первое. Вот. И, естественно, инаугурация должна быть всенародной. То есть вот на улице, при большом скоплении народа, когда действительно было бы видно, что народ поддерживает президента, а не просто так, где-то там зашившись в каком-то узком кругу, и когда никто об этом даже не догадывался. Что скажете про это? Вот. У нас, я думаю, молодые... Про ту інаугурацію, яка прийшла, про те затримання і збиття, які відбулися у день інаугурації. Я хочу, чтобы инаугурация была действительно праздником, всенародным праздником, чтобы даже тот, кто, условно говоря, не был согласен с курсом президента, он все равно радовался и ощущал, потому что инаугурация – это всегда большое событие, которое начинает новую страницу в жизни народа. И я хочу, чтобы каждая инаугурация была действительно новой страницей, новым стимулом для развития. Дякую. Кажуть, що от сьогодні мітинг назва, да? Народна інаугурація справдному президенту, да? Хто у нас справдний президент на сьогодні, як ви лічите? Ну, Светлана Тихановская. Насколько я знаю, наши жители 73-го избирательного участка голосовали за нее. Я видела эти очереди, которые стояли с утра и до позднего вечера на нашем избирательном участке. І що так обвешенный Лукашенко и снова президентом, то что? Вы что про это думаете? Ну, я думаю, что нужно быть скромнее. Дякую. Если коротко. Дякую, велике, дякую. Ідемо далі. Бачимо, що люди збираються тут на каля стели Перемоги. Это такое одно з центральних місць. Уже тут можна говорити про кілька тисяч людей. Нагадаю, що люди збиралися вельми складано. Людей затрымлівалі по дорозі, аднак тым не менш, як гэта адбываецца уже штонядзелю, з рознымі шляхамі люди даходзяць, каб прыйсці і выказаць свой пратэст, выказаць сваю нязгоду. Паразмаўляем далей з людзьмі, бачым, тут стаяць уздоўж дарогі мужчыны, мы зараз зададзім ім важнае пытанне. Дзень добры. Белсад, дазволіце пытанне вам задаць. 12 краін на сёння не признали Александра Лукашенко легитимным президентом, да? И наши соседи, США. Что вы про это думаете? Что это все незаконно. Незаконно что? Президент незаконно, ці признання? Непризнання? Непризнання – это добро.
Чим добра? Чим? Ну, тем, что надеюсь, что в нашей стране будет когда-нибудь закон и справедливость, когда изберем нормального президента по закону. Дякую вам, дякую. Можна вам питання? Добрий день. Для Білсату. Відносно непризнання легітимним Олександра Лукашенко 12 країн на сьогодні було, так? Може більше буде. Що це може бути, який може бути становчий момент для Білорусі, для народу, ці ні? От, що можуть для нас, чим можуть допомогти люди? Що можна сказати про це непризнання? Я вам не хочу отвечать на этот вопрос. Я, наверное, отвечу на вопрос. Откажите то, что... Да, коли ласка. У меня 3 детей. И я пришел не за себя, а за будущее своих детей. Больше мне сказать нечего. Спасибо. При этом президенту что, вы лечите, что нема будучині? Ну, як, при Олександру Лукашенко, 26 годов был Александр Лукашенко, да? То... Завтра у меня заберут детей, если я вам отвечу на этот вопрос. Окей, дякую вам, дякую, всього доброго. Недостаточно взрослый. Дякую вам. Спасибо. Дякую. Вам можна питання? Добре, добре. Ідемо далі і так само питаємося міркування людей відносно... Добрий день. Чи дозволите вам питання Белсат? Белсат, дозволите, да? Относно непризнання легітимним Олександра Лукашенка. 12 країн не признали. Що для Білорусі це? Це становчий момент, не становчий. США, сусіди наші не признали легітимним президентом. Ну, з одного боку становчий, а з другого боку хотілося, щоб більше не признали країн. Для народу, для країни, от, чим вони можуть допомогти? Якою? Солідарністю, ці ніяким чином? Тобто, чи потрібна допомога ввогуле народу Білорусі, як ви лічите? Только если моральная. Я на русском языке буду отвечать. Як вам зручно, конечно. Моральная – это приятно, а в остальном сами справимся. Я, наверное, так же считаю. Як ви лічите, да. Чтобы Россия поменьше внимания уделяла Беларуси, дала самой разобраться в своих проблемах. Вірите ви в те, що наші люди самі можуть здольно розібратися у своїй країні зі своїми правами, зі своїм керівництвом? Да, естественно. Иначе бы мы тут не были. Конечно, смогут. Дякую вам велике, дякую. Хочу попробовать попросить нашего оператора показать все ж таки, какая колькость людей собралась. Это тысячи людей. Тяжко еще оценить докладно сколько, але тем не менш, уже это немалая площа заполненная. Як звичайно, люди з транспарантами червоно-білими стягами. Тема сьогоднішнього мітингу – це народна інаугурація сапраўдному президенту. І розмовляємо з людьми на цю тему далі. Добрий день, молодий чоловік Белсат, дозволите питання. Скажіть, коли ласка, як ви лічите? Є така примовка, кожен народ годний тої влади, яку має. Чи ви згодні з цим? Частково. Я доволі песимістично ставлюся до того, що може відбутися в Білорусі. Ось зараз я назираю просто, вже там більше за місяць цей процес. Я справді, може бути, нарешті ми отримаємо владу годною ось гэтага народу. Ось, хотілося б, звісно, це побачити. Дякую вам, дякую. А ви ці вірите, що народ справді може отримати ту владу, яку він справді хоче? Мне кажется, мы должны верить в это для того, чтобы это свершилось. Чи ви вірите самі? Чи ви вірите в народ? Чи вірите в його силу, його солідарність? Я за последние 1,5 месяца очень сильно поверила в народ, потому что в каждом районе, в каждом, я не знаю, в каждом университете, на каждом заводе есть люди, которые в голос просто высказывают свою позицию, не боясь того, что с ними могут сделать существующие сегодня власти. И они пытаются достичь просто того, чего они достойны. Дякую вам, дякую. Так само люди тут вітають тих, хто піднімається на узвишенні і піднімає червоно-білі стяги. Протягують ще підходять колони. Ми тим часом ще протягнемо розмовляти з людьми. Добрий день. Може, дозволите вам питання? Ні, не хоче. Добре, звісно, я розумію. Добрий день. Може, дозволите вам питання? Белсат. Хотіла попитати ваше міркування. Чи помінялося ваше міркування про людей, про наше громадство після тих подій, після виборчих подій?
Ну, дело в том, что вы же видите, что народу выходит много. Никакие 80% не могут быть за Лукашенко. Весь народ практически за перемены, за Тихановскую. На дорогу! Так, мы даже сделали свой флаг. О, малиновка, то есть... Малинового цвета. Да, вот что про это скажете, что люди гуртуются в дворах, в своих микрорайонах? Вы знаете, очень даже хорошо. Наконец-то люди стали знать своих соседей, организовывать праздники, детские праздники. То есть люди сплотились, это очень здорово. И я думаю, раз сплотились, значит вместе мы победим. Дякую вам. Что вы скажете? Ці вас помінялися відносини до владу і помінялися відносини до людей після виборів? Ну, сразу видно, люди дружнее стали. Ну, начали дворами встречаться. Это хорошо. И вот я даже помню с детства, вот, ну, я в деревне вырос. И то раньше собирались какой-то праздник там, то есть картошку убрали, собрались дворами. Ну, мужики собирались, а отцы наши в домино играли. Ну, это хорошо, люди сплочаются. Я думаю, все будет хорошо у нас. Дякую вам велике, дякую. Бачимо, що тут проходять люди, тут сама організація повна, люди самі керують, як говориться, цим процесом. Закликали виходити на дорогу, колона, напевно, хутко рушить, але поки ще люди залишаються на місці, ще запитаємося, пару питань зададим людям. Добрий день. Дозволите вам питання, Белсат? Сьогоднішня тема про інаугурацію. Кого б ви хотіли інаугурувати, насамрэч? Ну, по-перше, я хотел бы получить возможность выбрать того, кто мне нравится, а не того, кого мне разрешают выбирать. Ну и по-второе, ну, ребята, то, что происходит здесь, половина людей вышла не потому, что выборы прошли не так, а потому, как эти выборы были обставлены и, собственно, что было после этого. Вот все карательные акции по отношению к собственному народу, тот пример некомпетентности, менеджерской некомпетентности, которую проявило руководство МВД, когда за год она полностью уничтожила среди народа веру в людей в погонах. Мне кажется, без этого, вот этой многотысячной, 100-тысячной толпы здесь этого бы не было. Это просто старость руководящей элиты, ее нежелание сменяемость, оторванность от народа, ну и, естественно, беззаконие. Безнаказанность порождает беззаконие, а беззаконие – это хаос, которого мы не хотим. Так что мы за светлое будущее. Ці магчыма, як ви лічыце ў гэтай сітуацыі? Наколькі магчыма это светлае будучае, як хутка? Тут? Як хутка у нашей краине в этой ситуации светлое будущее? Як вы думаете? Ой, вы знаете, тяжело выдавать предсказания. Есть разные виды, но я подозреваю, что мы здесь надолго. Ну, мне бы хотелось до Нового года увидеть светлое будущее у себя за окном, но пока что не похоже, что... Когда-то Гитлер говорил, что он готов защищать Германию до последнего немца. Похоже, Лукашенко готов защищать свое счастье до последнего ОМОНовца. Ну, а это перспектива у этого есть? Конечно. Мадуро доказал, что это можно сделать, можно долго делать. Можно наплевать на население, на мир и, собственно, строить счастье только для себя и своих близких. Что вы скажете? Что вы скажете? Ці ёсць у народа патэнцыял, які все ж таки може неяк полепшить ситуацию худшей, чем у Мадуры? У меня два прогноза. Первый оптимистический. К весне мы будем уже с новым руководителем страны и начнем наводить здесь порядок. Худший сценарий, но это тот, который, я считаю, максимально возможный для нынешней вот этой самопровозглашенной власти, это год-полтора. Невозможно дольше удержаться в нынешней ситуации и при нынешних всех экономических, политических, правовых и так далее проблемах. Дякую вам велике, дякую. Мы только что побачили, тут вышли женщины с плакатами, с портретами Светланы Тихановской. Литерально несколько слов. День добрый. Колькі слов скажите за жанчын? Жанчыны сегодня, ці ёсць, можно сказать, у Беларуси у протеста жаночае обличье. Ці можно так сказать? Конечно, есть. И наши жанчыны, они замечательные, самые мужнее нават за хлопцоў у некаторых справах. Вельмі прыгожыя жанчыны наши.
Усе сплотились, молодцы, даже, ну... Ці верыце ў тое, што жанчыны могуць рухаць гэтае жыццё да лепшай святлай будучыні? А як же? Верым. У гісторыі ёсць вельмі шмат прыкладаў таго, як менавіта жанчыны перамагалі. Жаночыя пратэсты яны самыя класныя. Дзякую вам вялікі, дзякуй. Ну вот на гэтай пазітыўнай вельмі ноце, на аптымістычнай мы мусім закончыць гэтую нашу частку эфіру. Пратэст толькі распачынаецца. Мы будзем за ім сачыць. З вами была Галіна Бакунчык на эту хвіліну. Дзякуй за ўвагу. Это была Галіна Бакунчык, якая знаходзілася каля стэлы і зняла адмыслова для сённяшняга эфіру вось гэты рэпартаж падзей, якія адбываліся дзесьці гадзіну-паўтары гадзіны таму, то бок перад самым 6, калі людзі збіраліся каля стэлы, яшчэ не рушылі ў бок праспекта Машэру, а тым часам сёння людзі шмат дзе пабывалі. Юля, напэўна, мае магчымасць агучыць кропкі маршрута. Так, сачыла я сёння за маршрутам, ну і дзякуем Галіне Бакунчык, якая паспела паразмаўляць з людзьмі да таго моманту, так як яны рушылі ўласна па шэсцю. Паводле журналістаў, шэсце налічвае каля 100 000 чалавек, калона расцягнулася больш чым на 1200 метраў. Вось мы бачым плошчу Бангалор, туды людзі патрапілі такім чынам, бо калі з Машэрава, з праспекту Машэрава яны рушылі ў бок плошчы Перамогі, то на подступах да праспекту Незалежнасці яны сустрэлі сотні сілавікоў, вадамёты, разгарнуліся, вось і пайшлі такім чынам па Сурганава, наблізіліся да Якуба Коласа і выйшлі ў рэшце-рэшт на праспект Незалежнасці ў іншым месцы. Да станцыі метро Акадэмія навук рушыла калона, далей да Нацыянальнай бібліятэкі, да станцыі метро Маскоўская. І ўвесь час гэты людзі скандавалі «Лукашэнку аўтазак», «Света наш прэзідэнт», іншыя таксама абсалютна лозунгі. Вось цяпер на вашых экранах яшчэ праспект Незалежнасці. Назіралі там амаль паўгадзіны, як шоу «Натоўп» рушыў. Ну і от зараз адна з апошніх паведамленняў ад нашых журналістаў. Калона дайшла ўжо да Нацыянальнай бібліятэкі. Пра гэта таксама паведамляе Еўрапейскае радыё для Беларусі. Пішуць, што на вуліцы Філімонова аўтазакі едуць да вуліцы Макаёнка, дзе знаходзіцца офіс Белтэлерадыёкампаніі. Ну, напэўна, што вырашылі, што ж мірныя дэманстранты пойдуць да будынку беларускага тэлебачання, каб, напэўна, там працягнуць свой пратэст. Цікава, што традыцыйна ўжо ў маршы ўдзельнічаюць нейкія групы або прафесійныя, так, або нейкія аб'яднанні студэнтаў. І сёння таксама заўважылі невялікую калону спартоўцаў, ды і медыкаў, якія выйшлі туды на выпадак, калі будзе неабходна аказаць хуткую медычную дапамогу пратэстоўцам, бо мы ведаем, што ў некаторых рэгіёнах сёння ўжывалі спецсродкі. Гэта, вось, напрыклад, Гомель, там была вельмі напружаная сёння атмасфера. У Магілёве таксама паводле інфармацыі нашых корэспандэнтаў, нашай журналісткі Аліны Скрабуновай, яна размаўляла з людзьмі, якія сведчылі, што там выбухнула, напэўна, святлошумовая граната. Но, дарэчы, у Гомелі, напэўна, найбольш жорстка разварочваліся падзеі. Хутка мы спадарства вам яшчэ раз пакажам гэты відэашэраг. І ўжо зараз вашай увазе там акурат такі сілавікі ўжылі слезацечны газ і стралялі нават у паветра. Давайце паглядзім ужо зараз, як гэта было. Нашли!
Толькі што мы пабачылі, як адбываўся пратэст у Гомлі. Там людзі, калі ў счэпцы спрабавалі праціснуцца да цэнтру горада, то стыкнуліся з такім супрацівам сілавікоў. Яны ўжылі спецсродкі, слезатечны газ, стрэлілі ў паветра, нават калі не змаглі папросту разбіць гэтую счэпку людзей, у якой яны рушылі да цэнтру горада. Ну і людзі, як мы пабачылі, крычалі. Фашысты вельмі эмацыйна адрэагавалі на такія захады сілавікоў. Дарэчы, факт ужывання спецсродкаў ужо пацвердзілі ў абласным аддзяленні міліцыі Гомля. Ну а за падзеямі таксама сачыла наша журналістка Ларыса Шчыракова, і я прапаную паглядзець яе матэрыял. Ребят, мы такие же, как вы! Были когда-то. Что мы вам сделали? Что мы вам сделали? Сколько стоит совесть? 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 Сябры, мы находимся у Гомлі на каля цирка. Здесь собрались пратэстоўцы. Чарговы адбываецца чарговы марш. Зараз будзе чарговы штурм. Уже выкарыстоўваліся светашумавыя гранаты. Выкарыстоўваўся пярцовы газ. Людей тут каля 200 людей стоит. Вот уже стала сцепка. Люди, подойдите ближе. Ребят, стала сцепка уже. Разрешай! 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 Ну, мы бачим, сколько тут спецназу находится. Человек 50. Та, напевно, стоит спецназу. Разрешай! Пока мы едины! Мы не победимы! Пока мы едины! Мы не победимы! Целью избежания задержаний просьба разойтись! Шчэпка пачала адыходзіць. Спачатку павярнуліся спінамі, а цяпер ужо ідуць тварамі. Ну, відаць, зараз адбудуцца затрыманні. Дети, бабушки, мальчики, девочки. А мы, знаете, что самое ужасное? А мы не готовы к этому. Потому что мы не воевать пришли. Мы пришли за свои человеческие права. Я вообще, пацифист. Была, кажется, до сих пор. Это позорище какое-то. Я хочу сказать вам, господа силовики, потому что вам говорят позор и все вот это, фашисты. Фашисты, я напоминаю, воевали против чужих. А в нашей стране, что самое важное, есть еще смертная казнь. Есть. И все будут наказаны, я уверена. Потому что этому всему недолго стоять. Мурхутка рухня. Живе Беларусь. С ребятами стояло 2 боевых оружия у них было, 2 автомата, реально боих не резиновые. Вот. Шумовые эти гранаты. И, конечно, не знаю, людей немного. К чему такие меры? Для чего? Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй наш народ, наставь, вразуми и направь на путь вечный. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, загради уста львам и свяжи руки тиранам. Не крутите руки, не выламывайте руки!
Ну і што да той зброі, якую сёння ўжывалі ў Гомлі, АМАП выкарыстаў найверагодней карабін Сайга-12. Гэта гладкаствольная зброя на базе аўтамата Калашнікова. Тэхнічна это такі ж аўтамат Калашнікова, але калібр большы, карацейшая трубка там газавага поршня. І гладкаствол можна выкарыстоўваць, каб страляць кулямі, у тым ліку гумовымі, спецыяльнымі для збіцця замкоў. Да прыкладу, як это вось мы назіралі з вами на відэа крышачку раней, бо стралялі там у паветра. Спадарства, мы пераносімся ў Віцебск. Там Зміцер Казакевіч з намі на сувязі. Зміцер, вітаю. Калі ласка, табе слова, апошнія падрабязнасці пра акцыю ў тваім горадзе. Вітаю. Мы знаходзімся зараз каля катэдральнага касцёла Езуса Міласернага ў Віцебску на войну інтэрнацыяналістаў. Справа ў тым, што пасля разгону ўсіх і затрыманняў у чатах была абвешчана новае месца збору, вось якраз каля касцёлу. Але вось мы зараз назіраем, што чалавек 20-30 сабралася тут тых людзей, якія прыйшлі выказаць такі сваю пазіцыю наконт інаўгурацыі. Некаторыя зайшлі у касцёле зараз вечаровая імша. Вось, не ведаю, 20-30, можа яшчэ народ, які падцягнецца, што будзе далей, невядома. Я магу сказаць толькі, што сёння за дзень у Віцебску затрымана было больш за 20, каля 20 чалавек, скажем так, але падаецца, што больш за 20 чалавек затрыманы, кінутыя ў аўтазакі і адвезены, хутчэй за ўсё, у Раўцы, а потым у следчы ізалятар, бо у нас ізалятар часовага ўтрымання зараз знаходзіцца на ремонце. Вось. І мы пакуль адсюль не сыходзім, мы чакаем, чым гэта можа закончыцца. Пад'язджаюць людзі, але не шмат людзей. 20-30 чалавек пакуль што чакаюць, размаўляюць адзін з адным. Вось так. І падсумоўваючы, я скажу, што днём Віцебск яшчэ раз не смог сфармаваць калону, бо яна была такая рассярушаная па ўсім горадзе, і людзі не смаглі аб'яднацца ў адно цэлае сёння праз з розных прычын, скажем так. Зміцер, ці перашкаджалі сёння працаваць нашым калегам, у тым ліку цябе, бо ведаем, што падчас апошніх акцыях вельмі часта цябе у тым ліку затрымлівалі, давалі табе сотні адміністратыўныя арышты за выкананне прафесійных абавязкаў, маскіруючых за удзел у гэтых несанкцыяваных акцыях пратэсту. Значит, на площади Перамоги сегодня до меня подошел вядомым віцеблянам майор Сергей Веракса з Кастрычніцкага Раусу, і калі побачыў, што я просто устыч так здымаю затрыманне аднаго з мужчын, ён падышоў до мяне і папярэдзіў, што Зміцер Станіславович, мы ведаем, што у вас адмененая одна постанова, але не выключаю, что вы сегодня опынетесь у Кастрычніцкім отделе милиции, и на вас будет заведена новая справа паводле 23-34. Ну и тады мне зноў давялося доставать некие там документы, посведчанне, редакцыйное задание от Белсату. Ён зноў папярэдзіў мяне, запытаўся, вы ж ведаеце, што вы не акрэдытаваныя. Я кажу, я ведаю, але гэта ніяк не 23-34. Вось. А у астатнім міліцыя, апошнія 6, яны ўсё ж таки давалі нам працаваць, і не шапалі людзей, якія працавалі ў камізэльках. Гэта, дзіўна на фоне таго, што там адбываецца ў Мінску, ў іншых гарадах. Але віцебскія міліцыянты, могу сказать докладно, пакуль не лютуюць у дачыненні да журналістаў. Апошнія дні я маю на ўвазе. Але логікі там мало, таму я не ведаю, што адбудзецца сёння, што адбудзецца заўтра. Вось так неяк. Ці затрымлівалі сёння жанчын, бо, напрыклад, учора на жаночым маршу ў Менску гэтыя затрыманні ўжо традыцыйна апошнія суботы былі масавымі. Сёння як выглядала сітуацыя ў Віцебску з гэтым?
Я не могу сказать, что на моих вачах нікого з жанчын не затрымлівалі. Бачу толькі, што так дастаткова сур'ёзна правяралі дакументы у жанчын, дзяўчын, студэнтак. Большасць затрыманняў гэта былі затрыманні якраз хлопцаў, мужчын, віцеблян. Тут я дакладна не могу сказаць пра дзяўчын. Але вядома, што пару дзён таму у Віцебску проста прайшоў такі сапраўдны хапун і менавіта накіраваны на студэнтак. І вось гэтых маладых дзяўчат, худенькіх, тоненькіх, проста кідалі зноў жа ў следчы ізалятар. Дзякуй вялікі за гэтыя падрабязнасці. Зміцер Казакевіч з Віцебску быў з намі на тэлефоннай сувязі. Калі ласка, беражы сябе і захоўвай пільнасць, бо раптам можа здарыцца што заўгодна. Ніколі не ведаеш, адкуль прыйдуць людзі ў чорным і могуць затрымаць нашых калегаў. Яшчэ раз дзякуй за гэтую размову. Мы, спадарства, працягваем наш адмысловы эфір. Народная інаўгурацыя Святланы Ціхановскай. Так, ну і калона рушыць усцяж міма нацыянальнай бібліятэкі. Дарэчы, там заўважылі на даху чырвона-белыя сцягі і некаторыя зварачваюць у бок вуліцы Філімонава. Адтуль, дарэчы, едуць аўтазакі ў бок Макаёнка, дзе знаходзіцца Белтэлерадыёкампанія. Ну, мы ўжо казалі пра тое, што, напэўна, гэта таксама можа быць звязаная з учорашняй кібератакай партызанаў, калі падчас жывой трансляцыі на тэлеканале «Беларусь-1» пайшлі раптам здымкі, відэашэрагі з жорсткіх затрыманняў 9, 10, 11 і 12 жніўня. Праца міліцыі на той момант вельмі жорсткія, як памятаем, падзеі разварочваліся ў Менску. Тое самае адбылося з онлайн-трансляцыяй тэлеканалу АНТ. Ну, а мы пакуль, спадарства, пераносімся на хвіліначку ў Берасце і пытаемся, чаго дамагліся беларусы цягам гэтых 50 дзён пратэстаў. Слухаем разам. За гэты час беларусы зрабілі вельмі многа. Яны паказалі, што яны разам, што яны супраць дзеючай улады і яны маюць характар, маюць волю да свабоды. Любой чемпион мира на улице никто. По боксу, по кикбоксингу, по любому, он никто. Потому что правила нема за рингом. Тут нема правил. Меня будут бить, я не ведаю. Ну, я буду ховаться, как меня не забили. Поэтому покуль не выйде Санта, я не веду, все працоўныя люди Бересця, да. А яны так само заполоханы, тому что у нас амаль что все прадпрыемствы ў Бересці дзяржаўныя, а якія не дзяржаўныя, яны спалучаны з дзяржавай. И одразу автоматично губляние працы. Мы не согласны, по-прежнему не согласны. Я пыталась пойти на выборы, значит, в комиссию, не взяли, обратилась в суд. Суд, значит, вынес решение вместе, значит, и судья, и наша прокуратура, что все решено правильно. Значит, меня не взяли, я чувствовала, что будет вот такое. Но народ уже не может, он просто не выдерживает его. Во всех странах говорят, что это самый главный фактор, что люди продолжают выходить, и что это говорит о том, что действительно была фальсификация, что действительно имели место, ну, как подтверждение всей вот этой несправедливости, что это не просто пассионарии, там пару человек, которые вышли, покричали, а выходят обычные люди. Сваю ацэнку пратэстам далі жыхары Берасця. Там, дарэчы, сёння таксама адбылося шэсце і былі затрыманні. За падзеямі сачыў наш корэспандэнт Алесь Ляўчук. Алесь, прывітанне, распавядзі, што цяпер адбываецца ў тваім горадзе. Зараз мы спрабуем выбрацца з цэнтру горада, які часткова перакрыты. Тут з'явіліся заторы з машыну. І акцыя, калі скончылася, людзі сталі адхадзіць. І каля берасцейскай тэлестудіі пад'ехаў аўтазак і затрымаў яшчэ прынамсі аднаго чалавека дакладна, можа і больш. Мы гэтага зараз не ведаем. Ці ведаеш, Алесь, можа быць, дакладную лічбу затрыманых сёння ў горадзе над Бугам? Не, гэта цяжка зараз сказаць. Нават праваабаронцы на данный момант не ведаюць, колькі людзей было затрымана, але па розных падліках мінімум 10 чалавек.
А якую тактику сёння абралі сілавікі? Яны перакрывалі звычайныя кропкі збору людзей, падыходы да іх, разганялі людзей. Вядома ж, удалося ўсё ж такі калоннай прайсціся па вуліцы Савецкай, наколькі я ведаю, так? Тут тактика их была традиционная, они перекрыли частку города. Усюди у центрі ми бачили автозаки, машини за мапом, буси, на яких люди були, які просто невідомо, яка це міліція, ніяких опознавальних знаків. І ось люди зібралися на вулиці Советська, біля кінотеатру Білорусі, прикладно 15-20 хвилин, їх обступила мапа, через затримання один чоловік скокнув у фонтан, одной женщине стало дрянно, медики кажуть, що їй не зарився сердечний приступ. Але досить сёння такое, но прахалодна на дворе ў Берасці. Мы бачым, людзі досыць цёпла апранутыя. Таксама крапаў дождж. Гэта не перашкодзіла сабрацца людзей. На твой погляд, колькі сёння прыкладна людзей выйшла пратэставаць у Берасці? Я думаю, гэта дакладна я не могу сказаць, колькі, ну, дакладна каля 1000. А ці жорсткія былі затрыманні? Ці ўжывалі, можа быць, спецсродкі сілавікі сёння? Жорсткае затрыманне я бачыў одно каля інтэрнату Берасцейскага універсітэту, дзе чалавека амапаўцы жорстка вельмі схапілі за рукі, за ногі і закінулі в бусік. Але былі нейкія, можа быць, сёння адмысловыя плакаты, вось як у Менску, бо ўсё ж такі тэматычны сёння мітынг быў, так? Народная інаўгурацыя Святланы Ціхановскай. Плакатаў я не бачыў, але я бачыў людзей са зброяй, сведкі тых падзей, які кажуць нам, што яны забеглі ў двары і ў дварах наставлялі гэту зброю на людзей. А што гэта за зброя? Ты, можа, паспеў заўважыць гэта? Ніхто не кіруе, я не спецыяліст у зброі, таму не магу вам сказаць, што гэта было. Аднак ніякіх, да прыкладу, там выбухаў альбо стрэлаў, як вот мы сёння назіралі ў Гомлі, не было? Так, не было, але калі люди бегают со зброей у мирном городе, я лічу, гэта просто ненормально. Вось акурат мы можам гэтай хвіліны бачыць мужчыну ў фантане, пра гэта распавядаў Алесь Ляўчук нам хвіліну таму літаральна. Толькі не вельмі зразумела, але ці затрымалі гэтага хлопца. Ён выйшаў з фантану. Этот чалавек выйшаў з фантану, і гэта адбывалася на маіх вачах. Яго одразу затрымала, напэўна, 7-8 супрацоўнікаў амапы. То бок ён адзін з затрыманых, так, наколькі мы разумеем. А што там было? Ён, як бы я так зразумеў, запрашаў амапаўцаў таксама ўвайсці ў фонтан. Што там за дыялог адбываўся? Сёння у Берасці першы дзень такой сапраўднай восені, я думаю, ён прапанаваў амапаўцаў адзначыць гэта і пакупацца ў фонтане. Але яны не захацелі. Дзякуй вялікі за гэтыя падрабязнасці. Алесь Ляўчук быў з намі на тэлефоннай сувязі з Берасця, дзе сёння таксама адбывалася мірная акцыя пратэсту, што, праўда, без вялікай колькасці заўважных плакатаў, аднак усё ж такі не без затрымання. Ўжо ведаем, што прынамсі па сведчанням Алеся, прынамсі 10 чалавек было затрымана сёння ў гэтым горадзе. Так, Алесь яшчэ адзначыў, і мы гэта бачылі з відэакадраў, што на фактычна аднаго пратэстоўца праходзілася па 3-4 працаўніка амапа. Такую карціну назіралі шмат у якіх гарадах сёння. І учора, дарэчы, і дзяўчын па 4 чалавекі неслі ў аўтазакі. Ну вось адназначна, што такое нероўнае супрацьстаянне, і улічваючы, што людзі выходзяць на абсалютна мірныя мітынгі, ну, то увогуле абурае такое стаўленне сілавікоў. Ну, у нас таксама ёсць адно паведамленне з Нью-Йорку. Наш котик тоже вас смотрит, жыве Беларусь. Дзякуй вялікі за тое, што глядзіце нашу трансляцыю. Спадарства нагадаю, што зараз на вашых вачах гляну 18 100 гледачоў глядзіць нас онлайн на YouTube. Калі ласка, распаўсюджвайце гэтую трансляцыю ў сацыяльных сетках, ставьте
стаўце лайки, пальцы дагары, каб гэтую трансляцыю магло праглядзець як мага больш людзей. А тым часам наша калега Диана Радкевич прайшлася сёння ў калоніі пратэстоўцаў ад стэлы ў бок Машэрава. Мы зноў спадарства з вами вяртаемся ў сталіцу. Як там разгортваліся падзеі незадоўга вось да того моманту, як мы зараз вам пакажам гэты матэрыял, давайте паглядзім і слово Діані Радкевич, калі ласка. Вітаю, шановні глядачі, з вами Белсат, з вами Діана Радкевич, і ми працягваем показваць вам інфармацыю таго, што адбываецца сёння на стэле, менавіта тут, як, у прынцыпе, ўжо шмат разоў сабралося вельмі шмат людзей. Па маіх падліках тут больш за 10 тысяч чалавек дакладна, хаця з самага пачатку збору нават, можа, гублялася ў некаторых вера, што збярэцца столькі людзей, таму што ўвесь час разганялі, маленькія мікрагрупкі людзей, ужо былі затрыманні, безумоўна, але нейкім цудам, заўсёды сама гэтаму здзіўляюся, людзі збіраюцца ў такія вялікія натоўпы і пачынаюць нават рушыць. І мы рушым разам з людзьмі. Пэўны час група людзей проста стаяла, але вось зараз пачаўся рух. Давайте ж адразу пачнем размаўляць з тымі, хто тут сабраўся. Добрый дзень, гэта Белсат. Скажите, калі ласка, вось у нас ужо восень падарыла нам сапраўдную восеньскае надвор'е. Адкуль бярэце моц дагэтуль выходзіць і сёння быць тут? Сложно сказать на самом деле. Ну, наверное, где-то из общих, как так сказать, общих настроений, да. С другой стороны, у меня вот есть главный мотиватор в семье. Вот. Ну и в целом, как бы, я думаю, любой образованный человек понимает, что так продолжаться не может. Это единственное в рамках нашего прогнившего законодательства, что мы можем сделать. Про законодаўства давайте паразмаўляем. Вось, дарэчы, таксама нашим гледачам распавяду, што пэўны час тут чалавек, які прадставіўся прадстаўніком Міністэрства ўнутраных справаў, прасіў усіх разысціся праз гучна моўнік і прасіў разысціся, але прадстаўнік не прадставіўся, на жаль, казаў пра тое, што зараз людзі робяць незаконна. Вось давайте зноў жа з вами паразмаўляем пра тое, што вы сказалі, прагніўшы закон. Што ў нас прагніла, чаму зараз дзеянні людзей называюць незаконнымі, ці вы лічыце, што таксама, у сваю чаргу, Міністэрства ўнутраных справаў зараз паводзіць себе законна? Ох, знаете, я бы вам на этот вопрос ответил, но я, к сожалению, не квалифицированный специалист. А вот Анна Георгиевна, не будешь разговаривать, нет? Нет? Расскажи по поводу законодательства. Как бы, в принципе, это законодательство массовое, протесты такого плана, мирные протесты не запрещает, но, к сожалению, немножечко подзаконные акты немножко ограничивают. Однако это то самое мелкое нарушение, очень мелкое нарушение по сравнению с теми, что действует, то, что делает сегодня государственная машина. Добре, дякую вам. Нават пачулі мой каментар эксперта. Скажите, вы эксперт у гэтай области? Я чуть-чуть понимаю в праве. Добре, дякую. Думаю, що зараз шмат беларусаў шмат што зразумелі ў праве, бо трэба было часам пакапацца, было шмат затрыманняў, трэба было разбірацца, як сваіх родных вызваліць, як перадаць ім перадачку. Вось давайте з дзяўчынай таксама паразмаўляем. Добрый дзень, выбачаюся, Белсат, ці можна з вами паразмаўляць? Скажите, калі ласка, чаму вы сёння тут? Ці не перашкаджае надвор'е? Бачыце, вы падрыхтаваліся, маце яшчэ? Не, надвор'е не перашкаджае тут, потому что я за закон, за выкананне Конституцыі, за тое, чтоб наказалі ўсіх, хто павінен у катаваннях гражданскага насельніцтва, грамадзянскага. Зразумела. Скажите, таксама некаторыя вось прыйшлі сюды, каб адзначыць сапраўдную інаўгурацыю, так? Не тое, што было у сераду, гэта такая адбылася патаемная інаўгурацыя. Што вы думаеце пра падзеі серады? Падзея серады, ну я лічу, што інаўгурацыя гэта была незаконнай і таемнай, нават гэта не інаўгурацыя, бо наш прэзідэнт не Лукашенко. А хто?
Тихановская. І навіть коли б були ось нові вибори, так, які так само Світлана Тихановська нам обіцяє, то за кого б ви голосували? Знову за Тихановську, ці це може бути будь-який кандидат, що на нових кандидатів? Я не ведаю, бо на перших виборах у основному голосували супротив Лукашенка. Будуть інші кандидати, будемо розглядати. Дякую вам. Протягуємо, рухаємося разом з людьми. Так само люди працягваюць скандаваць. Неад'емнай часткай пратэстаў таксама ёсць плакаты, але зараз іх можа заліць дажджом. Давайте вось паразмаўляем з людзьмі, якія зараз класна скандуюць «Жыве Беларусь». Добрый дзень, Белсад. Ці можна паразмаўляць з вами? Раскажыце, калі ласка, чаму вы сёння прыйшлі? Чаму не баіцеся вось гэтага надвор'я? Потому что мы хотим выразить свою волю. Мы хотим свободу, мы хотим правды. Волю у чым? Чаго не хапае? Што трэба змяніць? Очень многое, очень многое. хотим. Самое главное, хотим правды. Это все. Правды хотим. Добре, дякую. Ще таке питання маю. Знову ж сьогодні некоторі йдуть святкувати інаугурацію, проводять, може, репетицію інаугурації. Шмат кому не сподобалася та потаємна інаугурація у середу. Коли б можна було зараз вибрати, коли б ось нові вибори, за кого б ви голосували? Але любий кандидат. За Цепкало. За Цепкало. Чому? На мое видение, это наиболее адекватный кандидат, грамотный, имеющий уже политический опыт. Пока так. Добре, дякую. Притягуємо. Ось давайте так само порозмовляємо з хлопцями со стягом. Добрий день, вибачаюся, Белсад. Чи можна з вами порозмовляти? Скажіть, коли ласка, откуль стяг взяли, до речі? Соседи подарили. Сусіді подарили. Цудовно. Розкажіть, чи легко було вам сьогодні добиратися? І знову марш почався, в принципі, з розгону затримання? Ну, было какое-то непонимание, куда идти, что делать, но, в принципе, мы чуть позже подъехали и добрались без проблем. Откуль добирались? С Михалова. Что у вас на районе деется? Ці у вас так само есть некие громадские рухи зараз? Да, как и везде, как и в любом дворе. У чым выражаецца? Гэта колькі там можете побачить на соседних домах стягаў, ці вось як это проявляется? Достаточно флагов. Люди собираются, еще обсуждают не только политическую ситуацию, но и проблемы двора тоже. То есть люди знакомятся, общаются. Например, я до этого момента многих, чисто лично, чисто визуально знал. Сейчас я знаю многих по именам. Так что здорово. Добре, дякую. Ось бачите, все ж таки так само таким сталося виником протесту, то, що люди збираються у дворах, починають обмірковувати, да і не тільки політичні проблеми, але і проблеми власного двора, і більше уваги надають самим собі, тому, що вокруг них відбувається. Ми працягваємо розмовляти з людьми. Добрый день, можно поразмовлять с вами? Это Белсад. Расскажите, откуль моц берете вось выходить у такое надворье так само? Минулую неделю хоть соненько светило, сегодня дождь. Копили 26 годов силы тому, оттулі бяром. Набралося занадто много. Чаму? Что накопилось? Что хочется вось выплеснуть, магчыма, и сегодня? Хочется, наконец-то, змены улады, хочется правды. Хочется, каб наши родные жили вельмі добра на родной зямлі, нікуды не з'язджалі. Хочется, каб законы рабілі на народ, на ўсіх, а не ў адзін бок. Хочется правды. Хочется жыцця нормально. Колькі яшчэ гатовыя пратэставаць? До победы! До перамоги. То бок вось сёння, дарэчы, 50-й дзень пратэстаў. 50 гадоў гатовыя? Мы справімся раней. Мы зробім усё, каб до Нового года гэта скончылася. І перамога была за нами. Добра, Лукашенко дае нам моцы, потому что моц гэта пратэст.
Яго. А вы адкуль бярэце гэтую моц пратэсту? Так ён мне і дае гэты моц, ён, таму што ўжо няма терпимости к этому человеку. Поэтому я и иду сюда, бо я его не воспринимаю, не спрямаю. Я хочу, чтобы он сошел. Поэтому он меня заражает тем, что я не вообще увогуле не хочу с ним вообще жить. А який быў першы дзень, калі вы вышли на пратэст? Вось калі ўпершыню выйшлі? Это была вельмі больная тема, это было просто больно. Але я запыталася вас, калі ўпершыню выйшлі на пратэст вы? У першы дзень. 9 жніўня? 10-го. 10-го. Дзе былі? Так. 10-го на Немізе. Бачила все это. Якія ўражанні пасля гэтага? І з чым языкі веду? Вельмі больныя. Таму, гэта невозможно трымаць, гэта невозможно терпеть. Это, мы не терпілы. Хотя терпілы, но уже не до такой степени, скажем так. Я так разумею, раней перед 10 жніўня на пратэсты не выходзілі? Не, чаму? Усе выборы я протестовала, усе, потому что это мой личный ворог. 26 год я за яго не голосовала, это мое личное, особливое мое неприятие гэтай личности. Он вельмі дрэнны человек, мужчина и президент. Он ворог. Дякую вам за коментар. Дякую. Працягваем таксама рухацца разам з маршам. Ідзем, дарэчы, па праспекце Машэрава. Так, вось людзі звярнулі з праспекта пераможцаў на праспект Машэрава. Асноўны натоўп, можна сказаць, што ішоў, в прынцыпе, з Нямігі, як ужо, в прынцыпе, было і ў мінулыя нядзелі таксама. Зараз шукаю вачыма, з кім бы паразмаўляць. Вось паразмаўляем з жанчынай. Добрый дзень, ці можна паразмаўляць з вами Белсад? Расскажите, калі ласка, чаму вы тут? Чаму важна вам выходзіць кожную нядзелю? Ці ўвогуле кожную нядзелю атрымліваецца выходзіць? Атрымліваецца выходзіць кожную нядзелю, таму што уже тэрпец лопаецца. Усё, уже на бобры, то должен ён зайсці. Уже там подсчёты, выборы, не выборы, всё. Зараз такая ситуация, что он повинен просто сойти. И чем худшей, тем лепей и для яго, и для нас. Скажите, ласка, откуль приехали сегодня? Может, легко было добраться до протеста? Не вельми легко, не вельми. Пришлось обходить партизанскими тропами, потихоньку, а лишь мы тут. Дайшли. Откуль въехали? С Советского района. Ці штосьці дзеецца зараз у савецкім раёне, ведаеце, там актыўна штосьці на ўруччу адбываецца, ў розных дворыках, ці ў вас, у вашым двары дома штосьці адбываюцца нейкія праявы пратэсныя? Я живу на частном секторе, там это сельхозпоселок, а лишь ведающий частка, я как бы только вот хожу сюда, а частка поселка собирается там на парку, я знаю, ведаю место, и они вот, вельми регулярно. Добре, дякую вам. Працягваем таксама ісці. До речі, працягваецца у людзей і свая музыка, чуем барабаны. На пачатку пратэстаў ізноў была традыцыйная дыскатэка ўнутраных войскаў, але людзі перабівалі гэта сваёй музыкай са сваіх калонак. Мы працягваем ісці, сачыць таксама за падзеямі, якія будуць адбывацца падчас маршу. У каторы раз дякуем вам за тое, што падтрымліваеце нашу працу. Адчуваем гэта тут на вуліцах, да нас падыходзіць і дзякуеце таксама у каментарах. Дзякуй, мы робім гэта для вас. З вами была Діяна Радкевіч. Заставайцеся з намі. Пошел вон ты, твой ОМОН. Ось так сёння гучыць пратэст у Менску. Діана Радкевіч прайшлася вуліцамі разам з пратэстоўцамі. Тым часам на нашай трансляцыі пастаянна павялічваецца колькасць праглядаў, часамі яна зніжаецца. Разам з тым нам пишут, что здравствуйте, и по Спутникову ТВ вас тоже много смотрят. Привет из Вилейки и живе Беларусь. Дякую вялікі, што застаецеся з намі таксама і
по спадарожніку. А у нас ёсць апошняя інфармацыя па затрыманнях. Апошняя інфармацыя па затрыманнях, так, бо Міністэрства ўнутраных справаў агучыла, што ў Беларусі цягам пратэстаў сёння было затрымана блізу 200 чалавек, а праваабарончы цэнтр «Вясна» ўжо назваў імёны прынамсі 95 затрыманых. Я думаю, што спіс будзе аднаўляцца па меры таго, як прозвішчы імёны будуць вядомыя паступаць праваабаронцам. Ну і спадарства пратэст пакрысе ў Менску пачынае разыходзяцца. Некаторыя людзі вось дашлі ўжо да барысаўскага тракту, некаторыя для станцыі метро маскоўская частка калоны. І за падземі назірае Любоў Лунёва, наша журналістка. Любоў, прывітанне, распавядзі, калі ласка, дзе ты, што адбываецца вакол цябе? Я знаходжуся ўжо на амаль на перакрыжаванні праспекта Незалежнасці вуліцы Кексвятскай. Людзі сапраўды ўжо пачалі разыходзіцца акурат, як акцыя ўжо дайшла да свайго завяршэння, пачаўся моцны дождж, вецер, і людзі пачалі разыходзіцца. Ужо навучаныя ранейшымі гэтымі хапунамі, людзі разыходзяцца асноўным такім натоўпам. Адні пайшлі ва ўручча, і гэта не проста дэманстрацыя, людзі вырашылі, што так вельмі добра дабірацца да хаты. А іншыя стаяць насупраць гэтага Дана Мол, сталі, каб дабрацца нейкім чынам у цэнтр, і частка людзей пайшла ў метро, а спачатку яшчэ хлопцы падыходзілі, хацелі, мусіць, паабедаць. Тут такая куркума, хінкальная, перад носам зачынілі дзверы. Гэта, канешне, вельмі абурае людзей. Ну, частка пайшлі хтосьці ў краму, каб все ж таки шмат хто намоклі. Пакуль не бачна, каб некага пераследаваў АМАП, але вельмі шмат тэхнікі было сцягнута да тэлецэнтра, на вуліцу Макаёнка, і вось туды, там нават вадамётныя машыны знаходзяцца, таму што яны там спатрэбіліся. Ну, відаць, все ж таки у іх яны думалі, што людзі пойдуць туды. Мірны пратэст, людзі разыходзяцца. Канешне, шмат каго забралі на машынах, мы нават бачылі, што былі сведкамі таго, як людзі проста спыняліся і казалі, каму куды давезу, скідайце. І вось так вельмі добразычліва меншыкі развозяць, дапамагаюць адзін аднаму пазбегнуць гэтых вось затрымання, бо ўсе ўжо ведаюць, што такое напрыканцы, калі людзі разыходзяцца. Чуеце, вось гэтае, бачыць проста людзей, якія стаяць на прыпынках, вельмі шмат людзей, хтосьці ў метро, хтосьці ў пераход спускаецца. Дарэчы, ці з'явілася ўжо некая магчымасць самастойна пакінуць месца пратэстаў, ці застаюцца перакрытымі вуліцы, станцыі метро, ці ўжо, ў прынцыпе, можна з'ехаць з места пратэста? Ну, станцыя метро спачатку працавала, потым зачынілася, потым зараз, вот скажуць, я тут уже бліжэй падыходжу, кажу, што працуе. Працуе гарадскі транспарт, але вельмі рушыўся графік з-за таго, што людзі ішлі хоць і хутка, але ўсё ж такі шлі па праезджай частцы, і таму збіўся графік такіх аўтобусаў грамадскага транспарту, і цяпер вось ті, якім трэба было ў бок уручча, яны і так пайшлі калоны, а ті, каму трэба ў цэнтры, вось яны стаяць пад парасонамі, чакаюць, калі ж пачнецца рух у той бок. Адзін аднаму кажу, што метро там зачынена. Здаецца, нават плошча Кока-Коласа яшчэ не разблакаваная. І вось у такой сітуацыі людзі знаходзяцца. Чакаюць маршрутак, маршруткі невядома, куды ўсе падзеліся, якія едуць у цэнтр. У асноўным ідуць тыя, якія едуць ва ўручча. Але людзі трымаюцца разам, стараюцца быць такімі групамі. А што яшчэ сёння скандавалі людзі? Можа быць, атрымалася з імі паразмаўляць, з якімі думкамі яны сёння выходзілі на пратэст? Людзі казалі, што ўсё роўна выходзяць, бо вырашылі, што ўжо няма чаго губляць. Ва ўсялякім выпадку трэба выходзіць, тым больш, што юбілейная дата, 50 дзён сёння. Выходзяць ўжо, кожны кажа, што страшна, баіцца, ведаеце, як абыходзяцца з людзьмі, але трэба выходзіць. Ну, такое свядомасць, што нешта трэба ісці, нягледзячы ні на што. Вось тут такая
такое зараз надвор'е, ну просто вот некий такий листопад месяц. Стало вельми холодно, такі моцны холодный ветер і ливень, але настрой вельми такі цудоўныя людзі. І шмат гумару, і гэтыя все крычалкі, і вельмі цікава Курасоўшчына, Серабранка. Ведаеце, калі раней былі такія афіцыйныя дэманстрацыі, то пісалі цэнтральны раён, заводскі раён, там тракторный завод. А тут так цікава, вуліца Маяковская, прыстасобна ідзе, Зялёны луг, там Курасоўшчына, у кожнага такі цікавы, такі вельмі такі прыемны сцяг, і людзі ідуць, так абазначаюць там аднаго, ідуць, імкнуцца, нават нехта бегаў, шукаў там, дзе Серабранка, знайшоў, пабег туды, стаў тую калону, бо людзі ж потым не звяртаюцца, трымаюцца уже не паасобку, а уже трымаюцца разам, бо уже таксама урокі вось гэтых папярэдніх акцый яны ўжо зроблены. Так што, ну, пакуль я вот стою, назіраю, вельмі шмат людзей, я б сказала, што, наверное, чалавек 500 стаіць на прыцынку грамадскага транспарта, я думаю, может, там не транспорт туды не спяшаецца, но не все пайшлі пераходы, стаяць, чакаюць. Таксоўку, кажуць, немагчыма, нереально сюды выклікаць, бо адмаўляюцца ехаць, кажуць, што няма машыны. Вот. І людзі стаяць, і все абсолютно спокойно. Зашлі, там хтосьці ў Данамол, хтосьці там яшчэ. Нічога, пакуль ніякіх амапу, ніякіх аўтызатаў тут няма. Люба, у гэтай сувязі хацеў бы запытацца, вось, калі сёння... Люба, хацеў бы ў гэтай сувязі запытацца тады, калі вот сёння людзі зламалі, як бы, збіты сцэнар, развярнуліся ў іншы бок, не пайшлі да палацу, калі яны не пайшлі да палацу незалежнасці, ці можна сказаць, што быў зламаны сцэнар уладаў і выглядала сёння ўсё, но па-іншаму, то бок не было такога моцнага супрацьстаяння ўжо, калі цэлая калона вырушыла ў бок Богдановича і праспекта Машэрава. Ну, справа ў тым, што увогуле сцэнар трэба адзначыць, цяпер няма ніякага сцэнару. Усё адбываецца так, як можа адбыцца. Вот людзі на месцы вырашаюць. Ну, навошта, які сэнс туды ісці? Бачу, што там нейкія ланцугі пабудавалі з гэтымі шчытамі, а навошта? І людзі вырашаюць на месцы, ідуць туды, куды можна прайсці. Галоўная мэта акцыі – гэта прайсці, паказаць, як многа людей, якія готовы выходзіць на вуліцы, якія не боятся показать свою позицию. И галоўнае, што вось як бы там ни было, заўсёды улады не давали, перакрывали проспект. А по проспекту прайшлі, по проспекту Незалежнасці вельмі шмат прайшлі. Это не 1 километр прайшлі по проспекту Незалежнасці. Так что, а якая розница ісці по проспекту Машэрава ці яшчэ туды? А самы цэнтральны праспект сталіцы сёння быў у мітынгоўцах. Дзякуй вялікі за гэтыя падрабязнасці. Калі ласка, таксама беражы сябе. Любоў Лунёва была з месца падзею са сталіцы. Мы спадарства маем яшчэ одно смс-паведамленне. Любімы Белсад, калі ласка, скажыце ў эфіры, калі вы хочаце, каб людзі не выходзілі на маршы, ну, то бок, напэўна, каб улады звярнулі на гэта ўвагу, не трэба хапаць і катаваць сотні і тысячы беларусаў. Дастаткова схапіць толькі аднаго. Напэўна, все ведаюць, пра каго гаворка. Не трэба нават зараз яшчэ раз сказаць. Спадарства, у нас таксама ёсць апытанне, дзе людзі распавядаюць, чаму яны прынеслі той ці іншы плакат. Сёння было, скажем так, кожную нядзелю тэматычнае мерапрыемства. Што яны прынеслі сёння, ды чаму, слухаем уже зараз. Я сбрасываю 100 килограмм жира. У меня фитнес-программа. Я выхожу каждое воскресенье, соблюдаю диету, чтобы сбросить 100 килограмм жира со всеми ребятами. Я написал этот плакат, потому что как-то не очень у нас сейчас все происходит. Надо какие-то перемены. Вообще его попросили нарисовать, потому что там человек не успел. Вот. Не успела девушка приехать и попросила выразить свое мнение. Вот. Ну а нижнее слово как бы, ну, просто подчеркивает всю ситуацию. А что ты скажешь? Я думаю, тут и так все понятно.
Ну і гаспадарства, хіба такая ёсць адметнасць пратэстаў, якая адносна нядаўна з'явілася, што людзі таксама пачалі закрываць твары, як гэта робяць сілавікі. Вось, і сёння ў Бабруйску адна жанчына прайшла не закрытым тварам, але ў чорнай панчохі на галаве. Вось чаму яна гэта зрабіла, мы пацікавіліся ў яе. Каждый человек, который имеет душу, конечно, он боится. Но это не трусость, это просто мы люди. Конечно, мы боимся, конечно, это штрафы, конечно, мы боимся за своих родных и близких, за себя. Мне мать подарила жизнь для того, чтобы я жила, а не чтобы кто-то пришел и за мою позицию, свободную позицию, должны меня забрать. И потом какие-то штрафы. Я работаю, почему я кому-то должна штраф платить? Я вышла, я ничего не делаю, я никого... Извините, не убиваю, я ничего не крушу, я иду спокойно. Почему я не имею права погулять в своем городе? Я работаю, я налогоплательщик. Я не наркоман, не пьяница, не тунеядка. Я рабочий человек, я жена, я мать. Ну і у нас акурат ёсць смс-паведамленне на гэтую тэму. Падкажыце корэспандэнтам, каб запыталіся міліцыянераў, чым адрозніваецца бандыт у балаклаве ад міліцыянераў. І адразу спадарству згадваецца відэакадры з адной з вуліц, дзе знаходзіўся знакаміты гэты дворык альбо плошча пераменаў, калі людзі ў чорных балаклавах прыйшлі, пачалі ламіцца ў кватэру аднаго з абаронцаў гэтага плошчы пераменаў, то суседка запыталася, хто вы такія? Вы ж выглядаеце як бандыты ў чорным ва ўсім, у гэтых чорных балаклавах. На што яны сказалі, мы не бандыты, мы з міліцыі. Так, але ніякіх пацверджанняў, яна пытала пасведчанні, каб ёй паказалі, не прадэманстравалі міліцыянты. Ну, вось так цяпер выглядаюць нашы так званыя праваахоўнікі, на жаль. Так, дакладней, калі ўжо казаць не праваахоўнікі, ўжо нас часам папраўляюць, чаму вы называеце іх сілавікамі, калі яны слабавікі. І бяруць слабых жанчын, маладых дзяўчын, цягаюць іх за рукі, закідваюць жорстка у аўтазакі. І, дарэчы, таксама пытанне да сілавікоў, а чаму ж, калі яны ўпэўненыя ў тым, што яны выконваюць свой загад і робяць сваю працу сумленна, хаваюць свае твары ад усіх людзей і пераследуюць нашых калегаў-журналістаў? Чаму тады вы баіцеся, калі вы выконваеце законнае права, законныя свае абавязкі па разгонам гэтых пратэстаў? Чаму ж тады вы хаваецеся? Ну, такое пытанне рытарычная. Напэўна ж баяцца адказнасці, калі ўсё ж такі гэта ўлада зменіцца за тое, што прыйдзецца адказаць за гвалтоўныя дзеянні. Но мы працягваем сачыць за пратэстам у Менску, які пакрысе сыходзяць ужо на спад, людзі пачынаюць разыходзіцца. Аднак калона ўсё ж такі дайшла да Уручча і ідзе далей у напрамку. Тая, якая рушыла наперад, распавядала нам Любоў Лунёва, бо частка і людзей, якім трэба ў адваротным кірунку, яны ўсё ж такі заставаліся ля нацыянальнай бібліятэкі ў тым раёне, каб дачакацца або грамадскага транспарта, або машын нейкіх папутных, якія бы іх падвезлі, бо натуральна цяпер ісці пеша дадому вельмі рызыкоўна, гэта можа скончыцца затрыманнямі. Паведамляе таксама наш тэлеканал Белсат, нашыя корэспандэнты, што цяпер аўтазакі заўважылі на вуліцы Русіянава, дарэчы, побач з дамамі, дзе жывуць амапаўцы. Ну, а у нас ўсё больш паведамленняў на Вайберы. Глядзім вас з Фінляндыі, перамогі, жыве Беларусь. І таксама вельмі шмат паведамленняў у нас спадарства з Украіны, дзе нас таксама глядзяць. Дзякуй вам, спадарства, за падтрымку, за тое, што глядзіце нашы трансляцыі. Сёння сапраўды салідарнасць для ўсіх беларусаў вельмі важная. Адна з такіх акцыяў салідарнасці фактычна рэгулярна ўжо адбываецца ў літоўскай сталіцы, у Вільні. Там, дарэчы, цікава было, таму што там прынеслі чырвоны дыванік, на якім можна было каранавацца кожнаму, хто хацеў бы каранавацца. Самыя свежыя кадры з этой акцыі ўжо зараз паглядзім. Там пабывала наша журналістка Ганна Русінова.
Не узурпацыі ўлады ў Беларусі. Сёння з такім лозунгам беларусы і мясцовыя жыхары Вільні сабраліся каля беларускай амбасады ў Вільні, каб выказаць свой пратэст супраць сакрэтнай інаўгурацыі Лукашэнкі. Людзі таксама сабраліся, каб сказаць не фальсіфікацыям, не узурпацыі, не гвалту і катаванням. Таксама давайте запытаемся людзей, чаму яны вырашылі сабрацца і чаму для іх гэта важна. Чаму вы решили сегодня прийти на акцию? Как всегда, поддержать именно, я сама литовка, пришла поддержать белорусов в их нелегкое сейчас, в нелегкое их время, так как в стране самоуправство. Один человек делает то, что ему в голову взбредет, избивают людей, кто против него, несмотря что их больше, чем за него. Вот. Просто поддержать, так как не могу смотреть на этот беспредел абсолютный. Дякую. Так само бачимо, приходять літовці, каб виказати свою підтримку. Так само місцеві білоруси організували перформанс, каб висміяти секретну інаугурацію, тому кожен жадаючий може сісти на трон. Виклали так само червоний диван. Давайте запитаємося, як ви себе відчуваєте на гэтым троне? На гэтым троне я себя адчуваю вельмі кепска, тому что этот трон принадлежит не мне, а законно избранному президенту Светлане Тихановской. И тому я мару, что в ближайший час этот трон займет яна. А пакуль што ён свободны, и на этот трон может сесть любы жадаючы, як нам гэта показали у сярэду наш аграфюрер, які тайна каранаваў себе як звычайны вор у законе. Дякую. Люди кажуть, що повинна на троні ввогуле інаугуруватися сапраўдны абраны президент Беларуси Светлана Тихановская. Запытаем, чему вы не садитесь, не хочете отчуть себе на троне? Это не мое место. Мое место побач. Я сподіваюся. А чому? Ну, у нас есть президент, якого обрали, Светлана Тихановская, и тому это не мое место. Дякую. А чому ви вирішили сьогодні прийти на акцію? Чому підтримати? Ну, тому що я сам з Білорусі і вельми хочеться як-то дистанційно підтримати свій білоруський народ. Дякую. Люди приходять, щоб підтримати, виказати підтримку. Прийшли так само з плакатами. Не усики, а пропуск в Гаагу. Давайте питання, чому ви вирішили з таким плакатом прийти? Чому важливо приходити? Важно приходить, потому что, во-первых, мы приходим сюда практически каждый день, потому что хочется выразить солидарность тем людям, которые каждый день выходят в Беларуси, бастующим. У меня очень много друзей выходят в Минске, и когда в Минске отключают интернет, ты просто не представляешь, что происходит с твоими родными. В общем, вся эта ситуация, в принципе, очень давит, и я, как гражданка Республики Беларусь, хочу позже вернуться туда, и я хочу вернуться в нормальную страну, демократическую страну, где у меня будет возможность выбора, возможность голоса, и где я могу высказывать свою точку зрения, не боясь. Дякую за міркування. Чому ви вирішили прийти, долучитися до акції? У меня, наверное, аналогичная ситуация. Я просто неравнодушна к тому, что происходит в Беларуси. Если у меня есть шанс хотя бы как-то повлиять, как-то напомнить властям, что белорусы не смирились и не смирятся в ближайшие 5 лет, как это было раньше, на очередную пятилетку. Если у меня есть шанс это сделать, то я не могу такой шанс упустить, поэтому я здесь. Дякую. Люди приходять кожен день до білоруської амбасади. Це почалося вже починаючи з 9 жнивня. Добрий день. Чому ви вирішили прийти підтримати акцію? Я дальнобойщик сам. Отработал каденцию. Сейчас нахожусь в Вильнюсе и решил проявить свою гражданскую позицию. Коли думаете, ввогуле максимум буде вернуться додому? Не знаю. Я могу вернуться домой. В Гродно. Я в Гродно живу. Просто на данный момент я нахожусь в Вильнюсе по своим делам. Документы делаю. И так как я здесь нахожусь, я решил проявить свою гражданскую позицию, потому что, к сожалению, не могу проявить ее сейчас дома. А так само бачите, гэта такі зроблений трон. Як ви лічыце увогуле, чому треба навошта такая акція? Что вы думаете про гэта? Это стёб, шутка.
высмеивание, сатира – это нормально. Как бы это всегда происходит. Вот. Задорнов был доволен нами, я думаю. Дякую, приходить шмат людей. Добрый день, скажите, чому ви вирішили прийти на акцію підтримати? Потому что я белоруска, підтримую свободу людскую. Дякую, а ви чому прийшли? Какой вопрос был? Чому ви вирішили прийти підтримати на акцію? Все то же самое. Выбрали одного президента, у власти сейчас другой президент. Вот мы пришли поддержать. И поскольку акция сегодня в честь Тихановской, как нашего единственного президента избранного, то вот мы здесь находимся. Поэтому. Дякую за ваше міркування. Люди приходять, каб сказати, що гэта акція таксама прымеркаваная да сапраўднай інаўгурацыі прэзідэнта, які быў абраны народам, Святланы Тихановскай, таксама, каб выказаць свой пратэст супраць таемнай інаўгурацыі Александра Лукашэнкі. Ганна Русінова, Белсат, Вільня. Ну што ж, вось такая акцыя адбылася ў літоўскай сталіцы. Дарэчы, другі дзень ужо так карануюць Александра Лукашэнку на троне з прусаком. Ну, а падтрымліваюць і выказваюць салідарнасць таксама ў іншых краінах-суседкаў. Штонядзелю мы таксама стабільна бачым акцыі салідарнасці ля амбасады Беларусі ў Маскве. Сёння там затрымалі каля 10 чалавек, і вось вядома пра паэта і музыку гурта Аркадзій Коц, Кірыла Медведзева. Ён прыйшоў, каб падтрымаць спевам пад гітару пратэстоўцаў і выканаў толькі палову муроў у той час, як яго забралі. Ну, у нас таксама, бачыце, затрыманні не спыняюцца. Ужо больш за 100 прозвішчаў у спісе праваабарончага цэнтру «Вясна». Прычым сёння затрымлівалі, і вы бачылі на гэтых кадрах, збівалі людзей, затрымлівалі таксама непаўнагадовых, затрымлівалі жанчын, затрымлівалі у тым ліку журналістаў, раварыстаў. Гэта ўсё вельмі, канешне, жахліва. Больш за тое, што зараз паведамляецца, што хапуны працягваюцца каля станцыі метро Уруча. Тым часам яна ўжо, як мы паведамлялі вам, зачынена, як і Барысаўскі тракт, а вось у станцыі ад станцыі метро Маскоўскай да Кастрычніцкай адчынілі зноў. Рух метро цягнікоў адбываецца ў гэтыя хвіліны ў штатным рэжыме. Тым часам салідарнасць, якая не ведае межаў. І, канешне, калі ў Вільні праходзяць акцыі кожны дзень, то нашы суседзі на поўдні Беларусі таксама падтрымліваюць нас фактычна кожны тыдзень. Адтуль маем свежыя кадры беларусаў, якія выходзяць у цэнтр украінскай сталіцы. І вось сёння таксама такая акцыя адбылася. Ужо зараз з падрабязнасцямі для вас Марына Ступак. Глядзім разам. Участники марша находятся за моей спиной. Они пришли к конечной точке маршрута. Это посольство Беларуси в Киеве. Стоит отметить, что сегодня в столице дождливо, но это не помешало участникам акции собраться, хотя их сегодня и меньше, чем обычно. Сюда участники марша приходят каждое воскресенье, идут от Майдана Незалежности. Сегодня несли в колонне большой белорусский и украинский флаги. Скандировали «Живее Беларусь», «Лукашенко в автозак», а проезжающие мимо машины, как и обычно, сигналили им знак поддержки. Я приехал из Беларуси, я приехал по работе во многом, но белорусы выходят каждые выходные на улицы и площади, и, конечно, я со своими братьями и сестрами должен выходить тоже, я так считаю. Я думаю, что белорусам сейчас очень сложно, и они, когда видят, что в одной стране, в другой стране люди выходят, их поддерживают. Это на самом деле греет душу. Это точно так же, как во время нашего Майдана. Мы видели поддержку из разных стран, и это грело душу. Я приехал сюда в длительную командировку, у нас так называется, 16 сентября, и здесь для того, чтобы продолжать работу и быть эффективным работником, потому что здесь это возможно делать, здесь нормально работает интернет, здесь безопасно, и я могу работать и дальше продолжать свою работу. Вы в IT работаете? Да, я работаю в IT. Я хочу очень сильно поддержать ребят, которые сейчас остались в Минске, которым намного тяжелее выйти на протестные акции, чем нам в Украине, в Киеве, потому что здесь все-таки поддержка и населения, и правительство намного сильнее ощущается. Участники марша – это в большинстве своем белорусы, которые перебрались в Украину после начала протестов. Мы спросили у организатора марша как раз о количестве переехавших в Украину белорусов и как их тут поддерживают. Конечно, становится с каждым разом все больше людей. И
люди не только из Минска, але из інших регионов Беларуси приезжают. Ну, такой централизованный допомоги не маєш, не створено, але кожна група білорусів гуртується по-своєму. Хтось там допомагає, оплачує квартиру для переселенців, хтось із українців допомагає продуктами. Вельми хотелось бы, каб украинские улады больше подтрымливали и у статусе белорусских беженцев, потому что тут не сотни, тут тысячи белорусов. Участники акции, с которыми общались мы, видят свое будущее в Беларуси и планируют туда вернуться, но позже. Также активисты сегодня скандировали «Дякуй», когда проходили мимо зданий Киевской мэрии, где сейчас висит бело-красно-белый флаг, и посольств Польши и Чехии, стран, которые отказались признавать Лукашенко президентом. Что касается позиции официального Киева, то напомню, что на этой неделе министр иностранных дел Дмитрий Кулеба сообщил, что инаугурация Лукашенко тоже не означает для Украины его признание легитимным лидером Беларуси. Из Киева Марина Ступак и Степан Юрченко, Белсат. Господарства, зноўку хацелася б вярнуцца да тых падзеяў, якія разварочваліся у Менску сёння ў сталіцы. Ведаем, што былі затрыманні, аднак, нягледзячы на першую гадзіну, напэўна, нашага эфіру, складвалася ўражанне. У тым ліку у нашых карэспандэнтаў на месцы, што вельмі мала людзей прыйшло, трэба было пачакаць, і акурат такі, пачакаўшы, мы упэўніліся, што ніякія пратэсты не здзюмаюцца, што люди ўсё роўна, які тыдзень таму, як і 2 тыдні таму, як і 50-40 дзён таму выходзяць масава на пратэсты. Дзесяткі тысяч людзей. Сёння паведамляецца пра тое, што удзел у менскай акцыі народнай інаўгурацыі Светланы Ціхановскай узяло больш за 100 тысяч чалавек. Дзяна Радкевіч прайшла сёння шлях з калонай ад Стэллы да Машэрава. Ёй слова. Вітаю, шановне господарство, з вами Діана Радкевич, і ми працягваем сачыць за тым, як адбываецца сённяшні нядзельны марш, 50-й дзень пратэстаў. Мы дачакаліся спецыяльна канца калоны, чакалі 20 хвілін. І гэта мы яшчэ былі не на пачатку маршу і бачым, што, в прынцыпе, мы самі здзівіліся, што столькі людзей за намі ідзе і вырашылі падлічыць, колькі ж мы будзем чакаць гэтага канца, а мы працягнем таксама рухацца з людзьмі і, безумоўна, размаўляць. Добрый день, гэта Белсат, ці можна з вами паразмаўляць? Не? Добренько. Гэта Белсат, ці можна з вами паразмаўляць, магчыма? Скажыце, чаму сёння прыйшлі, чаму не побаялись таксама надвор'я ўжо восеньскага? Ну, мы каждое воскресенье выходим, иногда еще и по субботам, если получается. А почему нельзя? Как можно не прийти? Ну, это наше будущее. И если мы позволим остаться тому режиму, который мы имеем сейчас, то гайки закрутятся еще жестче, и мы просто будем жить в аду. Думаете, мирные протесты допомогут? Конечно, как показывает практика, как показывает история, у этого не может быть печального конца. Конечно, возможно, он опять расчехлит машину насилия, но надеюсь, что этого не произойдет. И, как показывают белорусы, упорство дает свои шаги. Тайная инаугурация это показала. Поэтому, да, настрой оптимистичный. Что скажете про таемную инаугурацию? Цирк. Это было очень смешно, и это показывает в очередной раз его беспомощность. То, что он даже друзей из России не позвал. Ну, его дни сочтены, все. Калі б можна было провести новую инаугурацию, то инаугурацию кого бы это была? За кого бы вы реально голосовали, коли были выборы с любым кандидатом, кто бы это был? Ну, для начала нам предстоит инаугурация Светланы Тихановской, уже избранной. Дальше, наверное, Валерий Цепкало. Ну, выйдут еще на арену и другие кандидаты, когда у нас будут свободные выборы, но предварительно он. Чему? Человек, который умеет управлять, как показала практика, построил ПВТ. Ну и не хватало нам власти людей, которые, как бы это сказать, умеют разговаривать как дипломаты, если говоря по-простому. Зрозуміло, дякую вам.
Працягваем рухацца, размаўляць таксама з людзьмі. Добрый дзень, выбачаюся, телеканал Белсат, ці можна з вами паразмаўляць? Калі ласка. Раскажите, калі ласка, адкуль набіраетесь эмоцый, каб выходзіць кожную нядзелю, ці выходзіце ўвогуле кожную нядзелю на пратэсты? Я практически каждый день хожу на протесты. Я живу в микрорайоне Серебрянки, и если у меня есть час, я хожу вечером в своем микрорайоне, а в выходные дни прихожу на шествие. Я человек всю жизнь был и занимал активную гражданскую позицию. Я в 90-е годы ходил массово на все мероприятия, которые организовал Народный фронт. И для меня всегда был, оставался лидером нации Зенон Станиславович Поздняк. Я всегда его поддерживаю и сегодня. Ну, поскольку сейчас не позиция, народ вышел, я народ поддерживаю. Я всегда с народом. И всегда поддерживаю народ. Ну, не это чмо, которое выбрало темное, политически незрелое, хворое, неадекватное, неполноценное население в 1994 году. Вот такое насельничество, и такой у них лидер, хамло невежественное. Было бы у нас полноценное население, у нас был бы полноценный лидер. А это бандит, фашист, которого надо привлекать к международному суду. Не только его и его окружение, караю их подобные. Вся эта бандитская власть, которая держится на насилии, произволе, беззаконии, никакого правового поля нема, ничего. Это... Я не верил, что это народ выйдет на эту демонстрацию. Не верил, я был разочарован. Но уже народа накипело, это уже терпеть не можно. Сколько можно терпеть? Это ничтожество, это мразь, хамло. Это агент, это здравник краины. Его надо под суд. Вот что я хочу. Если бы в 90-е годы была такая поддержка насельничества, это быдло бы никогда бы не выбрали. Но тогда было народ. Тяжко назвать народом. Насельництво было. Очмурело болваниное. А зараз народ? Вы знаете, народ, я не могу сказать однозначно, что народ. У нас чешмат насельництва. Народом не может называться насельництво, якое стоит на коленях. Это народ. А кто на колені стоїть, це не народ. Дякую вам за ваші падрабязныя пачуцці. Давайте паразмаўляем таксама і з маладым пакаленнем. Не хочаце размаўляць? Давайте тады з хлопцамі. Добрый дзень, ці можна паразмаўляць? Белсат, скажыце, калі ласка, чаму працягваеце пратэсты, ці ўвогуле атрымліваецца кожны тыдзень хадзіць? Мы стараемся, да, каждую неделю, но не всегда получается. Адкуль берете вот гэтыя эмоцыі, каб працягваць гэта уже 50-й дзень пратэсту? Просто происходит такая несправедливость, такая фальсификация выборов, и все, что после них, как бы невозможно оставаться в стране и не выходить на протесты. Ці затрыманняў баіцеся? Да, не хотелось бы, конечно, попасться. Вось учора больш за 100 чалавек затрымалі на жаночым маршы пратэсту. Што пра дзяўчат нашых скажуць, якія учора выходзяць кожную суботу? Они молодцы, конечно, да. Вдохновляют своей самоотверженностью. Вот, молодцы. Дякую вам. Працягваем ісці з людзьмі. Добрый дзень, ці можна з вами паразмаўляць? Белсат. Расскажите, калі ласка, адкуль, дарэчы, ваш сцяг? Шил, попросил, в ателье шили. У ателье сшили. Расскажите, чаму працягваеце хадзіць на пратэсты? Ці раней, дарэчы, вось перад выбарамі калісьці выходзілі на пратэст? Перед выборами только когда Тихановская организовала в Киевском сквере митинг, не митинг, а передвыборный. Там было. А так на все выходные, каждые выходные.
Увогуле перад выбарчай кампаніяй там у 15-м годзе, у 10-м, калісьці выходзілі раней, ці гэта першы такі вопыт пратэсны сёлета адбыўся? В 15-м не был, в 10-м был. Можа, параўнаеце, што у вас, якія у вас эмоцыі пасля вось гэтых пратэстаў? Можа, параўнаеце з тым, што вы адчувалі ў 10-м годзе? Што змянілася за гэта 10 год? Ну, изменилось только то, что, как мне кажется, большее количество людей осознало, что в нашей стране творится беззаконие. Наверное, так. Колькі яшчэ гатовыя пратэставаць вы? До бесконечности. Я и мои друзья, я точно знаю, что будем выходить каждое воскресенье, пока будет возможность. Адкуль, дарэчы, прыехалі сёння? З якога раёну? Маяковка. Ці у вас там штось відбувається на районі, у двориках? Да, но я редко участвую, нету времени. А так ребята собираются. Добре, дякую. Працягваем ісці далей. Дякую, адпускаю вас. Можна з вами так само порозмовляти? Гэта Белсад. Расскажите, калі ласка, чаму працягваеце пратэставаць, чаму сёння не побаяліся выходзіць? Вось учора шмат жанчын затрымалі на субботнім марше протесту. Ну, мы с 9 числа не боимся выходить. Не то чтобы здесь речь не про страх, а дело про несогласие жить в обществе, где никак не ставится человеческая жизнь. И, в общем, мы против какого-либо насилия и не готовы принимать нелегитимную власть. Колькі вы яшчэ готовыя пратэставаць? Ці вы не стаміліся? Мы стомились, но правда дороже, и свобода дороже, и честная жизнь дороже, и, не знаю, здоровая жизнь в Беларуси дороже. Поэтому ничего страшного, мы со своей стомленностью что-нибудь сделаем, восстановим силы и найдем их выходить и выхаживать свою свободу. Скажите, ранее калісьці перед сёлетняй выборчей кампанией калісьці выходили на протест? Нет, никогда. И я была тем человеком, который максимально был аполитичен, который, собственно, я вышла не из-за власти, я вышла из-за того, что меня повергло в шок насилие и вообще те ужасы, которые происходили. Поэтому не столько за власть. Первично была человеческая жизнь. Она же и остается теперь таковой. То бок апошняй кропляй стала вось гэты гвалт на крэсце? Апошняй кропляй стала человеческая кропля крови. Зразумела. На гэтым скончым прыгожы канец нашай размовы. Дзякую. Спасибо вам. Свой шлях. Мы працягваем размаўляць з людзьмі, якія сабраліся тут. Добрый дзень, ці можна паразмаўляць з вами? Выбачайце, Белсад, ці можна з вами паразмаўляць? Таксама выбачайце, што перарвала вашу размову. Можна какие-нибудь ксивы, да, что Белсад? Не, ну Белсад на белорусской мове вельми, да, лица наши, глаза тоже. Да. Не доверяете, что мы с Белсадом? Ну, мы боимся не видеть то, чтобы не доверяем, но... А чему вы боитесь, что это может быть не Белсад, что это может быть некий інший телеканал? У нашей краине можно чего хочешь ожидать. Тут больше, знаете, про что? Что настолько грязи много разной, так не хочется опять туда окунаться. Мы выходим каждые выходные для того, чтобы ощутить, что мы нация, народ, да. Поэтому, когда кто-то пытается очень некрасиво вести себя, ну, имеется в виду свое мнение, которого нету, да, но почему-то приписывать нам, не хочется в такой момент этого видеть и слышать. Ах, это вы про что кажете? Про то, что некоторые медиа могут... Ну, медиа, слава богу, не сильно наши, да. Они, оказывается, сейчас вообще уже не наши, даже у нас не наши. Но, да, бывает. Зразумела. Расскажите, калі ласка, чему вы працягваеце пратэставаць, чему не боитесь? Нету никаких результатов. То есть то, что мы предъявляли какие-то требования, ничего не решилось пока, и все только хуже и хуже. Дна нету, поэтому только за это. Какие потребования? Честные выборы, признание того, что есть народ. Для меня это самое главное. Мы хотим, как нас чули. Тому мы зараз здесь. Дякую, то працягваем таксама свой шлях.
Дело в том, что у нас до сих пор говорят о том, что власть – это некая способность. Власть – это свойство, которое естественно. И мы хотим, чтобы власть принадлежала народу. Республика – это когда избирается все на определенный срок. А у нас до сих пор в основном власть назначается. Люди по большому счету врут до сих пор людям, что власть это кому-то свойственно, это всем людям свойственно. И мы и есть власть. Скажите, вы бы хотели, каб кто стал президентом? Калі б любой кандидат магчымы? Нет. Это тот человек, который в наибольшей степени отражает чаяние людей, который будет ради людей стараться, чтобы людям было лучше жить. Именно здесь, в этой стране. Ці ви бачите для себе нейкую кандидатуру пэўную? Ну, на сённяшні дзень, сапраўды, ёсць толькі адзін кандыдат, які, такі прамежковы, гэта Светлана Тихановская. А потым выбіраць сапраўднага новага прэзідэнта. Калі будуць менавіта шмат кандыдатур. А вы от себя кого бы любой кандидат может быть на вольных новых выборах, то кого бы вы поставили? Это так само, что хтосьці может быть нават зараз на сённяшні дзень адзін гэта толькі Тихановская. А чаму яна, дарэчы? Як сімвал, які па сутнасці вось гэтае сённяшняе адчуванне. Дать возможность зрабіць сапраўдны выбор. Дякую вам. Мы таксама працягваем сачыць за падзеямі. Вось неяк так атрымалася, што мы ўжо у самым канцы калоны. Невядома, дзе той пачатак, таму што проста мора сцягоў, мора людзей наперадзе. Мы працягваем працаваць для вас, але менавіта гэты стрым мы заканчваем. З вами была Діяна Радкевіч. Дзякую за вашу падтрымку. Заставайцеся з намі. Вось гэтак выглядаў пратэст у Менску фактычна ў момант яго кульмінацыі. Цяпер жа пратэст афіцыйна скончаны. З'явіўся нават мабільны інтэрнэт, сталі адкрытыя станцыі метро. Дарэчы, на некаторых з іх сілавікі сталі затрымліваць беларусаў, якія чакалі адкрыцця метро і вось спускаліся ў падземны пераход, каб паехаць дадому. Таксама вядома, што сілавікі заскочылі ў такую кавярню «Дада Піцца» ва ўручы, там прынамсі дваіх людзей таксама затрымалі. Такі кропкавы характар цяпер маюць ужо затрыманне, і людзей, якія адбіліся ад агульнага натоўпу, якіх не вельмі шмат, вось такіх адзінкавых забіраюць, на жаль, і затрымліваюць. Разом з тым у тэлеграм-каналах з'явіўся заклік да айчынных кіроўцаў. Дазволю вам зачытаць у оригинале. Водители, промокшим и уставшим участникам марша нужна помощь добраться домой. Метро закрыто, за людьми будут охотиться бусики с оливками и тихари во дворах. В ваших силах спасти несколько участников от брутальных задержаний или даже от травм. В результате таких задержаний не оставайтесь в стороне, один за всех и все заодно. Сегодня мы, спадарства, назирали вельми брутальные затрыманні у регионах. На пачатку акции такие брутальные затрыманні были у горадні. Адтуль з нами на сувязі Алексей Кайрыс. Алексей, вітаю. Калі ласка, ці вядома штосьці табе пра лёс гэтых людзей, якіх мы бачылі сёння на відэа шэрагах, на відэа, якіх моцна збівалі і затрымлівалі таксама? Прывітанне, калегі, вітаю яшчэ раз, шановныя тэлегледачы. Так, сёння сапраўды былі вельмі брутальныя затрыманні. Працаваў АМАП, таксама працавалі сілавікі з унутраных войск, было зразумела гэта па іх форме. Асабіста я заўважыў, што некаторых сілавікоў былі стрэльбы, штосьці падобна на драбавікі. Магчыма, там былі заражаныя гумовыя кулі. Быў ужыты газ. Сёння таксама некалькі десяткаў было затрыманых. Сярод затрыманых быў журналіст, нагадваю, про гэта мы ўжо сёння гаварылі, але я думаю, варта нагадаць, Ігор Бублікаў, который прадстаўляе сатню Гродна. З яго сілавікі сарвалі камізэльку з надпісам «Прэса» і закінулі яго ў аўтазак. Составляюць протоколы, але вельмі марудна. Протоколы по 23-34, то бок удзел в несанкцыянаваным масавым мерапрыемстве.
Людей амаль не выпускаюць, выпусцілі толькі некалькі чалавек. Зараз ось я свайго калегу чакаю каля ізалятару і фактычна назіраў, што не вельмі вялікая колькасць людзей выходзіць, ну, літаральна адзінкі. А скажи, калі ласка, атрымалася так, што фактычна шэсця у горадзе не было, так, бо не далі сабрацца людзям, перакрылі, я так разумею, дарогу, вось невялікія групы, якія збіраліся ў цэнтр горада, іх разбівалі, затрымлівалі, збівалі, ці правая, ці правільна зразумела сітуацыю? Ну, сітуацыя выглядала трошкі інакш. Людзі сабраліся каля моладзевага цэнтру. Спачатку там было 40 чалавек, потым стыхійна сабралася да некалькіх сотняў. Вельмі хутка прыехалі туды супрацоўнікі АМАПу і ціснулі людзей з гэтай пляцоўкі. Людзі пайшлі маршам да гарадзенскага аўтавакзала ўніз, і літаральна праз 2 хвіліны некалькі сотняў чалавек, которые шлі маршам, былі разагнаныя па дварах, разбітыя, затрыманыя. Яшчэ раз потым спроба была сабрацца, але ўсё марна. Сілавікі там дзейнічалі вельмі брутальна, людзі разбегаліся па дварах, у дварах групаваліся там маленькімі групкамі па 10-15 чалавек. Але сёння была ўжыта вельмі цікавая тактыка, якая была апісана ў тэлеграм-каналах. Называецца тактыкай гідра. Людзі або закидываюць фейкавыя месцы збору і туды сцягваюцца сілы АМАПу, міліцыянтаў, а там нікога няма. Або людзі збіраюцца, 10, 20, 30 чалавек, кричаць «Жыве Беларусь», разгортваюць сцягі, робяць здымак, заліваюць гэта ў чат, а потым вельмі хутенька расходзяцца. Вось таким чынам сёння ўсё гэта выглядала. Падмануць сілавікоў, якія, напэўна, таксама чытаюць гэтыя тэлеграм-каналы. Так, я разумею, як бы стварыць псеўдапрысутнасць у тым ці іншым месцы. Так, безумоўна, безумоўна. І ўжо даходзіла нават да жартаў. Я заўважыў адзін з каналаў, як людзі скінулі фотаздымак з Калужскага парку, калі прыязджала Хіба Ціхановская, і напісалі, што нібы ў Калужскім парку зараз там некалькі тысяч чалавек. Вось за такіх нават часам смешных рэчаў у гэтыя вельмі невясёлыя дні трапляюцца. Ну вот сёння мы бачылі таксама, як гарадзенцы адбівалі сваіх, давалі адпор сілавікам. Ці ты нешта падобнае таксама назіраў на вуліцах? Як рашуча былі настроеныя самыя пратэстоўцы? Я асабіста не бачыў, але потым я бачыў відэа ў інтэрнэце і чуў, як пра гэта распавядалі людзі, што сапраўды, да, была спроба адбіць некалькі хлопцаў, которых затрымлівалі. І сапраўды людзі былі пэўны час настроены вельмі рашуча. Ну, але пазней папросту націск сілавікоў быў настолькі моцны і настолькі давіў і фізічна, так і псіхалагічна, што людзі папросту вырашылі сабой не рызыкаваць, я так думаю. Дзякую табе за гэтыя падрабязнасці. Алексей Кайрыс быў з намі на тэлефоннай сувязі з горадні, дзе сёння таксама адбывалася мірная акцыя пратэсту, дзе сілавікі вельмі жорстка, як вы ўжо паспелі пабачыць, дзейнічалі супраць мірных дэманстрантаў. А мы, спадарства, застаемся ў гарадзенскім рэгіёне і пераносімся ў Ліду. Там таксама сёння людзі выйшлі на пратэст, аднак сустрэліся з сілавікамі, якія досыць жорстка таксама паводзілі сябе ў дачыненні да людзей. А так, напрыклад, міліцыя затрымлівала пратэстоўцаў пад домам гандлю. Вы зараз можаце назіраць вось акурат гэтыя кадры. Грамадзянаў адціскалі на іншы бок дарогі і ўжо потым затрымлівалі ў дварах. Таксама на гэтых кадрах, спадарства, вы можаце пабачыць затрыманне раварыста. Сёння таксама мы бачылі іншыя кадры з Ліды. Там людзі спрабавалі даць адпор у нейкай ступені, як і ў горадні, людзям у чорным. Гэтых людзей, якія, як вядома, не прадстаўляюцца, якія не кажуць не пра тое, з якіх яны структураў, каго яны прадстаўляюць і які загад выконваюць з гэтым
Так, як бачым, выбачаюсь, што цябе перабіла, як мы бачылі толькі што з гэтых кадраў, то бок міліцэйскія бусы заязджалі нават у двары, дзе таксама затрымлівалі людзей. Дарэчы, акурат гэтую тактыку цяпер абралі ў Менску, і ў гэтыя хвіліны нам паведамляюць таксама, што ў дварах сталіцы, не толькі ва ўручах, але ў дварах іншых раёнаў затрымліваюць людзей, якія вяртаюцца дадому пасля пратэстаў. На гаспадарства таксама ёсць паведамленне наконт колькасці затрыманых. На 19-ю гадзіну Міністэрства ўнутраных спраў Беларусі падае лічбу ў 200 000 чалавек па ўсёй краіне. Гэта словы Вольгі Чамаданавай, сумна вядомай Вольгі Чамаданавай, якая ўжо ацэньвала жаночыя акцыі пратэсту і раіла жанчынам займацца асабістым жыццём, а не выходзіць на мірныя акцыі. Як ужо мы, у прынцыпе, чулі гэта неаднаразова ад спадарні Ярмошнай, што, праўда, 10 гадоў таму, калі яна прапаноўвала варыць боршч, а не шастаць, цытата, па площадях. Ну і вось што цікава, гаспадарства, што выйшлі на волю бізнесоўцы, якія здавалі ў арэнду памяшкання для Віктара Бабарыка, ягонага штабу і каардынацыйнай рады. Змененая была мера стрымання, не ўсім, правда, 4 з 5 удзельнікам справы Белцяжмашу. Вось яны выйшлі на волю пад падпіску аб невыездзе. Вядома, што застаецца яшчэ пад вартай кіраўнік дэвелаперскай кампаніі Ігор Анішченка. Так, спадарства, гэта вот мы ўжо, дарэчы, паведамлялі, што адна з такіх хоць крышачку да пазітыўных навінаў. Тым часам, спадарства, мы ўжо казалі, што каля метро Уруччай у дварах у Менску ідуць затрыманні. Зараз маем вам паказаць відэа таго, як гэта адбывалася, калі ласка. З намі ўжо зараз на сувязі наша журналістка Марыя Арцыбашава. Марыя, калі ласка, апошнія падрабязнасці са сталіцы, табе слова. Яшчэ раз добрый вечер, паважаная студыя. То, што зараз адбываецца ў сталіцы, гэта ўжо пакрысе грабуць амапаўцы па дворыках пратэстоўцаў. Пратэстоўцы ўсё ж такі не ўсе гатовыя разыходзіцца менавіта цяпер, зараз. Некаторыя ідуць са сцягамі і па праспекце, па іншых вуліцах, прыцягваюць машыны, іх падтрымліваць, сігналіць ім адказ. Але гэта ўсё такое адзінкавае. Збольшага людзей ўжо цяпер ідуць затрыманні, пакуль таго, што вядома, там прыкладна каля 200 чалавек ужо хіба затрыманых, і затрыманні прыцягваюцца. Горад упрыгожаны па ўсім шляху, як ішоў марш. Цяпер горад упрыгожаны налепкамі чырвона-белымі, паўсюдна нейкія стужкі, таксама чырвона-белыя шарыкі, таксама прычэпленыя да платоў. Ну, гэта выглядае, конечно, вельмі па-святочнаму, вельмі прыгожа. Кожны канец мусіць такой акцыі быць усё ж такі сканчвацца на пазітыўнай ноце. Дзякуй табе вялікі, Маша, за гэтыя падрабязнасці. Марыя Арцыбашава была з намі на тэлефоннай сувязі са сталіцы, нягледзячы на гэтыя затрыманні. Ну, ўсё ж такі бачым, што сапраўды вялізная колькасць людзей, якая сёння сабралася ў сталіцы, нягледзячы на дождж, нягледзячы на жорсткія затрыманні, на паводзіны неабгрунтаваныя, жорсткія паводзіны сілавікоў. Сёння выйшла больш, ну, напэўна, некалькі дзесяткаў тысяч чалавек. Мы не можам дакладна сказаць. Журналісты паведамлялі розных медыа, ажно больш за 100 000. Так, у самы пік пратэст налічваў людзей.
Мы сёння спадарства скончваем сваю працу. Акцыі адбыліся ў шмат якіх гарадах. Па-рознаму яны праходзілі, дзесьці яны не зусім адбываліся, дзесьці гэтая акцыя адбылася досыць мірна, ну а дзесьці, як, напрыклад, у Гомлі сілавікі прымянялі светашумавыя гранаты, яны стрэлілі. Светлошумовые, а у Гомлі там стрэлы былі ў паветра і слезатечны газ. Ужывалі гэта дакладна наконт светашумовых. Аднак досыць жорстка, як мы бачылі, это было, напрыклад, у Гомлі, так, о чым сведчылі з месца... Памятаем, вялікія таксама былі сутычкі пратэстоўцаў з міліцыяй, людзі спрабавалі адбіць затрыманых, бо там збівалі вельмі жорстка дубінкамі, ну і так фактычна без разбору, можна сказаць, што хапалі. Мы з Юліяй Лабановай на гэтую гадзіну развітваемся з вами, аднак, калі ласка, заставайцеся з Белсатам, абавязкова сачыце за нашымі навінамі у сацыяльных сетках, у Інстаграме, на Фейсбуку. Телеграм-канал Белсат, ну і спадарства наш YouTube-канал, таксама зазірайце, там не толькі навіны, не толькі стрымы, але і іншая актуальная інфармацыя. Дарэчы, пра той крэдыт, які вылучыў Пуцін Александру Лукашэнку, вось прааналізаваў, наколькі ж хопяць гэтых грошай на падтрымку, уласна, і самога рэжыму, і сілавікоў, наш эканаміст, эканамічны аглядальнік Станіслав Івашкевіч, там эканоміка з чалам, усё ж такі на Белсаце ідзе, то перадусім давайте разбірацца. Праграма, якая ўжо досыць даўно выходзіць на нашым тэлеканале. Калі ласка, вашай увазе ўжо зараз гэтая перадача. На гэту гадзіну, нагадаю, з вами працавалі Юлія Лабанова і Віталь Бабін. Заставайцеся з Белсатам. Прыемнага добрага вечару вам. Знаете, что самое ужасное? А мы не готовы к этому. Потому что мы не воевать пришли. Мы пришли за свои человеческие права. Я вообще, пацифист. Была, кажется, до сих пор. Это позорище какое-то. Я хочу сказать вам, господа силовики, потому что вам говорят позор и все вот это, фашисты. Фашисты, я напоминаю, воевали против чужих. А в нашей стране, что самое важное, есть еще смертная казнь. Есть. И все будут наказаны, я уверена. Потому что этому всему недолго стоять. Мур хутка рухне. Живе Беларусь.
что власти боятся. Ну, такое время сейчас. Пусть боятся. Мы победим. Мы победим все равно. Это неотвратно. Рано или поздно все равно. Рано или поздно это случится. Мы не боимся. Мы не боимся, нам уже нечего терять. Если мы сами, люди, не сделаем последнюю черту, нам никто не поможет. Только мы. Только наше дружное такое вот вместе взяться, выйти, а не то, что думать, я сегодня посижу, посмотрю. Только вместе, народ. Беззаконие. На улицу выйти не можем, слова сказать не можем, ничего не можем, мы просто живем в страхе. Заходят в квартиры, забирают. Ничего нет, у нас страх просто, ни настоящего, ни будущего. У нас просто забрали жизнь, забрали все.